У эфіры радыё Свабода, з вами Валер Каліноўскі. Сёння мы пачынаем вялікі відэамарафон з нагоды 100-й гадавіны абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Роўна 100 гадоў у Менску адбылася гэтая знакавая падзея для беларускага народа, якая пазней прывяла да ажыццяўлення мары тых, хто ствараў Раду Беларускай Народнай Рэспублікі, хто ўдзельнічаў ва ўсебеларускім з'ездзе. І ўрэшце рэшт цяпер мы маем незалежную Рэспубліку Беларусь. Сёння цягам нашага 7-гадзіннага фактычна унікальнага відэамарафона мы будзем мець магчымасці пабачыць, што ж будзе адбывацца перш за ўсё на менскіх вуліцах і плошчах, якім чынам будзе праходзіць вялікі канцэрт і мітынг свята незалежнасці на Траецкай гары для падножжа на ступеньках тэатра оперы і балету. Мы пабачым, што будзе адбывацца на плошчы Якуба Коласа, дзе прадстаўнікі альтэрнатыўнай думкі хочуць правесці несанкцыянаванае уладамі 6 да месца агульнага святкавання. У нас будуць наўпростыя ўключэнні з Прагай, дзе будуць ушанаваныя прэзідэнты Рады Беларускай Народнай Рэспублікі, дзе ўкладуць кветкі і знічы на іх магілы. Таксама будуць уключэнні з Берасця і з Горадня. Будзе інфармацыя з іншых гарадоў Беларусі, таму што святкаванне адбываецца прыблізна ў 20 гарадах Рэспублікі Беларусь, а таксама ў многіх краінах свету. Цягам гэтага эфіру я заклікаю вас, шановныя гледачы канала Радыё Свабода, уключаць святкаванне да трансляцыі з нашага святкавання ў сваім горадзе, дасылаць спасылкі ў суболках Радыё Свабода, рабіць фоты пад хэштэгам 100БНР, і вы трапіце ў агульную святочную трансляцыю Радыё Свабода. Будзьце ў гэты святочны дзень разам з намі і станьце удзельнікам святочнага стрыму на Радыё Свабода. А наша камера цяпер усталяваныя ў некалькіх пунктах Менска. І перш за ўсё я хочу звярнуцца да нашага карэспандэнта Олега Груздзіловіча, які знаходзіцца на плошчы Якуба Коласа ў Менску. Вось сюды менавіта заклікалі прыйсці і Владзімір Някляеў, Мікола Статкевіч, прадстаўнікоў, скажем так, альтэрнатыўнай думкі наконт таго, як трэба адзначыць 100-е ўгодкі БНР. Заклікалі да 12-й гадзіны прыйсці, каб выказаць свой традыцыйны, скажем, погляд і традыцыйную акцыю да Дня волі 6. 6 гэта было забаронена ўладамі. Олег, скажыце, калі ласка, якая зараз сітуацыя, ці ёсць там прадстаўнікі, скажем так, апазіцыі, ці ёсць прадстаўнікі сілавых структур, што адбываецца? Валер, прывітанне. Ну, я скажу одно слово, вам все стане зразумела. Ужо ёсць затрыманні. Вось толькі што затрымалі маладого чалавека, тут стаяў у такой спартовай вопратцы, а мапаўцы там далей затрымалі яшчэ двух, і вось мы нават можам назіраць, як ходзяць амапаўцы, прадстаўляюцца, праўда, і пытаюць у людзей, што яны тут робяць, пытаюць іх дакументы. Сімволікі тут на плошчы пакуль няма. Вся площадь, так сказать, как бы под аховой. Вось там каля магазина «Электросила» 2 вялікіх аўтазакі. У другім баку каля «Лідо» яшчэ 3 вялікіх аўтазакі. Гэта, наколькі вядома, прыкладна на 100 чалавек. Вось мы бачу якраз, як набліжаюцца амапаўцы да людзей. А тут на плошчы ёсць некалькі чалавек, якія так вонкава падобна, што яны прыйшлі на акцыю. Я падыходзіў да некаторых з іх, пытаўся, людзі казалі, вось бачым, што да маладога чалавека падышлі, бачыце, амапавец у крапавым бярэце, гэта пэўна з пэўнай мэтай. Вось я таксама затрымалі чалавека ў спартовым строю, сінім спартовым строю ў чорнай шапачцы. Вось тут шмат журналістаў, больш за 20 чалавек, все это все здымаюць, паказваюць. Вось, видите, высвятляюць у чалавека яшчэ, што он тут робіць. Вот там жанчына сядзіць у фіолетавым паліто, а вот маладого чалавека уже павялі. Мы бачым, што... Вас затрымалі? Кажа, я нічога не зрабіў, ну, хутчэй за ўсё так. Вось... Калі я абышоў плошчу, то на ўсіх вуліцах прылеглых
тут знаходяцца міліцейскія аўтамабілі, на чырвонай яшчэ 3 невялікіх аўтазакі, 2 аўтобусы з амапаўцамі. Вось гэтыя амапаўцы якраз і ходзяць, зараз затрымліваюць. Я заўважыў, што это былі амапаўцы без шчытоў, без дубінак, то есть это не нагадвае сітуацыю по падрыхтоўцы да мінулага году. Дякую, Олег. Дякую, Олег. Мы ще до вас вернемся. Літаральна праз некалькі хвілін ми знов вернемся на площу Якуба Коласа ў Менску. А зараз мы бачимо, што адбываюцца некія падзеі, пэўныя затрыманні, і ведаем, што ёсць ужо затрыманне 10 валянтэраў. Праваабарончы цэнтр «Вясна» паведамляе. Але тым не меней, давайте глянем, што робіцца каля прыступак опернага тэатра ў Менску, дзе вось-вось праз гадзіну чакаецца адкрыццё урачыстае свята незалежнасці. Зараз з намі на сувязі мае выйсці па відэасувязі наша карэспандэнтка Александра Дынько. Ці ёсць сігнал, скажыце, калі ласка? Зараз мы чакаем сувязі з Александрай Дынько на прыступках опернага тэатру. Там створана такая агульная пляцоўка, она агароджаная такими спецыяльнымі бар'ерамі, каб не прапусціць, скажем так, людзей з некімі непатрэбнымі рэчамі. Вельмі шмат удзелена ўвагі незалежнасці. Александра Дынько. Александра, вітаю вас са святам. Скажыце, калі ласка, як выглядае сцэна, наколькі прыгожа ўсё зроблена і якія прымаюцца захады бяспекі? Вітаю, спадар Валер, вітаем вас з Траецкай гары. Напэўна, сёння гэта ў Менску і ва ўсёй Беларусі самае ўрачыстае месца. А 13 гадзіне пачнецца дазволенае святкаванне стагоддзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Плошча перад оперным тэатрам пакуль што яшчэ пустая. Тут толькі-толькі скончылі працаваць сапёры, але ўсё падрыхтавана да свята. Усталяваная сцэна, якую пачалі ўсталёўваць яшчэ учора, ужо адладжаны гук, ужо усталяваныя намёты, у якіх можна будзе выпіць гарбаты, кавы, з'есці дранікі, можна набыць сувеніры з БНР, з сімволікай БНР. Таксама ёсць вуліца БНР, дзе шмат бел-чырвона-белых сцягоў. Я нагадаю, што сцягі бел-чырвона-белыя і пагоня дазволеныя. Сёння можна хадзіць з імі па горадзе, прыходзіць на свята. Вакол стаяць рамкі з аховай. Нас таксама даглядалі, калі мы сюды прыходзілі. Звычайна такі дагляд, такі самы, які ты праходзіш, калі прыходзіш на стадыён, на які-небудзь футбольны матч. Ну і вот можна паглядзець, што будынак самога опернага тэатру агароджаны. На яго нельга, на прыступкі каля опернага тэатру нельга будзе ўзбірацца. Тут стаяць рамкі, стаіць ахова. Дзякуй вялікі, бо нам вельмі цікава было пабачыць, як выглядае сцэна, як выглядае прыступкі, як будзе гэта месца святкавання. Літаральна праз гадзіну туды можна ўжо будуць прыйсці, зайсці на эту пляцоўку і пачаць канцэрт. А мы вяртаемся тым часам, пастараемся вярнуцца на плошчу Якуба Коласа ў Менску, дзе наш карэспандэнт Олег Грузіловіч працягвае сваю працу, сочыць за тым, што адбываецца. Олег, калі ласка, ці затрымалі каго-небудзь з тых, хто прыйшоў, хто спрабаваў пранесці сцягі і паўдзельнічаць у шэсці, ці арганізаваць шэсці? Мы бачым, што ёсць святар, ёсць людзі, якія трымаюць кійкі, і відавочна они хочуць разгарнуць бел-чырвона-белыя сцягі. Ёсць міліцыянты ў форме і без формы на гэтай пляцоўцы. Олег, вы нас чуеце? Так, Олег Грузіловіч, мы яго бачым, але мы яго не чуем. Ён зараз спрабуе разобраться. Вось мы бачым ситуацию, что пришли люди с бел-чырвона-белыми кветками, и вот двоих повезли милицианты, ОМОНовцы захопили и вядуць у аўтазак. Аўтазакаў тут шмат, штурхаюць, ну, можно сказать, больш-менш ветліва, тут и горш бывало. Але, скажем так, тыя, хто прыйшоў на гэтую акцыю, хто выразна дэманструе, што ён гатовы прыняць удзел у шэсці, да якога заклікалі Уладзімір Някляеў, Мікола Статкевіч, якія на гэты момант затрыманыя. Пра Міколу Статкевіча канчаткова невядома, але ёсць такая інфармацыя. Олег, вы можете включиться? Олег Грузіловіч, наш карэспандэнт. Олег, вам слова, калі ласка. Што вы бачылі за гэты час, што там адбываецца на плошчы Якуба Коласа ў Менску? Калі ласка, Олег. Я готовы. Калі ласка, Олег.
Олег Грузділович, ви в ефірі. Що ви бачили, що відбувається, ці шмат затриманих? Ми бачили двох, може їх більше. Олег, коли ласка. На жаль, Олег нас не чує. Это площадь Кубакоса. Олег Груздзілович, ми протягуємо репортаж. Ось бачите аўтазак. Толькі што амапаўцы ў яго завялі Аліну Толстую з кветкамі, якая прыйшла сюды. А таксама некого активиста, у якого был под рукой мегафон. Так, Толстую уже вызволили. Усяго там, по наших звестках, уже около 10 человек. І затрыманні працягваюцца, это адбываецца таким чынам, люди просто стоять, да іх падходзяць амапаўцы і пытаюцца ваши документы, нават это их не задавальняе. Вас вызвалілі, так? Не взяли. Что там адбываецца? Что там адбываецца? Тыя людзі, якія мелі мужнасць прыйсці сёння ў свята на гэтую плошчу, для якіх насамрэч стагоддзе аднаўлення незалежнасці Беларусі ёсць найлепшым святам, найвялікшым святам беларускага народа. Гэтыя людзі зараз знаходзяцца ў аўтазаках, знаходзяцца ў турме. Колькі іх там садили? Зараз, тое, што видела, гэта чалавек 6-7, але там, я просто могла гэтага не бачыць. І вы прыйшлі з маладым чалавекам? Хто это? Так. Гэта таксама сябра нашай арганізацыі. Мы прыйшлі, каб ускласці кветкі да помніка Якуба Коласа, каб просто падзякаваць тых людзей, каб быць просто разам у гэты святочны дзень. У яго спыталі документы, он показаў пашпарт, так, але... Ён показаў пашпарт, але, не гледзячы на гэта, яму сказалі, што вы павінны прайсці з імі, каб высветліць далей асобу. Як з імі там абыходзяцца, не б'юць? Я бачыла, што яны стаяць тварам да кратаў там і за спіной рукі. Дзякую вам вялікі. Дзякую. Але вас адпусцілі, так? Так, пакуль што так. А что там сказали? Нічога не сказали, просто штурхнули. Все. Вы пойдете цветы возлагать сейчас? Так. Вось журналісты сочаць за такімі эпізадычнымі затрыманнямі. На моих вачах вось тут на лавачцы сядзелі два маладыя чалавекі, і бачна было, што яны зусім не прыйшлі на эту акцыю ў нейкіх мэтах. Просто сядзелі людзі, можа, кагосьці чакалі. Да іх падышлі амапаўцы, сказалі им нешта. Молодые люди поднялись и уже показали, что они сыходят, просто хутчэй адсюль. Але не іншыя амапаўцы іх заблокировали и отвезли ў аўтазак. Вот мы бачым, что эти два аўтазакі якраз зараз працуюць на напаўненне. Так, и тут есть такая информационная группа милицейская, якая как бы сочыць за тым, что тут адбываецца, и информует журналистов. Это вот то, что ранее выконваў такие обовязки пресс-секретарь городской милиции Александр Ластовский. Вот зараз этот милициант запросил журналистов. Давайте определимся. Вот примерно вот в эти вот места вот ориентируйтесь на деревца, на елочки. Старайтесь работать здесь. Потому что, вы сами понимаете, здесь акция, она не санкционирована. Поэтому во избежании каких-то эксцессов просьба старайтесь работать именно вот в этой вот обозначенной территории. Ориентируйтесь на... Скажите, ласка, які паўнамоцтвы у амапаўцаў? Яны могуць просто затрымаць чалавека, які показал документы, ці з якой причины затрымліваюць? Потому что мы бачим такие, что... Проверят документы, я думаю, все будет нормально. Поэтому старайтесь не мешать работе сотрудников милиции. Они не могут их проверить сразу, вот, когда им показывают? Я думаю, что это уточнить. Вот на моих очах человек показывал паспорт, але его все равно повезли. Просьба ко всем не мешать работе сотрудников милиции. Не, мы пока не перешкоджаем. Ориентируйтесь, пожалуйста, вот на эту вот площадь. Вот эти вот деревца, и поэтому старайтесь. Старайтесь работать на территории. В этой зоне не заберут? Вы же не в эфире? Ориентируйтесь в том числе на... Это в столетие республики Беларусь или народной враги своей республики. Мы их защищаем. наши налоги живут и нас убьют, блин. От Сирии, от Донбасса их защищаем. Они готовы лезть уже под Путина. Легли под Лукашенко уже. Да. Вось нас попросили не подыходить. Там, туды, где працуюць міліцыянты, тут калі шчыра не зразумела, дзе яны могуць працаваць. Все журналісты зараз згрупаваліся каля нейкага святара, які там... там Алена Толстая распавядае пра затрыманне.
Тим часом ще когось їх схопили. Ось бачите, от ми бачимо. Вон там. Оборонить державу нашу могут белорусы зараз. Алена Золотая расправнула червоно-білий стяг. Давайте подійдемо ближче. Саперницька влада не дає, їм не потрібні білоруси щирі, які змагаються за свою землю, яку панувала невідома влада, від кого, як записано у Біблії, страна Гога і Магога, яка скоро запанує на всій землі. Так, грубо говоря, так. Уважаемые журналисты, еще раз убедительная просьба не мешать работе сотрудников милиции. Ориентируйтесь на сотрудников внутренних жилетов. Тут на площі вже два червоно-білих стяга. Ну от эту женщину зараз хочуть за все затримають. До її прийшли. Ганьба это власть, которая пакует Беларусь. Ганьба власть, которая... Я веду. А вы патриот? Пойдемте. Я патриот. Я веду. Патриот вы чего? Пойдемте. Не чапайте меня. Ганьба этой власти, которая арестовывает Беларусь. Пройдите, пожалуйста. За что? Зачем пройти? За А вы, что? пожалуйста, не провоцируйте. Вас предупреждали, что данное Вы мероприятие незаконно. Вы Разрешение не было. оккупанты. Вы Будьте оккупантская добры, власть, пройдите, За что пожалуйста. вы их которая не копали? боронит Беларусь, которая супер независимости Беларуси. За что вы? Благодарю. Спасибо. Ну ми бачимо самі, що тут відбувається. Так, Алену Толстую затримлюють. Затримлюють ще одну жінку. Крик інваліда беруть. Чоловіка. Берут инвалидов, вторую группу. Позор, Опирается. фашисты! Но її все одно тягнуть в автозак. Спробувала сховати червоно-білий стяг. Тут толкотня, журналісти здимають, людей забирають. Як сказав представник інформаційної групи, от мене пхнули чомусь. Хоча я нікому не замінав, ну вже жарсті. У маповців жарсті починаються. І вони розігралися своєю працею. Видать, есть некий загад, уже хапать усіх по... От вони зараз, маповці, вийшли з автозаку і йдуть, когось шукають нових, хто буде затримувати людей. Святар, який от вимовляв про Білорусь, поки ще на волі. Серед тих і відомі активісти, Молодзона, Жаншин, так само затримали інваліди. Так, тут на проездной частке стоит два автозаки по-ранейшему, то есть они еще не заполнены, тому чекають. Ну і повиходили з їх уже амаповці, як ми називаємо, ніндзя з таких шльомах. Ось ще чоловіка беруть з торбочкою, ну його в торбі був червоно-білий стяг, видать, поэтому його вилічили. І ведуть, він не упирається, його просто ведуть до автозаку. Ми поспробуємо зараз у когось взяти коментар, але от де тут правооборонці, які сочили за тим, що відбувається, поки я не бачу. Мітусня. Мітусня, яка вже нагадує події 10-годової давнини. І годової давнини. Ось ще молодого чоловіка ведуть. В основному відбувається затримання такі. Вот еще одного человека. Так, вот его ведут просто, он сам фактично идея, ну, разумея, что бессенсовно упираться, бессенсовно сопротивляться. Человек идея. Вот як вони вилічають этих людей, іншая річ.
А можем мы подвести по комментарию спадара Лялькова возьмем? Спадар Ляльков, можно до вас подвести? Это Радио Свобода, Олег Розділович, мы видим репортаж отсюда. Ну, прокомментуйте, будь ласка, що, на вашу думку, тут відбувається? Ну, відбувається Наскільки незаконне затримання громадян, які згодно з Конституцією реалізовують своє право на мирні сходи, мирні шествия. Як ви бачите, з боку громадян ніякого гвалту немає. Світара вже забирають цього світара, якого ми здимали. Гвалт тільки з боку міліціянтів. Это такая профилактичная зачистка, и что это? Ну, я думаю, это профилактичная зачистка, чтобы не дать провести шествие. Тому это відбувається, это абсолютно беззаконие, и натурально, что про это треба казати. Вот, добре, що тут стільки преси працює, і люди можуть у простому ефірі бачити, на що йде эта влада, наскільки вона боїться своїх громадян, що просто мирно зібратися у весновий день, у день свята, 100-годдя обвершення незалежності Білоруської Народної Республіки, ось скончається гэтым. Это люди збирались собраться и потом пройти, видать, до оперного театра на дозволенный митинг, концерт по вулицах города абсолютно мирно, ніяких не було закликів до ніяких гвалтовних діянь. Ну і бачимо, чим це скончається. Ось такий початок свята у нас, така у нас лібералізація, таке ось у нас святкування супольне, така консолідація нації на 100-годдя обвершення незалежності Білоруської Народної Республіки. Добре, дякую, великий представитель. Ігор Ляльков, уся образцовому партії БНФ, міжнародний координатор Руху Солідарності «Разом». Дякую. Що вам відомо про В'ячеслава Сівчика? Ну, він знаходиться на Крестіна. Ось, відбуває, наскільки я розумію, ті 5 суток, які йому дали за 8 вересня акцію, ну і повинен завтра вийти. Я ще так само веду, що він відмовився від передачки, тому худший за все він тримає там голодовку. Активістка Аліна Толстая казала, що він тримає голодовку. Ну, значить, худший за все тримає голодовку. Дякую, велике. Так, ще одне затримання. Ще одне затримання. Ну, на мой погляд, здесь чоловік 20, напевно. Алена Толстая. Кого это затримали, я тут не бачив, но молодого человека некого затримали. Кого там затримали, ви не бачили? Усяго по дадених, ну, як міркує Ігор Ляльков, бо за 20 чоловік затримано. Це дадені, в принципі, супадають з нашими назираннями, так воно, в принципі, відбувається. Привозять одного за другим. Просто підходять до чоловіка, якого лічать яким в сенсі підозрюваним. Уже навіть я не бачу, що питалися документи. Просто підходять до чоловіка, кажуть, пройдемте з нами і ведуть його в автозак. Ось там ще некая йде дискусія, може ми туди наблизимося. Але це буває небезпечно для людей, до яких наближаються журналісти. Кажуть, що Статкевич вже затриманий і доставлений кудись, я не почув. Ось тут, бачите, ще старий чоловік. Какова жизнь в оккупированной Беларуси? Як вас зовут, пробачьте? Оккупированная Беларусь, и мы здесь погибаем. Ось, кажуть, що Миколу Статкевича вже затримали і відвезли у Ленінський Раус. Потримали. И Некляева, наверное, уже там пытали. Некляев уже на кресте. Да. Может, уже новичка закупили этого яда в Ясенева, московского. Да. Это московское. Но вы, покуда еще со стяжком тут стоите, не боитесь? Так мне же нет уже. Это 90, я буду рекламой. Старый человек тому не хочется, да. Реклам делай на меня. Ну, тримайтеся, дякую вам. Я их не боюсь. А туди до оперного пойдете? После этого, если буду жив, пойду. Как вас зовут? Меня? Фамилия? Ну, имя. Ну, Александр. Александр, дякую вам, Александр. Юстинович. Александр Юстинович. Коризна. Александр Юстинович Коризна.
вітав нас і каже, що казав, що пойде все ж таки, пойде на свято. Але от на наших очах чоловік, який розпранув біло-червоний білостяг, бачите, вядуть з площі в автозак. І він тільки поспів достати гэты. Ну от, жінка питається, чого ведуть чоловіка. Не просто так. Ми збили з ліку, колькі тут вже затримано, але, магчыма, от тільки у другу машину так само чоловіка завели. Може, вже чоловік 30. Бо весь час когось підводять. Ось весна повідомляє, що вже 30 чоловік затримано. Це якраз, повторяю, супадає з нашими назираннями. Бо весь час когось заводят то одну, то другую машину. И почалася практически затримання з того, що некалькі чоловік завели туди еще ось автозаки каля крами електросила. Тобто фактично на затриманні працюють вже 3 автозаки. Коли спочатку затримали основним молодих людей, от на моїх очах це відбувалося, і тепер це протягується, то потім почали затримувати вже людей сталого віку, особливо тих, хто оказує який там супротив, хто просто питається, за що беруть інших людей. Ось на наших очах от беруть адрес, знімає, будь ласка. Ось бачите, людей вже пожилого чоловіка фактично. Его так само запрошають в автозак. Я был здесь, 20, вот мой документ. 80 лет БНР. Я в этот день родился, понимаете? А? У меня сейчас нет с собой документов. Вот мой документ. 80 лет БНР. Документы, ну вот он. Единственный документ. Хотите карточку могу показать? Я хожу. Никуда я не пойду. Ну перестаньте вы глупостью заниматься. День рождения. Каже, що день народження. Документів він немає, каже. Які документи можна брати? Ну, ось цьому чоловіку так вже до 80 років, ти бачиш. І вже не здивно. Він перестане спинитися. Ні, його тягнуть. І другого так само збирали. Тому, ну, місце. Ось той, що я казав, що спочатку затримали. А ось Ігоря Якова Ігора так само забирали. Ми далі сочуємо за тими подіями, які розгортуються літерально на наших вачах на площі Якуба Коласа в Менску. Ми бачимо, що людей затримлюють. Так робили шмат разоў і шмат гадоў таму. Сёлета спадзяваліся на пэўную лібералізацію, але гэтага не адбылося. Паводле праваабаронцаў з вясны праваабарончага цэнтру «Вясна» ўжо каля 30 чалавек затрыманыя на акцыі ці на падыходах да акцыі ці у рэгіёнах, якія збіраліся ехаць на сёлетняе дазволенае святкаванне каля опернага тэатру ў Менску. Сярод тых, хто быў затрыманы, ўжо пацвярджаецца інфармацыя, што адзін з лідараў нацыянальнага кангрэсу Мікола Статкевіч таксама затрыманы і ўжо дастаўлены ў Ленінскую раённую управу міліцыі Менска. Іншыя лідары, як Владимир Някляев, актывісты яшчэ былі затрыманыя 23-24 числа. Такім чынам, сёлетняе свята, на жаль, не абыходзіцца без традыцыйных затрыманняў, аўтазакаў. Ну, хіба што мы, зыходзячы з рэпартажаў з плошчы Якуба Коласа, бачым, што няма нейкіх брутальных дзеянняў, людзей не б'юць, проста ветліва адводзяць у падагнаныя да краю дарогі машыны для перавозкі затрыманых, так званыя аўтазакі. Давайте мы прачытаем прозвішчы, пра якіх піша праваабарончы цэнтр «Вясна», тых, хто затрыманы. На гэты момант это сябра БХД Евген Анішченка з Воршы, затрыманы паэт Славамір Адамович у Мар'янай Горцы. Ён збіраўся на электрычцы паехаць на святкаванне ў Менск. Затрыманы аператар Белсату Андрусь Козел. Пра гэта паведаміла ягоная жонка, і вельмі дзіўна, што яго не проста забралі, а павезлі ў псіханевралагічны дыспансер у Сенніцы. Это вельмі дзіўная інфармацыя. Калі яна пацвердзіцца, канешне, трэба разабрацца, бо тут, напэўна, ёсць парушэнне правоў чалавека. Затрыманы і іншыя людзі, якія супрацоўнічаюць, журналісты, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам «Белсат». Это Ігор Ільяш, Кацярына Бахвалова,
І затриманыя 10 валянтэраў праабарончага цэнтру «Вясна», якія збіраліся сачыць за падзеямі на плошчы Якуба Коласа ў Менску і за тым, што будзе адбывацца на святкаваннем. Як бачым, замінаюць працаваць і праваабаронцам, журналістам, які даволі шмат мы бачылі разам з нашым карэспандэнтам Олегам Грузіловічам на плошчы Якуба Коласа, міліцыя не замінае працаваць, не выключае сігнал. У адрозненне таго, як было, напрыклад, летась, але папярэджвае, каб тыя не заміналі працаваць міліцыі, гэта значыць праводзіць вось такія прэвентыўныя затрыманні. Ну, такім чынам, вось такая самая апошняя аператыўная інфармацыя. Я заклікаю вас далей сачыць за нашым відэастрымам і сачыць за нашым сайтам. Усе новыя паведамленні пра затрыманні, пра неправамерныя дзеянні міліцыі аператыўна адлюстроўваюцца ў сацыяльных сетках і на сайце Радыё Свабода. А тым часам мы будзем працягваць эфір. Скажыце, калі ласка, ці ёсць у нас магчымасць вярнуцца на плошчу Якуба Коласа, ці адноўлены там сігнал? Ці можам мы пачуць Олега Грузіловіча? Олег Грузіловіч на сувязь, калі ласка, ці ёсць такая магчымасць датэлефанавацца да яго і пачуць ягоны голас? Так, Олег застаецца на плошчы Якуба Коласа. Мы далей сочым, што там адбываецца. Паводле гэтай інфармацыі на гэты момант каля 30 чалавек затрымана і працягваюць затрымліваць яшчэ іншых журналістаў. У прыватнасці зноў з'явілася інфармацыя, што аператара Белсату, які супрацоўнічае з Белсатам, Андрусь Козел, затриманая Катерина Бахвалова, затриманий Євген Аніщенко з Ворши. Ну, треба нагадати, що ще з 23 числа знаходиться в затриманні Владимир Некляєв. Олег Грузілович вийшов знову з нами на сувязь. Олег? Так. Олег, калі ласка, розкажіть, ці працягваються затримання і що збираються робити люди, які все ж там собралися? Протягиваются затримания, отогнали 2 заки с людьми, подогнали другие. Только что вот хотели затримать нашего представника Виталия Цыганкова, але потім побачивши його не... Зараз затримують человека, який там отримає плакат «Годність, єдність, незалежність», він стояв старально 2 хвилини, зразу на його надумали сама полція, він звідки керований під крапним зарешті, зараз його тягнуть показати, що подогнали нові засідки, и вот его заполняют это все. Это все забрали. И он для дома фактически затримали, разумеется, что зараз будет, сняли конденсат и тут затримали. Женщина одна пробует протестовать, и затримливать, коллеги затримуются на ну, не выключено, что это само затримать. Это уже такие выпустили женщины. Тут уже такие выпустили женщины. Починали обураться, заступаться за тих, кого затримливают. Одразу їх так само хапали. Не глядячи на то, что женщины, вот так затримана была Алена Толстая, активистка. Її просто брутально. Спочатку вистрілили перший раз, а потім другий раз забрали. Вона була з квітками, але тим не менше її забрали. Ось таке відбувається у нас на площі. Зачистка протягується. Я кажу, ось Віталій Циганкова, кореспондент Радіо Свобода, не стали затримувати тільки тому, що вмішалися журналісти, бо хоча він показував своє посвідчення. А чому до його причепилися, я так розумію так, що просто підходять до молодих людей, які стоять. Ще один чоловік достає некий плакат, розпранає його, і ось ми зараз будемо назирати, це все буде просто в ефірі. БНР 100 років, Свободу Некляєву, Сівчику, Афнагелю. Цей чоловік, безумовно, буде зараз затриманий. Він вийшов протестувати супроти затримання, які зараз відбуваються, які протягуються у Білорусі. Ми відомо, що затриманий Некляєв. Затриманий Сівчик, він голодує в ізоляторі, Некляєв так само на Крестіна, затриманий Василита Бадамович, Кулаков, Афнагель, Вінярський.
гэтыя людзі затрыманыя, а вот чалавек выйшаў пратэставаць. Зараз мы паспрабуем спытаць, пакуль яго не затрымалі, хто гэты чалавек. Не. Молодой человек, как вас зовут? Сергей Тарасенко. Сергей Тарасенко, вы не боитесь возможно? Что зробишь? Коли бояться, так кто выйдет? Кто скажет о том, что мы, что з нас будують Паўночную Корею? Ніхто ж не скажет. Вы протестуете, так? Зразумела? А что вы планировали сегодня робить? Ну, я планаваў выйсці на гэты мітынг, ось, а пасля пайсці на канцэрт. Вы еще надеетесь попасть на концерт? Не, ну теперь уже у меня нема ніяких надеи. Ну что зробишь? Со святом вас, незалежности. Дякую, вас так само. Это для вас свято? Свято, так. 100 год БНР, это великое свято. Вас так само усіх со святом. Живе Беларусь. А як ви прокоментуєте то, що тут відбувається? Ну что я скажу, улада реагує ніяк. Нічого тут не зробиш. Чакалося такое? Ну, чакалося. Скажем так, чакалося. Ми ж бачили, як затримали Вінярського, Кулакова. Ми бачили, як той же Статкевич сидів у хаті і чекав, що за ним прийдуть. Але ж я попередив, що не буде виходити. Шановні глядачі, ми протягуємо наш святочний відеострім. Ну, на цей момент ми не можемо сказати, що він вже такий святочний, тому що він традиційний, брутальний, затримання на площі Якуба Колеса у Мінську протягується. Ми можемо показувати у живому ефірі це, але на цей момент немає сигналу, є технічні проблеми, збої у трансляції. Тим не менш, ми отримуємо оперативну інформацію. Ось зараз з'явилася інформація, що тих людей, які вже поудільничали у стрімі, дали коментарі нашому кореспонденту Олегу Грузділовичу на площі Якуба Колеса Олену Толстую, а так само один з лідерів БНФ Ігор Ляльков, уже затримані і поїхали у одним з автозаків. Усього, як сказав Олег, каля трьох автозаків було запаковано і людей повезли. Поводле опошніх звісток правооборонців, каля 30 чоловік затримано у Мінську, а так само протягуються затримання у регіонах. Перешкоджають влади праці журналістів, які супрацовничають з телеканалом Белсат. Нам приходить періодичне повідомлення, що журналісти гэты затримлюються, і вельми, скажем так, дивна інформація прийшла про те, що оператора Белсату Андруся Козіла, мало того, що затримали, так ще повезли у психоневрологічний диспансер. Ось. Таким чином, шмат разів я був свідком таких подій на площі Якуба Колеса, коли відбувалися затримання. Сьогодні сподіваюся, що такого не буде. Тим не менше, така традиція міліцейська протягується. У відрізняні від попереднього року нема такого блокування інтернету і немагчимості трансляції. Частку картинки ми бачимо, але тим не менш, час від часу, видать, нейка перегрузка відбувається і сигнал пропадає. Ми, тим не менш, зараз спробуємо наладити цей сигнал і вернутися, щоб далі бачити, далі сочити за тим, що відбувається на площі Якуба Колеса, де люди поводле закликів Миколая Статкевича, Владимира Някляєва і інших ініціаторів шестя урочистого, традиційного шестя, якое, однак, не було дозволено мінськими владами, збираються вони з бел-червоно-білими стягами, збираються вони з кветками бел-червоно-білими, з транспарантами. Ми бачили один з плакатів, який з'явився на площі Якуба Колеса, де на фоні кратів потребування визволити тих, хто був затриманий. В'ячеслава Сівчика, Владимира Някляєва і інших. Зараз мені повідомляють, що наладився, є у нас совість, з площі Якуба Колеса, де протягує працювати наш кореспондент Олег Грузділович і наш оператор. Ні, совісті нема, на жаль, нема. Ну що ж, сочим далі. Святкування сьогодні почнеться літерально, буде починатися літерально про 40 хвилин у іншому місці на площі Паризької комуни, на приступках каля оперного театру у Мінську. Олександра Денько виходила тут з нами на сувязь, показала, накольки вже зроблено. Так, з'явився сигнал, коли ласка. Коли ми можемо... У нас трансляція з Берестя. Так, коли ласка в Бересті, що відбувається, наш один з тих, хто приймає уділ у святкуванні в Бересті, Павел Дайлід, один вийшов на ефір і показує, що відбувається там, як відбувається означення.
зовут? І можемо ми почути. Владимир Чиквин. О, калі ласка, Вітаю у вас, Кобрыні Павел. у Владимира Чыквіна вы можете набыць гэтыя цудоўныя цацкі для дзетак. Дзеткам падабаюцца? Что вы Падабаюцца бачите? цацкі? Так. Добра. Пойдзем да сцэны. Пойдзем да сцэны. Пачынаецца ўжо гучыць музыка. Прыходзяць, долучаюцца до нас розныя людзі. Дзень добры, са свята вас. Павел, вы нас чуете? Расскажите, я бачу шмат червоно-белых стягов, есть сцена, есть люди, есть сапраўды святочный настрой. Там не перешкажаюць, нікога не затрымліваюць у адрозненне ад Мінска. Павел, расскажите, калі ласка. Ігора Барановскага, ён нешта гаворыць, мясцовая берасцейская актывісты распавядаюць, відаць, распавядаюць нешта, што мы не можам, на жаль, пачуць, бо вельмі слабы сігнал. Тым не менш, карцінка ёсць. Карцінка ёсць, у Берасці сонечна, прыгожа. Так, вось мы да ўсіх сваіх... Читайте интервью в разных СМИ про Берасти, Местины БНР у Берасти, мои материалы на Радио Рации, сегодня на Белсате, на Тутбаевской со Стасом Коршуном, на газете венских автомобилистов «Автобай». Так что цікавьтесь историей Беларуси, БНР и Берасти в этой часы. Дякую, великий. Дякую. Со святом. Со святом, Ром. Живе Беларусь. Живе. И зараз мы идем. День добрый. Зараз мы идем до пляцовки. Ось ідзе падрыхтоўка сцэны, гукаапаратуры. Вітаем у Берасці яшчэ раз. Со святом вас! Привет, я пока занят на мероприятии, я тебе потом позвоню. Ось мы бачили, што адбываецца ў Берасці, сапраўды прыгожа і годна. Там дазволеная акцыя з нагоды 100-й гадавіны абвяшчання незалежнай Беларускай Народнай Рэспублікі. Давайте мы таксама вернемся ў Менск і пабачым, якім чынам ідзе падрыхтоўка да святкавання ў Менску. Александра Дэнько знаходзіцца на пляцоўцы каля опернага тэатру. Александра, скажыце, які настрой? Ці людзі з'яўляюцца, ці ёсць чэргі? Ласка, вам слово, что вы можете распавесці пра падрыхтоўку да свята ў Менску на пляцоўцы каля опернага тэатру на Траецкай гары. Александра, вы в эфире. Я мяркую так, што ўжо варыянты ў цивільні, так, якія не удзельнічаюць непасрэдна ў затрыманнях, Вітаю яшчэ раз, мы на Траецкай гары. Я вот, ведаеце, занятая тым, што спрабую аднавіць інтэрнэт-спалучэнне на сваім мабільным тэлефоне. Не ведаю, чамусьці у мяне яно знікла. Гэта вельмі дзіўна. У нас, канешне, карпаратыўная сім-карта. І навошта адключаць менавіта мой канкрэтны тэлефон, зусім незразумела. А людзей ужо пачалі тым часам запускаць на пляцоўку, дзе адбудзецца святкаванне 100-годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, наш традыцыйны дзень волі, які мы заўжды адзначаем 25 сакавіка. Сёлета ён вот тут такі зусім незвычайны.
гэта дазволенае афіцыйнымі уладамі святкаванне на вялікай пляцоўцы каля опернага тэатру. Святкаванне мае пачацца о 13 гадзіне. Уваход сюды праз вот такія рамкі. Такая працэдура дагляду звычайна бывае на ўсіх гарадскіх святах. Супрацоўнікі міліцыі правяраюць, каб людзі не пранеслі часам што-небудзь забароненае. Я вот праверыла свой інтэрнэт, яго па-ранейшаму няма ў мяне. Вот такая працэдура дагляду. Абяцалі арганізатары раней, што міліцыя ім паабяцала такі палегчаную працэдуру дагляду. Ну, я яе сама праходзіла. Нагадвае яна такое, як бывае, калі ты ідзеш на стадыён глядзець які-небудзь футбольны матч. Вот я спадзяюся, што аператар вам ужо паказаў, як гэта адбываецца. Тыя людзі, якія прыйшлі раней, відаць, не прыгадалі, бо трошкі ўсё ж такі ў гэтай чарзе давялося пастаяць. А людзей, як мы бачым, яшчэ вот да свята яшчэ досыць часу, але людзей шмат, і вось яны падыходзяць і падыходзяць. Пляцоўка тут вялікая. Усім месца хопіць, кажуць арганізатары. Агулам свята афіцыйна разлічаная на 25 000 чалавек, і гэтая лічба была пададзеная ў заяўцы арганізатарамі, і менскія ўлады таксама пацвердзілі, што вось гэтая ўся пляцоўка можа змясціць 25 000 чалавек. А мы пакуль тут яшчэ вольна, бо напэўна хутка часе уся гэтая прастора запоўніцца людзьмі. Пакуль вольна пакажам вам, што тут адбываецца. Дякую. Это была наша корреспондентка Александра Денько. Она знаходится на пляцоўцы каля опернага тэатру, дзе праз паўгадзіны будзе пачынацца вялікае святкаванне Дня незалежнасці. Мы бачым зараз кадры з плошчы Якуба Коласа. У жывым эфіры мы бачым, як праходзяць затрыманні. Каля 30 чалавек ужо запакавалі і павезлі вось у гэтых аўтазаках. І зараз у студыю Радыё Свабода адтуль з плошчы Якуба Коласа прыйшоў дырэктар беларускай службы Радыё Свабода Александр Лукашук. Ён быў, ён бачыў все як звычайна. Ну, параўнанні з мінулым годам не зусім, Валер. Тое, што нашы гледачы зараз бачылі ў кадры, конечно, это уже больш свежая, конечно, информация. Первое, что ураживает, это то, что подходы, параллельные улицы, все заставлены вот этими автозаками. Я налічыў 20 машин. Плюс автобусы, плюс специальная техника, в якой, видать, перавозится. Так что в этом сенсе улады ничего нового не зрабілі, але ёсць розніца. В мінулым годзе, калі мы з вами былі на этих же самых улицах, улицы были перагароджаны, и выходили эти живые броненосцы, щиты, грукатали, и гэтак же само была адлоў просто людей. Пакуль такого мы не бачым, все адбылося толькі в одном месте. Мне здаецца, что на гэты момент выглядае, что такая силовая кропка вось тут, ну и тых активистов, якіх не дазваляюць. Конечно, свято еще только начинается. Это одна частка. Все ж таки основные падзеі, мы спадзяемся, будут адбывацца на працягу дня трошки пазней. И не только у Менску. И в іншых гарадах Беларусі. Вось толькі што я быў на сувязі з Прагай, дзе знаходзіцца цяпер старшыня Рады БНР Івонка Сурвіла. Сёння там адбудзецца вельмі важная падзея. Знойдзена магіла аднаго з важных вельмі асобаў з гісторыі БНР, Міколы Вяршыніна. Ён быў консулам у Празе, быў у добрых адносінах з прэзідэнтам Масарыкам. І вось нарэшце знайшлі месца, дзе ён пахаваны. Там в адной магіле сваякі пахаваны, але не было яго імя. Вось удалося дамовіцца беларускім актывістам, Алене Ціхановіч, іншым, з сям'ёй, і цяпер сёння там будзе адкрытая дошка ў ягоны гонар. Вот святкаванне, якое ўжо адбываецца, мы бачым, што оно просто не зводзіцца до того, што будзе на вуліцах, і не да канцэрта. Адбылося вельмі шмат іншых рэчаў, як на афіцыйным узроўні, напрыклад, і канферэнцыя, выстава, якая вот цяпер працуе у гістарычным музеі, і, канешне, публікацыі, кнігі.
Вельмі вялікім поспехам карыстаецца і ў Менску, і в іншых гарадах Беларусі апошняе выданне бібліятэкі свабоды, кніга нашего калегі Сергея Шупы «Падарожжа ў БНР». Мы просто уже не можем задаволіць попыт і будем павялічваць наклад. Таксама вельмі вялікая цікавасць да тых публікацый і да перадач, якія зараз з'яўляюцца ў гэтыя дні ва ўсіх сродках масавай інфармацыі незалежных. Ну, але асабліва, конечно, для нас это важно, таму што Радыё Свабода было заснаванае некалі з дапамогай беларускай рады БНР, і першым дырэктарам быў старшыня рады БНР Вінцэнт Жук-Грышкевіч. Дякую вялікі, Александр Лукашук больш шырокую падаў карціну, як адбываецца святкаванне не толькі на плошчы Куба Коласа, дзе ідуць затрыманні, але ў цэлым і ў Беларусі, і за мяжой, і ў Празе. І ў нас будуць наўпростыя злучэнні з Прагай, з альшанскімі могілкамі, дзе будзе ушанаванне сябраў рады БНР, якія там знаходзяцца, і вельмі прыемная сапраўды навіна, што знойдзена яшчэ адна магіла яшчэ аднаго важнага чалавека, які зрабіў унёсак у станаўленне Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і цягам гэтага дня мы будзем такія інфармацыю збіраць, што адбываецца і не толькі ў Менску, але і ў гарадах Беларусі. У нас было ўключэнне з Берасця, будзе яшчэ Гародні на сувязі, будзе Прага, будзе інфармацыя з іншых краін, з Расіі, са Злучаных Штатаў. Гэта ўсё можна пачытаць і на сайце Радыё Свабоды. Таксама па магчымасці мы будем даваць інфармацыю гэтай і ўцягам нашага відэамарафона, які разлічаны на 7 гадзін. А зараз мы маем магчымасць зноў убачыць Олега Груздзіловіча, які зноў працуе, выходзіць на сувязь з плошчай Куба Коласа і гатовы нам распавесці новыя падрабязнасці. Ну і самае галоўнае, ці магчыма нейкае шэсце, ці все-таки закончыцца вось гэтым хапуном традыцыйным, гэтымі затрыманнямі. Олег Груздзіловіч, вітаем вас. Скажите, вы на сувязі, расскажите, з кім вы збіраецесь зараз пагутарыць. Олег, вы чуете нас, калі ласка, вам слово Олег Груздзілович. Покуль вас не затрымали. Вы знаете, я просто удивляюсь, Ну. почему. Я сыну говорила, ну зачем вы вот идете на и Статкевич, и ты, говорю, это самое, идете. Все равно же просвета никакого нету. Просвета никакого. Запад не поддерживает, а поддерживает его. Все. И что толку? Ну, да. Но дело в том, что это самое, это бесполезно. Вот, и народ не поддерживает. Видите, у нас народ еще такой, что вот есть на хлеб, на соль, да и добро. А что законы так у нас работают, что у нас все разворовывается. Народ вот, не знаю. Я поработала в неведомственной охране, я посмотрела, что делается, ужасно. Где вы попрацевали? Я, когда на пенсию налет, я вообще в детском саду работала. У меня муж погиб, и я пошла на пенсию, работала в неведомственной охране. Я посмотрела как. Я до генерала дошла. Меня за правду, мне контракт не продлили. И я ходила на прием, даже до генерала дошла, но я посмотрела, что рыба гниет с головы. Я им сказала, я на 1000% сейчас уверена, что рыба гниет с головы, что сверху идет, то и все. Им наплевать на правду, на народ, на все им наплевать. Им карьера, деньги, все, больше ничего не надо. Они прикрываются только народом. А сын ваш працует? А? Сын ваш працует? Нет. Подрабатывает, но он же в Польше был. То есть тут нема чему и Вы знаете его? Он же... Как его зовут? Меня Галя. Или Галина его Павловна. зовут? Коля, Николай. Николай Печенников? Приварников. Приварников. Да. Дело в том, что он учился здесь в университете на международных отношениях на курс ниже за этого лукашенковского Виктора этого. Вот. И он потом за политику с 4-го курса очистили. И он уехал в Польшу, учился. Он политолог сам. И университет второй экономический на логистика закончил. Ну, он там 15 лет проработал, ну, 20 лет в общей сложности там прожил. И вот когда у меня муж погиб, он приехал сюда вот сейчас. Но у него политика, это все. Я ему уже говорила. Все, это же вообще, ну, никакого просвета нету. Что вы боретесь, вот несколько там человек? Ну, борьба да есть, что. Он говорит, я лучше... Не могу переубедить его. А вы сюда пришли, как сына потрымать? Не, я... Сами? У меня муж живой был, мы все время на митинги ходили. Мы все время. Я все время, одна из сына тут не было, я ходила. Вообще. Вот, так что... Я не могу вообще смириться. Вы знаете, я вот звонила на телерадиокомпанию, посмотрю, что по телевизору показывают. Это Хрусталев, какую передачу ведет. Это ужасно вообще. Потом Центральную избирательную комиссию после выборов, да?
Включаю телевизор в понедельник, это самое, идет, Ермошина выступает. И говорит, у нас прекрасно, выборы организованы были, все прошло прекрасно. Я позвонила на Центральную избирательную комиссию, говорю, как не стыдно вам врать людям, как вы организовали? Я даже не знаю, за кого я должна была голосовать, где мой участок, я не знала, ничего не знала. Как это вы организовали выборы? Как можно лапшу вешать людям на уши и говорить по телевизору? Короче говоря, ужасно. Ужасная система, я вообще не знаю, я не могу смириться. Я, наверное, до конца дней не смирусь вот с этим всем. Потому что бездна и все. Диктатура самая настоящая. Нигде ничего. Контракты поделали. Сказал на работе правду. Вот у меня убрали с неведомственной охраны и не продлили контракт. Потому что правду скажешь, все, ты не нужен совершенно. И никаких мне не было причин увольнять меня. Ну, уволили, все. Дошла до генерала и все. Толку с этого нет. А в милиции особенно там бордель. Короче говоря, вот. Ой, я уже наговорила ужасно. Да мы побольше не переживаемся. Вы знаете, я бы хотела дожить до того времени, пока сменится власть. Вы не записывайте, я еще вам скажу. Я вот никогда не забуду до самой смерти, когда предвыборная кампания была его, да? Я ехала... 94-й год. Я не помню год. Ехала с Борисова. В Жодино сел мужчина, участник войны. И стал мне рассказывать. Говорит, вчера приезжал Лукашенко с своими этими вот, доверенными лицами. Говорит, я ему задал вопрос. Вы записываете, что ли, меня? Задал вопрос, я задал вопрос ему. Он, говорит, так ответил мне, что, говорит, вообще ужасно. Говорит, вы не записываете? Я не записываю. Он говорит, его посадить в металлическую клетку и возить по всей республике, показывать и рассказывать. Ну, человек был недоволен отказом, ясно. Никогда не забуду. Ну что, у нас затримання нібито спинилися? Затримання спинилися? Галина Павловна, ну что вы бачили, что вы скажете, как вы прокомментуете, что вы своими очами тут бачили? Я бачила ужасно тут, ужасное зрелище. Это чтобы старых людей хватать, автозеки сажать, это ужасно. За народные деньги эти автозеки здесь стоят, это народные деньги. И старых людей, пенсионеров, отработавших всю жизнь, вместо того, чтобы добавить пенсию, так они в автозеки их сажают. Это ужасно вообще. Я не знаю, какой еще в стране может быть такое. Это я не слышала, не видела. И что, тут вашего сына затримали так само? Затримали сразу же. Я приехала, его уже не было. А, с самого початку, так? Да, с самого початку затримали. Да. Я его предупреждала, говорю, осторожно будь. Ну что тут осторожно, если его идут и всех сажают. Ужасно. Не знаю, как жить в этой стране, это ужасно, ужасно. И как можно говорить по телевизору, что у нас демократия? Какая у нас демократия? Это вообще ужас какой-то. Все сказать, я уже много наговорила, не знаю. Дякую вам, Галина Не по Павловна. порядку, но, Дякую. знаете, так нервничаю. Я вообще я не знаю, я бы убивала. Ну, зараз вы будете высветлять, что с сыном, так? Так а как я выясню? Телефоны ж там отключают, уже ничего не выясню. Правоохоронцы поведомить, видать, куда их доставили, может. Сочите за сайтом «Весна», за нашим сайтом «Свобода». Знаете, я переживаю, у него ж линзы, ему ж надо будет это самое, я не знаю, как он будет там. Як його прозвище? Приварников. Николай Приварников. Да, Николай Приварников. Ну все, мы протягиваем. Это была Галина Павловна, так, Приварникова. Тут на площади Кубаколоса, где 12 мусили собраться люди, каб пайсці 6 до оперного театру. Закончились затрыманні, отъехали автозаки. Всего по наших, вот по моих назираннях до 50 человек, магчыма, были затрыманыя. Да, вот Галина Павловна каже, что амапаўцы навялі парадак. Амапаўцы, ось апошні, што я бачыў, калі мы уже с ёй размаўлялі, то амапаўцы спынялі таких пожилых людей и просили просто их уже отвезти с площади. Уже, видать, был загад не брать, понаполнялись это все автозаки, не брать новых людей, а просто попередживать, как не были они на площади. Ну і сапраўды мы бачимо, що тут уже мало стало людей. Всіх фактично, хто
не журналісти і хто не пераапрануты міліцыянты, я так мяркую, забрали, то іх там, кого мы тут яшчэ бачым, это уже ті, хто прыйшлі пазней і просто цікавіцца, што тут адбываецца. Вот. І я не выключаю, што шмат імінакоў выпадковых людзей было затрымана. Некаторыя людзі прыходзілі сюды, каб просто паглядзець, што тут адбываецца. Ну, іх таксама бралі. Жанчын бралі, таксама бралі. Вядомых палітыкаў, вось на маіх вачах взяли Ігоря Попкова, эканаміста Сергея Булыкіна, забрали журналістку «Народной воли» Белсата Любовь Лунёву, Андрея Ляша. Я падышоў да вот этих міліцыянтаў з інфармацыйнай групы, сказаў пра гэтае затрыманне, супрацоўнік міліцыі пачаў камусьці званіць. Ну, потым аўтазак з Любові Лунёвай стаяў тут яшчэ, но так яе і не вызвалілі. Мяркую, што яна падзяліла лёс тых, кого забралі раней, і потым відаць, што міліцыя атрымала загад так у зародышу спыніць гэту акцыю, гэта шэсце, якое тут планавалася зарадзіцца адсюль. І гэта, відаць, удалося. Вось уже бачым, што аўтазак, які стаяў там на вуліцы Чырвонай, ён ад'язджае. Ці ён на замену гэтаму прыедзе, бо тут не засталося ні аднаго аўтазака, ці зусім з'язджае з плошчы. Хаця мапаўцы, якія выконвалі тут эту працу, яны з плошчы не сышлі, а вось за плошчу выходзіць намеснік міністра унутраных спраў спадар Барсукоў з падначаленымі, там кіраўнік мінскага мапу, я бачу. Яны зараз сочаць за тым, што тут ужо адбываецца на плошчы. Літаральна некалькі чалавек, якіх тут бачыў у пачатку всіх гэтых падзеяў. Вось жанчына ў фіолетавым строі, вось это Галіна Паўловна, з якой мы размаўлялі. Вось літаральна такіх некалькі чалавек, не журналістаў, хто цудам ацалеў і не быў затрыманы тут. А так усіх, нават людзей сталага веку. Вось спадар Казыра, падыходзіў да яго Юстианович, его імя по бацьку, я запомнил. Вось ему больш за 80 гадоў, каля 90 гадоў. Ён просто стаяў з маленькім чырвона-белым сцяжком. Калі ён казаў, то это было вельмі ціха, нешта там он сваім старым таким слабым голасам нешта казаў журналістам. Ну, таксама аказаўся непатрэбным тут, і мапаўцы яго у ліку іншых адправілі ў аўтазак і адвезлі адсюль. То бок тут усіх людзей, спачатку моладзь, а потым людзей сталага веку, сярэдняга ўзросту, всіх пахапалі. Была такая актывістка Толстая, прыйшла сюды на плошчу з чырвона-белымі кветкамі. Яе таксама забрали з другой спробы, спачатку вызвалілі, потом забрали. Брали некаторых журналістаў. Уже хотели забрать Виталия Цыганкова з нашего радио «Свобода». Но он показал им посведчение, это не спрацавало. І толькі калі іншыя журналісты падышлі, мы пачалі цікавіцца, што ж адбываецца, чаму забираюць чалавека з акрэдытацыяй, но ад яго адчапіліся. Потом еще был факт, забрали одного журналиста, так само с посведчением. Я бачу, як его саджали в аўтазак. Он показывал это посведчение, все равно подправился в аўтазак. Но потом я убачил уже на ходниках, уже его вызвали, видать, разобрались. А мапаўцы зрабілі свою справу. Вот они зараз ходят, такие крыху уже расслабленные. Загаду на затрыманне апошніх Женева. І той аўтазак, які мы бачили, проезжавший мимо, значит, ось там с улицы Чырвонай он выехал, то сюды он не приехал, то бок уже, видать, загаду больше затрымліваць нема. Ну, некоторые люди вот стоять, абмяркоўваюць, что тут адбывалася. Галина Павловна рассказывает свои уражения. Это женщина мужная. Ее сына затрымали, она протягивала тут быть, не спалохалася, заступалася за тых, кого брали, кричала міліцыянтам, што адбываецца тут, чаму людзей хапаюць. Ну,
Вот, женщина ідзе, каже, всіх разогнали. Так, усіх разогнали. Ну і ми так само будемо заканчивать наш репортаж отсюль. Бо фактично тут уже нічого не відбувається. Дякуємо Олегу Груздзіловічу. Ён працаваў гэтую гадзіну на плошчы Якуба Коласа ў Менску, дзе можна было бачыць у жывым эфіры Радыё Свабода, як адбывалася затрыманне, як міліцыянты АМАП забіралі людзей са сцягамі і з бела-чырвона-белымі кветкамі. 3 аўтазакі фактычна было напакавана, некалькі дзесяткаў, ад 30 до 50 чалавек агулам было затрымана. Там працягваюцца затрыманні ў рэгіёнах, паступае новая інфармацыя, але з'яўляецца інфармацыя і іншая. Александра Дынько, цяпер мы бачым, выйшла на эфір. Сцягоў вельмі прыгожыя такія балёнікі чырвоныя і белыя тут носяць. Дзяўчаты бегаюць, раздаюць інфармацыйныя усялякія улёткі, прапануюць бясплатныя торбы. Ёсць таксама тут улётка з гісторыяй БНР. Ну вот я, напэўна, столькі нават не раскажу вам, колькі вы можете пабачыць. Паглядзіце, напрыклад, якая прыгожая гэтая плошча, як шмат тут маладых людзей, як шмат тут ужо з'явілася літаральна за хвіліны бел-чырвона-белых сцягоў. І вельмі пакуль што спакойная такая перадсвяточная атмасфера. Я вот вельмі хацела падысці да гэтага маладога чалавека. Так, прайшоў Павел Белавус, адзін з арганізатараў, адзін з заснавальнікаў і лідараў Сымбульбаю і Арцядзіба, сказаў, движуха пачынаецца. Ну вот сапраўды тут такі магутны рушняк. Цяпер правяраюць гук на канцэртнай сцэне. Лайнап ужо абвешчаны. Тут усе, як кажуць, самыя сучасныя, любімыя моладзевыя групы. Калі я не памыляюся, там цяпер Нескіс на сцэне правярае, як ён будзе гучаць. Але я па-ранейшаму хачу падысці да гэтага маладога чалавека, які, вот, па-мойму, пакуль што выглядае просто найбольш святочна. Добрый дзень, мы ў жывым эфіры Радыё Свабода. Адмыслова да вас падышлі, таму што вы вельмі святочна выглядаеце. А каму кветкі? Максиму Богдановичу. Максиму Богдановичу. Яшчэ не хадзілі да яго? Не, трошки пазней пайду. А што святкуеце вы асабіста ў гэты дзень? Ну як і ўсе свядомыя беларусы, дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, 3-й станок граматы. Вялікае свята для свядомых беларусаў. Вось. А як вы думаеце, чым для вас гэты дзень, вот 25 сакавіка 2018 года, святкаванне адрозніваецца ад усіх іншых? Напэўна ж, вы не першы раз святкуеце Дзень волі. Не першы раз. Так атрымліваецца, што шматлікія папярэднія дні волі прыходзілася сустракаць у іншых месцах, там на Крэсціна, напрыклад, ці ў пастарунках. А сёлета ўпершыню мы можам свабодна так прыйсці ў цэнтры горада, узняць свой бел-чырвона-белы сцяг і адзначыць гэтае свята годна. Гэта сапраўды свята, а нейкая зараз бойка і вот эта святочная атмасфера, ну вот неяк так уасабляецца тым, што са сцягам, з кветкамі. Ну вось неяк так. Дзякуй вялікі. А з канцэрта ёсць у вас любімыя гурты, якія хочацца паслухаць? Ну, мне падабаецца «Разбітае сэрца пацана», напрыклад. Ну, астатнія дзецюкі. Да, мне падабаюцца «Акуты», «Разбітае сэрца пацана», дзецюкі асабліва, бо ім, наколькі я ведаю, асабліва не дазваляюць выступаць у Менску, прынамсі. Таму персанальна я асабліва чакаю дзецюкоў. Дзякуй вялікі. Вот маладыя людзі прыйшлі, чакаюць канцэрта і кажуць, што сёлета гэта сапраўднае свята. Вот можете паглядзець, як раздаюць улётачкі з інфармацыяй пра тое, што сёння будзе адбывацца. Творцы. Ці можна даць інтэрв'ю прэсе? Пачакайце яшчэ пакуль. Да, пачакайце хвіліначку. Першае, хто распавёў, што Лукашенко сёння ўзначаліць калённу, таксама савецкая Беларусі. Добрый дзень. Скажыце, калі ласка, прыйшлі сёння, бачу, што вы ўжо падрыхтаваныя. Маеце бел-чырвона-белы сцяг, так? Ну, у меня ён давно, с 1988 года, когда первый раз с Поздняком мы и шли на шествие. Да, да. Ну вот, с тех пор у меня этот стяг. Это менавіта сцяг с 88 году? Да, вот это менавіта.
А як ён у вас з'явіўся? Вы самі яго пашылі? Ну, можно сказать, сама. Ну, моя приятелька пошила. Ну, по моей инициативе. Себе и мне пошила. Вот. Ну, а потом мы ходили все время на митинги. Я сама медицинский работник. Працавала в медицине, отпрацавала 33 года. 2 раза была у Чернобыльской зоне, у радиационной зоне, в 86 и 88 году. Ну и вот сколько могла, ну теперь я уже не, ну теперь же и митингов нема. Вот так. Но я ходила, завсёды ходила вот с этим сям. И один раз даже у меня милиционер вырвал из рук и хотел взломать, но другу не поддалось зломе. И я на его стала, ну, кепскими словами стала говорить. Я говорю, что, говорю, гадость, говорю, отдай стяг, отдай, говорю, это не твой. Так он взял, кинул и ногами потоптал. А скажите, калі ласка, вот сёлета у гэтым годзе, у 2018, гэты дзень чымсьці адметны, святкаванне адметнае? Ну, я ж ведаю всю историю, я ж, знаете, читаю, все время читаю «Народной воли», и ранее, когда были независимые газеты, всю историю Беларуси. Коли я была комсомолкой, у 14 годов, когда нас всем классом загнали в комсомол, я тогда думала, что СССР – это отдельная краина. Но после я закончила медицинское училище, я працавала у клинице, у областной клинице, потом я попала за границу, в ГДР попала. Ну, то есть нас, как молодых специалистов, брали туда для работы. Я там працавала 3,5 года. Вы знаете, когда я приехала после этого, я стала совсем по-другому все воспринимать, стали у меня думки, и там меня думки многие опановывали, чему так, а не так, чему они побежденные живут лепей нас, победителей. Вот. Ну, а после, когда уже вернулась, знаете, все время шукала своих однодумцев, но это было вельми тяжко. До 1988 года это было вельми тяжко, потому что, ну, люди и боялись, и, знаете, а другие глядели на меня, как на очумелую, что она говорит. И вот только в 1988 году я уже, как говорится, поняла, кто есть кто, и с кем можно свои думки, свои мары, свои сподевания, с кем можно все это говорить. Вот так. Ну, а после здарилося то, що здарилося. Дякую. Олександра Денько застається на Святочній пляцовці каля оперного театру у Мінську. Ми вертаємося у Мінську студію Радіо Свобода з Олександром Лукашуком. Паспрабуємо обміркувати, як це відбувається, яке значення це. Ми вчора з вами були разом на урочистому сході з нагоди незалежності Білоруської Народної Республіки, де було шмат дипломатів, шмат громадськості. І був запрошений міністр Макей, міністр заміжних справ Владимир Макей, але до влади ніхто не прийшов. Хоча так, якби можна було б їм відзначити це, тому що шмат було і наукових конференцій, шмат було виставок, якби влади до цього ну, позитивно, прихильно поставилися і дозволили ось принамсі собраться на пляцовці каля оперного театру, не дозволивши при гэтым традиційне шествие. Что для уладов, як бы вы сказали, вот гэта юбилей? Зусім чужі, ці все-таки крыху свой? Ведаеце, калі глядзець на паводзіны беларускіх уладаў апошнім часам, як учора, як трошки раней, так і сёння можна побачыць, што все это робіцца з аглядкай на ўсход. Вось як бы такое ўражанне, што хай бы і святкавалі, але трэба прадэманстраваць, што мы не дазваляем такие двойные, звычайная ситуация, в якую улада давно сама себя загнала и в якой находится уже шмат годов, и с этого пункта гледжання с таким скрученным, перекрученной головой на все глядеть. Учора, ось падчас святкавання был цікавый момент. Мы говорили с белорусским философом Валентином Окудовичем, и он казал про вот такую энергетичную силу идеи БНР, белорусской державности, якая прорвалась, як толькі вот ослабляется нешта ціск знешні, да, імперський, наприклад, яна адразу ствараецца, прорываецца, так было в розныя самыя часы. І ведаеце, што вось часам цытуюць нам, я вот сёння глядзеў на это, людзі, якія сёння тут выступалі,
и молодь, якая была на площади Якова Коласа, якая уже пришла с кветками до Богдановича. И эта женщина, да, якая уже 30 годов носит этот стяг, по якому нават уже потоптался бот этого амаповца. Так вот, некалі приписывают слово такие брылю, значит, что коли загадать белорусу быть белорусом, будет вельми добрым белорусом. А вот наш коллега Дмитрий Гурневич почав спрачаться с брылем недавно, и я, можу сказать, я уражений его аргументацией. И он каже, не треба, это неправильно, есть лепший шлях. Треба не перешкаджать. И вот коли не перешкаджать, вот так як сегодня, я сподіваюся, може отбыться каля оперного театра, коли не перешкаджают, этого достатково для того, как белорусщина просто імгненна расквела. Все в порядку. Справа у свободе и у тым, что находится во ўладзе. Конечно, мы ведаем, что вяртанне всего комплекса беларушчыны, это значит адукацыйнага, звязанага з дзеянню неких там законов іншых, это уделы державы есть. Але это зрабіць можно политично. Галоўнае, что есть подмурок, з якога заўсёды можа вот это расці і вырастаць. Вот мне першае ўражанне ад першых гадзінаў азначэння стагоддзя БНР менавіта такія, што вот гэты рух, ён жывы, карэнне все жывое, і кветкі просто на наших вачах могуць расці і распускацца. Зерні кинутые в ниву, узыходзіць на наших вачах. Фактично, мы сапраўды былі сведкамі таких падзеяў, калі за 3 гадзіны сабралі грошы на шыльду памятную. За 3 гадзіны людзі самі сабралі грошы, это вельмі цікава. І на гэтыя канцэрты таксама яны не дзяржаўныя грошы, за грошы самих людзей, самих тых, хто будзе святкаваць. Вось. Дзякую, Александр Лукашук зараз быў у нас у Менскай студіі, а у нас ёсць магчымасць звязацца з Прагай. Там таксама сёння вельмі важнае ўшанаванне былых прэзідэнтаў Рады Беларускай Народнай Рэспублікі Пятра Крычэўскага і Васіля Захаркі. І там працуе наша калега Алена Радкевіч. Алена, вітаю, вельмі прыгожая ад вас карцінка, і вы выглядаеце прыгожа. Раскажыце, як святкуе Прага, што сёння важнага адбудзецца і хто прыйшоў на гэтае ўшанаванне? Вітаю, Менск. Мы сегодня з Прагі. До вас звяртаемся з альшанскіх могілкаў. Тут мы звычайна пачынаем сваё адзначэнне і сваё святкаванне 25 сакавіка. Здавалася б, пачынаць святкаванне з могілак не зусім дарэчна, але гэта не тычыцца альшанскіх могілак. Паколькі альшанскія могілкі гэта адзінае месца ў свеце, увогуле ў свеце, дзе можна прыйсці і пакланіцца фізічна існуючым рэальна магілам айцоў заснавальнікаў БНР Пятра Крычэўскага і Васіля Захаркі. Астатнія айцы-заснавальнікі, магілы іх невядомыя, яны згінулі недзе у гулагах. А сёння мы прыйшлі сюды, пражскія беларусы, гэтыя могілкі заўсёды, як вы бачыце, дагледжаныя. Справа ў тым, што могілкамі гэтымі апекуюцца чэшскія беларусы, і яны ўжо даволі даўно, так бы мовіць, взятыя пад іх апеку. У чэшскай мове ёсць такі тэрмін, беларусы адаптавалі гэтыя магілы, гэта значыць узялі над імі апеку, паколькі у Чэхіі, як і ў многіх краінах, такія законы, што калі некаторымі магіламі даволі доўгі час ніхто пра іх не дбае, то гэтыя магілы патрапляюць у распараджэнне магістрату і адміністрацыі могілак, а потым яны абыходзяцца з імі ўжо як лічаць патрэбнымі. Але я думаю, што такі лёс ніколі не спасцігне гэтыя дзве магілы, таму што беларусы, якія жывуць у Чэхіі, будуць заўсёды імі апекавацца. У Празе сёння святкаванне пачалося о 10-й паводле чэшскага часу, аб 11-й паводле менскага. Ужо адбылася ў царкве святых Кузьмы і Дзям'яна малітва за Беларусь. Яе правёў святы айцец Андрэй Абламейка. Вось і ён і цяпер на могілках пачаў такую паніхіду на магіле Пятра Крычэўскага. Беларусы яшчэ збіраюцца. З хвіліны на хвіліну мы чакаем прыбыцця старшыні Рады БНР Івонкі Сурвілы. Спадарня Івонка была на набажэнстве, і якраз вось нам уже паведамілі, што праз 2 хвіліны праўдападобна яна будзе тут.
Сёння мы будзем на гэтай магіле, як і заўсёды, потым на магіле намесніка Петра Крачэўскага, а потым ягонага наступніка Васіля Захаркі, а потым, як ужо вам інтрыгу расказаў Александр Лукашук, мы пяройдзем на іншую частку альшанскіх могілак, дзе сёння адбудзецца адкрыццё памятнай дошкі на магіле консула БНР Міколы Вяршыніна. Гісторыя, як знайшлася гэтая магіла і як яе адшукалі і як знайшлося месца ягонага пахавання, абсалютна дэтэктыўная. І я папрашу, каб Александр Лукашук яе не расказваў да таго часу, пакуль наше наступнае ўключэнне мы не дамо слова таму чалавеку, якому належыць якраз гонар адкрыцця гэтай магілы. Гэта беларускі даследчык, інжынер Сергей Кнырэвіч, які жыве ў Чэхіі і які знайшоў гэтую магілу абсалютна неверагодным шляхам. На гэтых могілках заўсёды бываюць беларусы, якія прыязджаюць у Прагу, каму неабыякавыя ідэалы незалежнасці. Тут бывалі, наўскідку, вядома, і Васіль Быкаў, і Рыгор Барадулін, і Зянон Пазняк, і каго толькі не бывала. І тут, канешне, прыязджае сюды вельмі часта і старшыня Рады БНР Івонка Сурвіла. О, і моя калега Алена Тиханович показывае мне, што спадарыня Івонка ўжо тут. Добрый дзень, спадарыня Івонка. Якраз у нас зараз ідзе жывое ўключэнне ў Менск. Са святам вас віншую. Дзякую, я вас взаемна. Вы ведаеце, спадарыня Івонка, як у Менску сёння адбываюцца падзеі? Так, правдападобна, што шмат людзей адвыштавалі, так? Так, так. Гэта страшна, гэта Як вы пракаментавалі тое, што ўлады з аднаго боку дазволілі святкаванне, а з другого боку ўсё адбываецца, як і заўсёды, тых людзей, якія хацелі правесці шэсце, іх прэвентыўна арыштавалі, ізноў Менску аўтазакі. Я хацела б выказаць для іх сваё спачуванне. Сапраўды вельмі шкадую, таму што хацелася б, каб гэты дзень быў радасным, шчаслівым, юбілейным, а тут аказваецца, што перашкаджаюць гэта. І хай яны трымаюцца ўсякую такую, хай трымаюцца. Але ўсё роўна ў Менску сёння выглядае, адбудзецца святкаванне, і вы, вядома, будзеце мець магчымасць звярнуцца да нашых гледачоў, тых, хто глядзіць наше жывое ўключэнне і павіншаваць іх са святам. Добра, цудоўна. Але гэта ўжо можаце зрабіць і проста цяпер. Ну, віншую ўсіх. Там камера, вы можаце звярнуцца да іх. Добра. Дарагія суродзічы, віншую вас усіх з юбілеем, з гэтым цудоўным святам, найбольшым святам нашай гісторыі. Яшчэ крышку? Можете так сказаць все, што вы хочаце сказаць в гэты дзень. Так, сёння мы святкуем, як я ўжо не раз сказала, не толькі гэтых 100 гадоў, юбілей 100 гадоў, але таксама 100 гадоў працы, цяжкой працы за ідэалы 25 сакавіка. Шмат людзей загінула дзеля гэтага, але нарэшце, дзякуючы БНР, дзякуючы тому, што была БНР і што сталася СССР, мы аднавілі незалежнасць. І гэта велізарнае асягненне 20 стагоддзя. І ў гэтым musimy przyznać zasługę pierwszych, jak u Kanadzie кажуть, батьків БНР, одним з яких є Кричевський, на могилі якого ми знаходимося тепер. Дзякуй, спадарыня Івонка. Мы яшчэ будзем мець магчымасць з вами звярнуцца да гледачоў у Менску. Цяпер, я бачу, чакаюць, выглядае вашага слова і каля магілы, а я яшчэ некалькі словаў скажу пра тое, як сёння адзначаюць чэшскія беларусы. Акрамя таго, як я сказала, што ўжо адбылося сёння набажэнства з раніцы і малітва за Беларусь, і тут адбываюцца паніхіды на магілах айцоў-заснавальнікаў БНР. Акрамя гэтага, сёння пражскія беларусы ў сацыяльных сетках правялі такі флэш-моб. Паводле той інфармацыі, якая дайшла да нас з гісторыі, у
грамота, устаўная грамота была прынятая на світанку, роўна на світанку, калі ўзыходзіла сонца. І паводле гэтых гістарычных хронікаў, нібыта адзін з айцоў-заснавальнікаў БНР усклікнуў гэты момант, што ўзышло сонца незалежнасці над Беларусю. І сёння чэшскія беларусы праводзяць такія флэш-мобы ў сацыяльных сетках сонца незалежнасці. Многія з іх сфотаграфаваліся сёння на світанку, менавіта ў момант, калі ўзыходзіла сонца з бел-чырвона-белымі сцягамі. І гэтыя фотаздымкі вы можаце знайсці ў соцсетках, у Фейсбуку, на старонцы суполкі праскіх беларусаў, якая называецца «Беларусы Чэхіі», не праскіх беларусаў, чэшскіх беларусаў, тых беларусаў, якія жывуць у Чэхіі. І вы можаце паглядзець на гэты флэш-моб, і ён яшчэ працягваюць, людзі працягваюць выстаўляць свае фотаздымкі. На гэтым мы гэтае сваё ўключэнне завяршаем, але яшчэ не раз мы ўключымся і распавядзем вам пра тую магілу, якую мы сёння знайшлі. Гэта абсалютна новая магіла, месца пахавання. Магіла это не новая, але месца пахавання толькі што знойдзенае консула БНР Міколы Вяршыніна. Так што чакаю сустрэчы з вамі, каб распавесці вам больш падрабязна гэтую гісторыю. Валер? Дзякуй. Алена Радкевіч з Прагі, з Альшанскіх могілкаў, распавяла нам, як беларусы Чэхіі ушаноўваюць продкаў, заснавальнікаў БНР. Адбылася малітва у царкве, і зараз адбываецца малітва і на магілах Пётра Крычэўскага, Васіля Захаркі. Тым часам можна сказаць, што не толькі ў Празе, але ў іншых гарадах свету адбылося ўшанаванне сотых угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі у Варшаве, у Вільні, у Лондоне, у Киеве. Зараз мы хацелі абмеркаваць яшчэ гэты сапраўды міжнародны аспект з гаспадаром Александром Лукашуком. Выглядае, што ў іншых краінах як бы спакайней можна гэта адзначыць. І выглядае, што все-таки ушаноўваюць і дыпламаты, і амбасадары, і ў Кангрэсе ЗША было слуханне, і ў літоўскім Сейме. У свеце дагэтуль шануюць Беларускую Народную Рэспубліку. Это сапраўды так, і это плён в вельмі значнай ступені няспыннай дзейнасці Рады БНР. Вот як пачалося з усталявання дыпламатычных адносінаў, ці дэ-факта, ці дэ-юрэ, пасля абвяшчэння незалежнасці БНР з суседнімі дзяржавамі, яно ніколі не спынялася. І тут велізарная роля беларускай эміграцыі, якая заўсёды знаходзіла магчымасць уступіць кантакт з мясцовымі ўрадамі, палітычнымі партыямі, знайсці саюзнікаў, па розныя бакі палітычнага спектру, каб прагучала, запрасіць іх, каб прагучала беларуская тэма. То, што беларуская тэма ніколі не знікала все тыя гады, это заслуга. Вось мы зараз бачылі Івонку Сурвілу. Толькі што выйшла яе новая кніга ўспамінаў «Дарога», это другое выданне, вось там дадаткова 100 пытанняў она адказвае. Ведаеце, это незвычайны чалавек. Она з сям'і, іхны бацька быў сябрам ураду БНР. Ейны муж і все сваё жыццё она працавала звязана з Беларусю. Абсалютна паспяховая заходняя жанчына і вельмі цёплая, вельмі па-свойму такая незвычайная і мудрая. Простыя рэчы, якія яна кажа, она вот згадала зараз людзей, якія сёння пакутаюць за это, да? А мы можем згадаць яшчэ вельмі шмат людзей, якія не дажылі да стагоддзя, хаця мусілі дажыць. Это тыя актывісты беларускія, якія спрыялі незалежнасці Беларусі ў 91 годзе, якіх уже няма з намі на працягу гэтых 25 гадоў. Это просто десяткі імёнаў, і все яны в гэты дзень заслугоўваюць, каб іх згадаць. І я думаю, што на вечарынах, на могілках, на нейкіх сваіх іх імёны сёння павінны прагучаць. Это і знакамітыя пісьменнікі, і мастакі, і грамадскія актывісты. Васіль Быкаў, Рыгор Барадулін, Геннадзь Бураўкін, Віктор Івашкевіч. Вядомыя журналісты, якіх за гэты час не стала, зніклыя палітыкі. Іх імёны і барацьба за правы чалавека і за свабоду чамусьці вельмі заўсёды паралельна шло таксама з думкай і са святкаваннем вот этого годнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Дзякуй, Александр. А ў нас ёсць тым часам магчымасць пачуць віншаванні з нагоды
юбілею незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ад розных суполак беларускіх у розных краінах свету. Ці, калі ласка, давайте мы паглядзім гэтае відэа кароткае. Вітаем вас, беларусы свету! Прывітанне з сонечнай Сіднейшыны! З берагоў Ціхага акіяну Аўстраліі і вольнага Амстердаму, з далёкага краю Прыбайкальска. Для нас нашыя продкі абвясцілі і зрабілі першы крок для нашай незалежнасці. And I'm also supposed to say happy birthday Belarus. So happy birthday Belarus. Мы павінны быць разам, мы павінны шанаваць гэты дзень, мы павінны разам яго памятаць і святкаваць. Няхай жыве Беларуская Народная Рэспубліка! Жыве Беларусь і святкуем Дзень волі разам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! 恭喜恭喜白罗斯，白罗斯。Valeu, дякую, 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 доволі добре. Вось такія віншаванні беларусаў і не толькі беларусаў, як мы заўважылі ў відэа з нагоды юбілеем незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Я да гэтага хіба дадаў бы, што ў Кіеве учора у мэрыі, у калённай зале, ведаеце, у вельмі пачэсным месцы на Храшчаціку беларусы і не толькі змаглі сабрацца адзначыць 100-тыя угодкі незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, а цяпер там у іх свой відэамарафон пажаданням беларусаў ад украінцаў з нагоды гэтага юбілею. Сапраўды, у Киеве атмасфера зусім іншая. Там можна правесці імпрэзу, не замаўляючы, не плацячы, бо там бесплатна было для этого все. У нас нават на карце, по-моему, святкавання ёсць і Іркутск. Іркутск, мы бачылі нашага прадстаўніка Беларусі ў Іркутску на Байкале, і ён, яшчэ там снег ляжыць там такі, таксама віншаваў. І ёсць сапраўды вялікая мапа, дзе адзначаюцца, дзе сёння адбываюцца цягам дня і вчора, і сёння адбываюцца вялікія, значныя, цікавыя імпрэзы, дзе сабраліся беларусы. Сапраўды, гэта вялікае агульнанацыянальнае свята. Вось учора, скажем, у святкаванні, якое было ў Менску, взял удзел і прадстаўнік беларускай аўтакефальнай царквы, адбылася служба. Мы ведаем, што у Беластоку вялікія святкаванні плануюцца, і канцэрты, і выступы. І там, звычайна, мясцовая таксама аўтакефальная праваслаўная царква бярэ ўдзел у святкаваннях. На могілках у Празе адбылася ўжо служба памяці БНР, і на могілках традыцыйна отец Андруся Бламейка служыць каля магілаў. Калі Сергей Шупа працаваў над сваёй кнігай «Падарожжа ў БНР», яна, в прынцыпе, такі кароткі, сціслый выбарка, да, из 2 томов велізарных прысвечаных дакументаў БНР. Вось адзін, калі я быў рэдактарам этой кнігі, вельмі уважліва чытаў і перачытаў вот этот велізарны том. Ведаеце, што меня ўразіла? Пазіцыя расійскай праваслаўнай царквы тады, у 18, 19, 20 годах. БНР звярнулася да патрыарха з просьбай, з прапановай, каб служба в расійскай праваслаўнай царкве, бо в Беларусі большасць праваслаўных, была па-беларуску, каб біскупы, каб святары былі прызначаны з ліку і вялі службу па-беларуску. Ведаеце, што сказаў Ціхан? Ён сказаў: вельмі правільна, вельмі добра. Мы згодны. Адзінае, што зараз няма кадраў біскупаў, няма тых самых. Давайте пачнем з таго, што частка службы будзе па-беларуску. Ён напісаў у сваім лісце. Але, кажа, поўная пастанова нашага сінода я вам не магу пераслаць, таму што там такая легендарная фраза. Грамадзянскія ўлады сканфіскавалі наш дом, в якім яна ляжыць. Вось недзе в архівах ЧК, НКВД, ГПУ, КГБ, ФСБ дагэтуль ляжыць афіцыйны адказ той РПЦ, якая, разумела, хацела памяняць сітуацыю і была за службу, была за супрацоўніцтва з БНР. Вось адна са спадчынаў Беларускай Народнай Рэспублікі, якая, канешне, яшчэ чакае свайго вяртання і увасаблення. Ну, в Беларусі каталіцкая царква, рыма-каталіцкі касцёл сёння праводзіць адмысловыя службы за Беларусь. А сапраўды мітрапаліт Павел, кіраўнік беларускай праваслаўнай царквы Маскоўскага патрыархату, сказаў, што яны устрымаюцца ад падобных малітваў, каб не палітызаваць царкву. Хаця, скажем так, у Расіі яны відавочна палітызуюць. Часам устрыманне ёсць палітызацыя. Вось
Конечно, любое свято можно трактовать, что это некому подобается, некому не. Вот ты устрымаўся, ну тады ты, значит, не удзельнічаеш у жыцці, значит, ты удзельнічаеш у нечым іншым. Ну, для публічных асобаў вот такая паўстае праблема, якая сёння паўстала, скажем, на плошчы Якуба Коласа, калі значная частка аргкамітэта, большасць, не подавала заявку на проведение шествия, а сконцентрировалась на подрыхтовке свята. А частка подала эту заявку, атрымала адмову и паспрабавала все-таки организовать шествие. Да? Адбылося вот это такие адзінства мы тут не побачили, и навряд ці, что это найлепшы способ адсутнасць адзінства. Оно заўсёды выкарыстоўваецца тымі, кто, в принципе, супраць ваших идеалов, коли вы не можете домовиться поміж собой. Мне кажется, что это в целом ослабляя свято, а не павялічвае его. Ну, каля 50 чалавек сёння было затрымана, яны спрабавалі якраз альтэрнатыўную дэманстрацыю, альтэрнатыўнае святкаванне правесці ў Менску ў рамках юбілею Беларускай Народнай Рэспублікі, але падыходзіць інфармацыя, што ўжо некаторых адпускаюць, і я тут звярну увагу на аднаго з журналістаў Белсату, якога хацелі накіраваць у псіханеўралагічны дыспансер. Андруся Козела выпусцілі. Слава Богу, бо это была сапраўды прыкрая такая інфармацыя. Вось забралі толькі што тэлефон. Сёння таксама адбываліся праблемы, і ў цягам эфіру мы таксама бачылі зрывы інфармацыі. Праваабаронцы называюць гэта аперацыя «Фильтр». Ну, что это значит? Ну, гэта ёсць такая, ну, я шмат разоў быў на такіх акцыях і бачу, ёсць такая машынка, пад'язджае туды, дзе збіраюцца людзі, і фактычна глушыць сігнал. Трэба недзе адысці ў бок, каб нават дазваніцца. Я спадзяюся, што там, дзе адбываецца легальнае святкаванне, дазволенае каля опернага тэатру, не будзе ўжывацца гэтая машынка, не будзе фільтравацца сігнал, 3G-сігнал, 4G-сігнал, і можам мы працягваць наш рэпартаж, святочны відэамарафон з менскіх святкавання. Вось, спадзяюся, што гэтага не будзе. Я зараз згадаў Ларысу Геніюш, некалі пражанку, сакратарку Рады БНР. Она означала это свято нават у ГУЛАГу. І, да рэчы, з дапамогай украінцаў таксама. Справа не в тым, дзе ты нават знаходзішся в гэты час. Калі это свято ёсць у цябе, кажучы, ну, высокімі словамі ў душы, фактычна ты яго адзначыш, і ніхто ў тебя это свято не заберэ. Это ведаюць вельмі выдатна вернікі, это ведала Ларыса Геніюш. І это, я думаю, што ведаюць все, хто сёння адзначае альбо на плошчы Якуба Коласа спрабаваў адзначыць, альбо будзе сёння адзначаць каля опернага тэатра на Траецкай гары, альбо будзе ўжо адзначае у Празе, у іншых гарадах Европы і Амерыкі, ці нават дома. Нават калі в гэты дзень в памяць ВНР вы запаліце свечку, ці паставіце сцяжок, ці ўзгадаеце слово «Жыве в Беларусі», паставіце беларускую песню, это і будзе азначэнне сотых угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі. Тут мяне крыху паправілі, што «Фильтр» все-таки гэта крыху іншая аперацыя. Сапраўды адбываецца такая аперацыя, на думку праваабаронцаў, але не датычыць яна эфіру і сувязі, а таго, щоб адфільтраваць патэнцыйных удзельнікаў на акцыю з рэгіёнаў. Іх не пускаюць, так назвалі. Але тым не менш глушэнне сігналу адбываецца. Мы маглі параўнаць карцінку, якая ішла з Прагі, чыстая, прыгожая, high definition, можно сказать, и из Менску 9 час. До Праги ближей. Видать, так, чем до площади Якуба Коласа, какая две станции метро. Так. Скажите, ці есть у нас добрый сигнал теперь, наколькі он якасны, нема сигнала, бачите? Нема сигнала з оперного театру, на жаль. А вот, Валер, калі б згадаць, скажем, акції протесту 10-гадовай даўніны, калі вот мобильных телефонов было меньше, але мы выходили в радиоэфир, да? По-моему, с гуком тогда не было проблем. Не было. Может быть, тому, что была невеликая колькость людей с телефонами, але я пригадаю, наприклад, помаранчевую революцию в Киеве, и каб мне дозвониться выйти в эфир Радио Свобода, треба было выйти на гору, недзе сховаться однотопу, плюс у меня был роуминг, я мог выбрать розных оператора, які найменш загружены, наприклад, і завсёды гэта выходзіў. Але треба было робить такие розныя, скажем, манипуляции, адыходзіць ад натоўпу. Ну вось спадзяемся, што і каманда Александра Дынько гэта зробіць. Ведаеце, вот на моей памяти одна з самых таких массовых акций, в якой я удзельнічаў як журналіст,
Это были выборы, да, 2010 года, когда все пришли на площадь перед Домом Урада, и я был на сувязи с CNN. CNN, они имели картинку, але не имели комментатора. Я помню, в один момент стоял на сувязі, и все-таки сигнал на CNN доходил выдатно в той момент. Нашмат лепш, чем сегодня. Ну, але будем глядеть, что ж там на Троецкой горы. Так, я сподіваюся, що Олександра Денько знайшла по телефоні. Ми тільки можемо зв'язатися з Олександрою Денько, яка знаходиться на приступках оперного театру в Мінську. Олександра, як ви нас чуєте? Олександра, вітаю, ще раз вас... Ні, знову, бачите, проблеми? Ну, ось, протягуючи ту тему, отбывалась зачистка, да? Тогда в конце уже всех разогнали, и у меня был момент, я застался там один, до ближайших коммуновцев было метров 100 во все боки, еще был на сувязи протягивал. Подошел некий там майор, дослухал до конца, по-ангельски шла оговорка, ну а потом попросил меня довольно ветливо покинуть площадь. Вот там у меня было такое вражение, что принамсі, тогда глушения не было. А ось, коли ви згадаєте, ще на 5 років раніше намьотовий лагер, пам'ятаєте? Ви тоді вночі працювали. Коли ви оттуль передавали, були у вас проблеми з сувязю? Були великі проблеми з сувязю, і я тоді користався сателітарним телефоном. Була така можливість і злучитися навпрост по сподорожник, і вельми, це якраз до речі було. Ви ж присутничали, коли почалася зачистка тоді лагеря, так? Так. Ви тоді всю ніч провели, по-моєму. Ну, я там усі ночі провів 6 днів, і в тим ліку ще 25 числа було таке відзначення. Ось, проблеми з сувязю тоді були, звісно, але головне була проблема мороз, холод. Я вже не пам'ятаю, чи було тоді сонце, так як сьогодні? Часами з'являлося сонце, але збільшого був страшний мороз, 18 градусів. Намьотовий лагер, хоча він був зв'язаний з виборами, а от зараз він сприймається як одна з елементів цієї 100-годової вже истории БНР, потому что символика, какая тогда уживалась, это символика БНР. Я памятаю, там были микрофоны, и шла трансляция эфиру Радіо Свобода відбувалася. Да? Ну, так. Як зараз люди можуть, ті, хто бачить нашу передачу, можуть глядеть її на своїх телефонах, а можливо, нехто і на своїх соціальних сетках, то, что называется, стримить, да, эту картинку с Троецкой горы. Коли, конечно, сигнал там есть, я не ведаю, что наши коллеги кажут, можем мы побачить, что там отбывается в этот момент? Нема сувязі. Може, все-таки в радіоефірі, радіорепортаж так само, бачите, які виникають питання, проблеми з сувязю, і ми повинні вертатися до раніших технологій. Ну что ж, ведаете, я вот думаю про проблемы с сувязью, які были у бойцов БНР. Вот это 20-е годы, да? Наш коллега Сергей Шупа, автор книги, он працаваў в архиве. Вот в архиве вельмі шмат документов, не только протоколов, не только, але, так сказать, документов сувязі. Я маю на увазі телеграммы. Телеграммы, причем они вельмі смешные такие, бо, ну ясно, какие там телеграфисты были. По-перше, рускамоўныя працавалі, успешцы. Помылок самых смешных, невероятных, перекрученные прозвища, назвы. На этой телеграммы глядишь, вот прикладно так, как наш видеоэфир сегодня перебивается. Так уражение, что тогда так само были такие помехи на линии при сувязі. Вельмі шмат цидулок, так само от руки написанных. Так званая телеграма, відаць, самая лепш вядомая ў беларускай гісторыі, телеграма на імя Казера, до якой так уже прычапіліся, знайшлі ворагаў. Таксама на зараз выставлена в музеі, яе можна паглядзець. Але сэнс у тым, што і тады з цяжкасцю сувязі былі, і вось зараз яны працягваюцца чамусьці в Мінску, але это причины іншая. Может быть, вернемся еще на один крок назад у технологічне минуле 10 годів тому, і по телефоні в режимі радіорепортажа у нас є можливість нарешті почути Олександру Денько. Олександра, вітаю, розкажіть нам, що відбувається, ці во всіх проблеми з сувязю і що зараз на сцені. Вітаю, господар Валер, я ще раз поскаржуся на проблеми сувязі, бо чула попередню вашу трошки розмову, що і ви про це казали. Сапраўды людей вельмі шмат. І яны ўсё прибываюць, хоча до афіцыйнага адкрыцця свята, якое будзе адбывацца са сцэны яшчэ паўгадзіны, але тут, ну, як мінімум, десяткі, сотняў людзей, вельмі шмат до чырвона-белых сцягоў, вельмі шмат
прыгожых балёнікаў, і людзі ўпрыгожаныя рознай чырвона-белай сімволікаў. Так што тыя, хто чакаў тут пабачыць свята, яно сапраўды тут ёсць. Што пра сувязь, канешне, калі збіраецца вельмі много людей, то сувязь бывае, падае ў мабільных аператараў, хаця яны ў нас ганарацца тым, што ў нас нібыта добрая, устойлівая сувязь. Але я хочу сказаць, што вот на маім тэлефоне сувязь знікла задоўга да таго, як людзі сюды папрыходзілі. То бок на абсалютна пустой пляцоўцы. Мы дагэтуль не можам яе ўзнавіць. Так што вот таксама ведаеце, людзі, у якіх праца ў тым, каб не даваць нашим тэлефонам працаваць, ну вот як бы прывітанне вам. Таксама ад нас, ад тых людзей, якія і ад тых людзей, якія тут весяляцца і святкуюць стагоддзе абвяшчэння незалежнасці БНР. А вот побач са мной ёсць Сергей Шупа, аўтар радыё «Свабода», аўтар таксама вельмі папулярнай уже цяпер кнігі «Падарожжа ў БНР», таксама укладальнік і выдавец вялізных цагліна, уже па-іншаму не называюць нават гэтыя кнігі, архівы БНР. І вот у Сергея хочу запытацца, як вы думаеце, 100 гадоў таму вот гэтыя людзі, якія сабраліся і абвясцілі незалежнасць, яны так сабе ўяўлялі святкаванне стагоддзя? Ну, я думаю, тое самае пытанне можа задаць і нам, як мы сабе ўяўляем, будзе адбывацца святкаванне 200-годдзя. На жаль, ці на шчасце, гісторыю немагчыма прадказаць нават адзін дзень наперад. Але я думаю, што збольшага яны былі б радыя бачыць і гэтыя сцягі, і гэтае веснавое сонечнае неба. Трошку бы іх здзівіла, што вось прайшло 100 гадоў, а все яшчэ працягваецца нейкая барацьба. Іх бы здзівіла тое, што мы жывем у незалежнай Беларусі, а вось 100 гадоў незалежнасці яна выглядае неяк так вось трошкі, ну, як бы дзіўна. У параўнанні нават з суседзямі, дзе там такія адпаведныя падзеі святкаваліся на самых розных узроўнях. Там былі і нейкія і афіцыйныя шэсці, скажем, калі браць Літву, і неафіцыйныя, і антыафіцыйныя. Ну, а у нас вось, ну, як бы не было, але нешта ёсць. Сергей трохі адзначыў, што, можа быць, недастаткова удзелу афіцыйных уладаў у святкаванні гэтага стагоддзя. А для мяне вот самая галоўная адметнасць таго, што я тут бачу, это тое, што гэта свята незалежнасці, якое самі беларусы арганізавалі для сябе і для іншых беларусаў. І вот гэта тое, што гэтае свята адрознівае вельмі моцна, гэта тое, што яму надае абсалютна незвычайную атмасферу і энергію. Я тут сустрэла такога сталага чалавека, які таксама распавёў, што ён дзесяткі гадоў ходзіць на Дзень волі, згадваў, як святкавалі 75-годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, і кажа, ну такое самае адчуванне, што вот ты прыходзіш і адчуваеш гэтую энергію, а гэта самае-самае галоўнае. Сергей, яшчэ одно пытанне. Часто, все ж таки, вельмі шмат людзей сюды прыходзіць, і нават тыя, которые просто гуляюць па горадзе, бачаць, што нешта адбываецца, канцэрт, балёнікі, прадаюць каву, гарбату, бліны і дранікі. Што сёння святкуем? Ну, сапраўды, я думаю, што адметнасць сёлетняе святкавання ў тым, што яно падобна першы раз на нейкае нармальнае свята. Вот святы, якія мы часам звыклі крытыкаваць, там піва, шашлыкі, а чаму свята не можа быць півам і шашлыкамі, тым больш, калі вось вясна, сонца, яшчэ трошкі халаднавата, можна і сагрэцца, можна дзесьці там і паспяваць, і патанчыць. І сапраўды, я думаю, што сюды сёння прыйшло, мабыць, бальшыня людзей, якія сёння тут сабраліся, ніколі на нічога падобнага не хадзілі, таму што фармат такі, як бы, трошкі баявы, фармат супрацьстаяння не ўсім зразумелы. Не всем людям просто так в двух словах растлумачыш таму, чаму яны, скажем, ісці праз увесь горад, рызыкуючы там часам і здароўем. А тут, як бы, часам нічого не трэба тлумачыць. Все бачаць, што тут все усміхаюцца, все. Ніхто ні з кім нічога, ні дзень, там нема ніякіх ні дыскусій, ні спрэчак, ні боек. Гэта сцягі, якія, можа быць, часам у кагосьці асацыяваліся з нечым такім, што пагражае там і, не ведаю, і збіццём, і арышам. А сёння вось яны тут сотні сцягоў, яны спакойна на фоне блакітнага сакавіцкага неба лунаюць, все усміхаюцца, усім добра, все слухаюць музыку.
Я думаю, что гэтыя люди, побывши тут гадзіну-два, можа нешта і пачуўшы, паслухаўшы, паглядзеўшы, нейкія вось тут раздаюцца такія буклетики спеўнага свята з тэкстамі нейкіх песняў, якія можна разам спеваць. Яны адчуюць, що це свято такое, а може шмат хто з їх і дознається, що тут конкретно святкують. Тому що слово 100 годов незалежності, 100 годов з дня обвящення незалежності Белорусской Народной Республики тут будуть звучати ще не раз і не раз з цієї сцени. Господар Валер, передам питання в студію. А скажіть, що ви ще не ведаєте з того, що тут відбувається на Троєцькій горі, і що вам цікаво було б, про що цікаво було б розповісти, і про що цікаво довідатися? Олександра, вельми важно, які заходи безпеки, каб ніхто, ну, скажем, там не покалечився, каб всі жили живі, здорові і годно відзначили. Скажіть, будь ласка, ці достаткові яны, і колькі на гэты момент уже людей там бачыце? Так, давайте вот расскажу вам, колькі людей, ну, досить складана оценить, але коли наші глядачі, слухачі і читачі поглядять мапу, яку ми розповсюджували, яка є у оргкомітета, і побачать без гэтыя вулиці широкі, які є на гэтай площі, і саму площу, то уявіть собі, що всі гэтыя вулиці і вся гэтая площа заполнена людьми, заполнена червоно-белыми стягами, і людей вельмі шмат розных, вельмі шмат моладзі. Вот калі казаць пра фармат свята, то гэта сапраўднае моладзевае свята, гэта тое, чаго моладзь хацела, да чаго яна звыклая, і нездарма маладыя людзі прымалі ўдзел у арганізацыі. Што тычыцца мераў бяспекі, то уваход на гэтую пляцоўку праз адмысловыя рамкі, каля якіх стаяць супрацоўнікі міліцыі і аглядаюць кожнага, ну, так звычайна, вельмі ветліва, так, як это бывае, калі ты ідзеш на стадыён, ці калі ты ідзеш на гарадскія менскія святы, каля ратушы, да якіх ужо менчукі звыклыя. Таксама каля гэтых рамак ёсць валянтэры, якія вылучаныя туды аргкамітэтам, і яны сочаць, каб усё было ў парадку, каб ніхто не скаркаўся, усе былі задаволены. Унутры на пляцоўцы працуе такая добраахвотная ахова. Это падрыхтаваныя маладыя людзі, такія вельмі пільныя, я б сказала. Нам таксама давялося нават да іх вярнуцца, бо быў тут адзін чалавек, які чапляўся да нас і перашкаджаў нам трохі быць у эфіры. І пакуль што просто настрой у людей настолько добрый, и настолько люди с такими счастливыми выразами твару и радостными тут ходят, что нават пакуль ніхто не думае про бяспеку и про ахову, але яна ёсць, и адчуваецца, что гэтае свято абсолютно спокойное и бяспечнае. Господар Валер. Так, Александра, расскажите еще вось про что. Там такую пляцоўку для деток специальную зрабілі, детки БНР. Ці прыйшлі гэтыя детки, ці ёсць там гульні, ці ім цікава? Адразу скажу, что детей вельмі шмат. Люди пришли с семьями, люди вот просто передо мною маленькое дитя зусім у вазочку, вот яшчэ одно дзіцятка маленькое ідзе. Все люди сюды прыходзяць сем'ямі, вось яшчэ, калі ласка, тут трое нават дзетак ідзе на гэтае свята, упрыгожаныя чырвона-белымі сцягамі, але шчыра вам скажу, што мы яшчэ не дайшлі да дзіцячай пляцоўкі. Калі мы размаўлялі з арганізатарамі напярэдадні, яны асабліва вылучалі дзіцячую пляцоўку, бо сапраўды свята разлічаныя на маладых людзей, на маладыя сем'і, у якіх ёсць 1, 2 і, як мы бачым, па 3 дзіцяці, і на гэтай дзіцячай пляцоўцы якраз меркавалася, і што детки будуць мець забавы, мець гульні, і бацькі змогуць таксама разам з усімі годна адзначыць 100-годдзе абвяшчэння незалежнасці БНР. Так што вот я просто стаю насупраць, далекавата, але дзіцячая пляцоўка працуе, людзі туды прыходзяць, там ёсць гульні, там ёсць забаўкі, там можна зрабіць такія малюначкі сабе на твары з нацыянальнымі сюжэтамі разнастайнымі, там туды могуць падыходзіць мамы, у якіх ёсць немаўляты, каб можна было пагрэць сумесь дзіцячую, напрыклад. Так што вот і гэта арганізавана самімі бацькамі. Вот сем'і, у якіх растуць беларускамоўныя дзеткі, просто беларускія сем'і, яны ведаюць, як гэта трэба рабіць, і такія намёты, такія пляцоўкі тут ёсць. Господар Валер.
Дякую, Александра. Мы нават бачым некаторая картинка крыху аднаўляецца, вельмі сапраўды слабы сігнал перагружанай сетак, але нешта мы бачым блакітнае неба, бел-чырвоныя белыя сцягі, бачым, відаць, нейкі фудкорт. Скажите, Александра, а нешта там можна з'есці, сапраўды, ці смачна гэта? Так, ну мы так атрымалася, што мы якраз стаім на гэтай вуліцы, якую арганізатары называлі ежа БНР. Спадзяваліся, што тут будзе лепшы сігнал, но сапраўды тое, што вы цяпер бачыце, гэта тое, чым пачастуюцца ўдзельнікі свята. Вот першае, што ў нас ёсць, гэта едранікі. Гэта тут можна падысці да гэтага намёта і тут пакаштаваць дранікі адразу гарачыя. Насупраць нас грузинская кухня. Шашлыкі, люля-кебаб, напоі. Тут вот шашлыкі просто робяць перад нами. Таксама гарачую ежу можна з'есці. Тут ёсць таксама вялікі намёт, каля якога ўжо стаіць вялікая чарга, дзе ёсць просто такі фастфуд, бульба-фры, сасіскі, хот-догі. І шмат досыць намётаў з кавай, гарбатай, куды просто можна падысці, калі там горача, ці просто хочацца пастаяць, пакамунікаваць з сябрамі, так што ніхто тут не застанецца ні галодны, ні халодны. Бачым, канешне, сігнал слабы, тым не менш, ён дае нейкае ўяўленне пра гэтае свята. Мы будзем імкнуцца аднавіць сігнал ці пастарацца все-таки атрымаць эту картинку, запісаць відэо, потым паказаць, як адбываецца гэтае свята. Літаральна праз 20 хвілін чакаецца афіцыйнае адкрыццё. Александр, раскажыце, што будзе важна вот у першай частцы? У першай частцы плануюцца выступы таких поважаных людей, яким, як казали организаторы, хочется дать слово, каб яны выступили с вітальными промовами с этой сцены, повіншавали тех, кто собрался, а праз живые эфиры, праз трансляцию и всю Беларусь со стагоддзям узвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ведаем, што адным з першых абвясціў пра тое, што ён будзе выступаць на гэтым свяце. Гэта вядомы беларускі бізнесовец, вельмі аўтарытэтны прадпрымальнік, заснавальнік портала Тутбай Юрый Зіхер. І вот з такога ўзроўню людзі будуць выступаць на свяце. Таксама было відаць, што самы Тутбай рыхтуецца да гэтага свята, і ўся фронт-пейдж, вся старонка гэтага медыа была упрыгожаная таксама ў нацыянальных колерах, бел-чырвона-белых был герб пагоня, і было відаць, што падрыхтаваныя людзі менавіта да гэтага дня. І таксама галоўнае, на што запрашаюць людзей, гэта канцэрт, выступы любімых. Як мы уже ведаем, тут люди нам казали, что вот яны пришли там Краму послухать, яны пришли Дзецюкоў послухать. Это одно з самых таких популярных гуртоў, якія люди хочуць тут пачуць, тем больше, что не так часто Дзецюкі, градзенскі гурт выступае з вялікай сцены, тому тут вот уже сцена падрыхтаваная, і што яшчэ адметна, класны гук, это все адзначаюць, что гук ідзе просто на увесь цэнтр горада, вельмі добра выстаўлены, сапраўды вельмі добрая музыка, нікому не перашкаджае, а ўсе будуць наадварот тут яе слухаць і цешыцца. Спадар Валер. Дзякуй, Александра, працуйце далей, імкніцеся аднавіць, знайсці магчымасць все-таки перадаваць картинку, каб мы маглі не толькі ў радыёрэпартажным рэжыме, а і ў відэа паказаць, што адбываецца на Траецкай гары каля опернага тэатру, што будзе на сцэне, хто будзе выступаць, якія дзечы і якія гурты. Каб гэта ўсё змаглі паглядзець гледачы відэастрима Радыё Свабода сённяшняга нашага марафона. А мы далей знаходзімся ў Менскай студыі, будзем аналізаваць тое, што мы бачым з Александром Лукашуком, дырэктарам беларускай службы Радыё Свабода. Вось выглядае, што ўсё-такі атмасфера на плошчы Куба Коласа і на Траецкай гары зусім розная. Мирное, спокойное, годное свято. Это вельмі рэдкая рэч у беларускіх азначэннях таких важных нацыянальных палітычных, што мы вельмі рэдка можам ужыць слова «норма» у пазітыўным кантэксце. Бо давно нормай стала зусім іншая, да? Перашкоды, затрыманні, там суды. Вось тут сёння это адбылося, это частка нормы, пакуль гэтым завершылася. А зараз мы назіраем тое, што наша калега Александр Данько расказвае, это все прыкметы нормы.
что есть, можно там где присесть, можно нечто купить, съесть, выпить горячую каву. Есть место для деток, подрыхтованные пляцовка, з якой стоять гукаўзмацняльнікі. Вот элементов этой нормы, які, в принципе, ни в одной краине свету никого не могут здивить, нас они здивляют. То, что абсолютно, конечно, ненормально, и про это вот треба сказать, это, конечно, то, что робится с так званым сигналом, який не можно зробить. Потому что это самое натуральное, иначе не назовешь, цензура у эфиры. Нельзя поверить, что такая колькость операторов 3G сигнал у Беларуси, 4 уже есть, да? 4G. Уже есть 4G. И элементарно не можно подать. Это, конечно, деяния операторов, які журналісти обов'язково обов'язані задати їм питання, спитати, що відбулося, чому ми мусимо підписуватися на ваші сервіси, коли ви не можете працювати. Може бути, вот вони нас чують, я гляжу, що картинка полепшилася, лепше становилася. Конечно, вельми, вот знаете, часом не звертаєш увагу, але вот яке сьогодні надвор'я видатне. Просто казка. Нема снега, дождю, яркий сонячный день. Ветер якраз достатково, каб развиваліся сцягі, але все астатняе, по-моему. Пачулі вас, Александр Михайлович, пачулі, у нас з'явився сигнал, і ми бачимо Александру Денько, яна трымае мікрафон на гэтым прыгожым в тле, бел-чырвона-белай сцягі, блакітнае неба. Александра, вы можете вы уже папрацаваць у відэафармаце, у відэарэжыме, пагутарыць з удзельнікамі свята, задаць ім пытанні? Може, калі картинка будзе нейкіх людзей? Мы трошки знайшлі магчымасць паказаць вам тое, што адбываецца. Я нават папрашу аператара, калі можна, асцярожна вышэй паставіць камеру, пакуль ёсць хоць некалькі хвілінак, каб вы пабачылі, як адбываецца гэтае свята. Вот да афіцыйнага адкрыцця засталося 15 хвілінаў. Са сцэны, якая вот там вот далей, упрыгожаная ў бел-чырвона-белых колерах і са слоганам БНР-100, з хэштэгам БНР-100, будуць афіцыйныя прамовы, пачнуцца выступы музыкаў і пачнецца афіцыйнае святкаванне 100-годдзя абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Паглядзіце, калі ласка, колькі людзей ідзе. Людзі, відавочна, большасць з іх ведае, куды яны прыйшлі, таму што маюць бел-чырвона-белыя сцягі, кветкі. Музыкі пачалі граць ужо з 13-й гадзіны. Вот мы цяпер вот гэтую пару, маму з дзеткамі, паспрабуем спыніць. Добрый день, а можно с вами поговорить? Скажите, коли ласка, вы пришли на свято? Конечно. А чему? Ну как чему? 100 годов БНР, юбилей такой, не часто. А чему это для вас свято? Не часто, правда, на наше життя выпало, то треба гонориться. Кое-то время разрешили нам собраться здесь. А вам подобається, в якому форматі? Як це свято виглядає тепер у цьому годі? Ну, хотела бы, чтобы шествие было, а не то, что вот только собраться. Хотелось шествие. Как раньше бывало, когда еще там в 90-х годах. А девчаткам вашим подобається? Можна у їх запитатися? Мне подобается. А что подобается именно? То, что тут, то, что мы отмечаем этот праздник. А что это за свято, вы ведаете? Я не. 100 годов незалежности Белорусской Народной Республики. 100 годов незалежности нашей краины. Понятно. Их в школе учат совсем другому. А музыку ведаете, какая будет тут? Не. А кого хотелось бы послушать? Ну, даже не знаю. Многих. Ну, любую такую, не древнюю, а
Таку, да. А вам якая музыка падабаецца? Всякое, скажи. Усякая. Всякая падабаецца. А по-беларуску што-небудзь? Беларускія гурты якія-небудзь падабаюцца? Да, ну, Усе. Вось такія, дзякуй вам вялікі, вось такія людзі прыходзяць на свята, пыталіся пра тое, ці працуюць дзіцячыя пляцоўкі, ці прыходзяць людзі з дзецьмі. Ну, вот можете паглядзець, што тут літаральна кожная другая, третья сям'я прыходзіць, прыводзіць з сабой дзяцей. Я баюся вам шчыра сказаць, рухацца і рухаць аператара, таму што сувязь па-ранейшаму застаецца вельмі кепская. Спадар Павел, вітаю вас. Вы ўсёй сям'ёй сёння тут? Так, частка сям'і там у іншым месцы. Тут ўсёй сям'ёй. Хацеў пачаць сённяшні дзень на Якуба Коласа, але паглядзеў, што, на жаль, з двума дзецьмі туды было сёння небяспечна ісці. Вось. Настрой не вельмі святочны, бо тое, што ў адным месцы людзей затрымліваюць, а ў іншым дазволены канцэрт за адно і тое ж, гэта неправільна. І калі мае сябры сядзяць сёння за кратамі, это таксама кепска, так не павінна быць. Вось. Вось так. Ну а так, канешне, добра, людзі ідуць, окей, свята святам, але я вельмі спадзяюся, што з боку арганізатараў прагучыць сёння тое, што не ўсе, хто хацеў, патрапілі на это свята. Хтосьці знаходзіцца ў турме, кагосьці затрымалі па шляху сюды. Пра гэта трэба абавязкова сказаць, проста каб захаваць свой твар. Дзякуй, Павел. Яшчэ нагадаем таксама пра гэта ў нашым эфіры, пра тое, што напярэдадні адбылося і тое, што працягвае адбывацца цяпер. А саму арганізацыя вось гэтага свята падабаецца вам? Ну, ведаеце, я пакуль яшчэ па перыметру тут не пахадзіў асабліва. Ну, фармат не нейкі рэвалюцыйны. Ну, калі, ведаеце, там не лічыць гэтыя фудкорты, ну, канцэрты апазіцыйныя праходзілі і раней. Яны былі даволі шматлікія. Ну, паглядзім зараз, як яно ўсё атрымаецца. Ось. А дзяцей чым будзеце займаць тут? Дзяцей, ну, дзецям хочацца пахадзіць, паглядзець, дзецям сцяжкі, балёнікі, можа быць, тут нешта яшчэ не для дзяцей пытаюць. Калі гэта будзе, я натуральна разумею, што не ўсё, што арганізатары заявілі, ну, зможа адбыцца, так бывае заўжды нармальна, это трэба прыняць. Дзякуй вялікі. Павел Юхневіч прыйшоў усёй сям'ёй на гэтае святкаванне. Нагадаў важную рэч, я ўпэўненая, што пра гэта не раз ужо гаварылася ў эфіры, што сапраўды не толькі гэтым канцэртам, не толькі гэтым святам на Траецкай гары адзначаецца сённяшні дзень волі, але таксама напярэдадні былі затрыманыя людзі яшчэ да 25 сакавіка, і яны знаходзяцца ў турме, і сёння мы ведаем, што былі затрыманыя людзі. І гэта такі галоўны канфлікт, які адбываецца вакол святкавання гэтага дня. Хтосьці лічыць, што мусіць быць шэсце, хтосьці звыклы да шэсця. Людзі шмат гадоў выходзілі на вуліцу Менску, каб святкаваць дзень волі. Але сёлета з'явілася магчымасць зрабіць і вось такое святкаванне ў цэнтры горада з канцэртам, з смачнай ежай, з раздачай улётак, каб людзі маглі набыць сабе сувеніры з сімволікай БНР. Папрашу таксама аператара павярнуцца і паказаць іншую групу людзей. Яны таксама вельмі прасілі, каб мы з імі пагаварылі. Яны проста за намі знаходзяцца. Яны трымаюць белыя, зялёныя і нават чорныя балёнікі. Гэта актывісты, арганізатары такой грамадскай супольнасці Маці 328. Яны таксама сюды сёння прыйшлі. Гэта сваякі сем'і тых людзей, якія былі асуджаны па 328 артыкуле за распаўсюд наркатычных рэчываў. Яны занепакоеныя тым, што пасля таго, як было ўведзенае новае заканадаўства, якое прымяняецца ўжо да людзей з 14 гадоў, фактычна да дзяцей, што вельмі шмат маладых, зусім маладых людзей атрымліваюць вялізныя тэрміны 6, 10, 12, да 25 гадоў прадугледжвае гэты артыкул. Іхныя сваякі трапілі
трапілі ў турму на такія тэрміны, і яны таксама выкарысталі гэтую магчымасць, каб нагадаць пра тое, што такая вялікая праблема ёсць. Мы абяцалі да іх падысці, і калі будзе такая магчымасць, абавязкова падыдзем і дадзім ім магчымасць выказацца. А вот там, дзе вы куды цяпер наведзеныя камеры, гэта тое, што называецца вуліца БНР. Вот тут вельмі шмат сцягоў, і там стаяць намёты. Гэта намёты арганізатараў, намёты палітычных партый. Там ёсць намёт Беларускага народнага фронту, намёт грамады, намёт руху за свабоду. Туды можна аб'яднанай грамадзянскай партыі, можа быць, кагосьці яшчэ не назвала, але туды можна, там стаяць актывісты, там стаяць лідары. Ну, дакладна бачыла лідараў Беларускага народнага фронту, лідараў аб'яднанай грамадзянскай партыі, і вот яны ў такім абсалютна свабодным рэжыме таксама распавядаюць пра сваю дзейнасць. Вельмі цікавая там нейкая інсталяцыя ў зялёных. Ну што, я думаю, што мы паспрабуем усё ж такі падысці бліжэй, таму што будзе святкаванне. Выбачаемся адразу, калі сігнал знікне, таму што яшчэ раз нагадаю, што ў нас неяк пачалі глушыць яшчэ задоўга да пачатку свята, яшчэ задоўга, як тут сабраліся людзі са сваімі мабільнымі тэлефонамі, якія патэнцыйна маглі б пагоршыць мабільную сувязь у гэтым месцы. Мы, канешне, падазраем, што ўсё гэта не выпадкова атрымалася. Мы добра былі тэхнічна падрыхтаваныя да таго, каб ўсё ж такі трансляцыя была бесперарыўная, і нашы гледачы з усёй Беларусі і з усяго свету змаглі пабачыць, як стагоддзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі святкуецца ў цэнтры Менску. У Менску літаральна праз 5 хвілін пачынаецца афіцыйнае святкаванне на плошчы каля опернага тэатру з 100-й гадавіны Дня незалежнасці, мітынг і канцэрт. Вось, а тым часам у нас ёсць зноў магчымасць пабачыць Прагу. На Альшанскіх могілках знаходзяцца беларусы, якія толькі што ўшанавалі Петра Крычэўскага і Васіля Захарку, адслужылі малітву і паклалі кветкі на іхныя магілы на Альшанскіх могілках. І сёння ж знайшлі магілу яшчэ аднаго дзеяча. Ну, не сёння, а сёння ўшаноўваюць, а раней знайшлі магілу яшчэ аднаго дзеяча Беларускай Народнай Рэспублікі. Міколу Вяршыніна, так, ён быў консулам БНР у Празе. Ведь кансулят это быў адзін з самых магутных такіх, скажем, службаў, якія змаглі стварыць айцы-заснавальнікі БНР. І ці ёсць у нас ужо сігнал з Прагі? Лена Радкевіч там працуе, і нашыя калегі, відэакамера ўсталяваная на Альшанскіх могілках у Празе. Алена, вітаем вас. Раскажыце пра гісторыю гэтай магілы, і вы яшчэ абяцалі нешта зусім цікавае, нават сенсацыйнае. Алена, вам слова. Добрый день яшчэ раз. Мы чуем вас. Вось вы якраз чулі, уже пачалася тут урачыстая імпрэза на Альшанскіх могілках каля магілы консула БНР Міколы Вяршыніна. Толькі што выступілі ягоныя правнучкі і расказалі гісторыю, чаму менавіта не было імя Міколы Вяршыніна да гэтага часу на магіле. О, ведаеце што, зараз я дам слова, якраз выступае Сергей Кнырэвіч, які адкрыў якраз гэтую, тое, што менавіта на гэтай магіле, у гэтай магіле быў пахаваны Міколай Вяршынін. Там паслухаем яго. В 2014 году я нашел эту могилу. И потом еще 3 года длилось, чтобы я нашел родственников. В прошлом году я встретил Роману Михаилу. Они мне рассказали, что здесь похоронен Николай Вершинин. Я начал узнавать, что это за человек. Когда я смотрел на фотографии белорусской эмиграции, я видел всегда пожилого человека, который сидел в первом ряду между Захарко и Кричевским. Я никогда не понимал, что это за человек, кто это человек. И когда мне Романа Михаила сказала, что это Вершинин, что их прадед, я начал больше интересоваться. И тут для себя я фактически обнаружил глыбу. То есть это был центр целой белорусской эмиграции. И сейчас фактически идет наработка материала. Причем материала очень много. Материал поступает практически каждый день.
Месяц тому назад в Пражском архиве я обнаружил письмо Вершинина, которое он писал Льву Толстому. Была довольно большая переписка. В семье ходили слухи, что такая переписка была, но письма не сохранились. Неделю тому назад в Словакии я нашел еще одно письмо. Я сегодня передам семье Вершинина это письмо. Ну, конечно, самая большая заслуга то, что он привел сюда, дал возможность сотням белорусов здесь учиться. Всегда на фотографиях была его жена Атилия Главачева. Атилия Главачева – это была чешская патриотка, ближайшая подруга Ренаты Тыршевой. Это Тыршева была жена Мирослава Тырша, основателя чешского «Сокола». И вот эти две судьбы чешской патриотки и белорусского патриота соединились и дополнили друг друга. Еще я вчера был в Плзне. Я там нашел могилу еще одного белоруса, который как раз пришел вместе, так скажем так, в призыв Вершинина. Вы наверняка знаете эту фамилию. Это Витушка. Я вчера был на могиле Витушки. Поэтому я сегодня привез с Плзне привет фрагу от Витушки. Вы знаете больше Михаила Витушку. Это его родной брат Александр. Александр участвовал во всех делах своего брата. Но об этом я расскажу сегодня на Раднице. Гэта быў Сергей Кнырэвіч. Сергей Кнырэвіч, беларускі інжынер, які жыве ў Чэхіі і даследчык беларускай гісторыі. Гэта як бы яго хобі. І вось гэтая дэтэктыўная гісторыя, пра якую я хочу вам распавесці. Ён ведаў, што недзе ў Празе, на Альшанскіх могілках меў быць пахаваны Мікола Вяршынін. Нідзе, ні ў архівах, нідзе прозвішча не было знойдзенае. Але ён займаўся іншым беларусам, Александром Калошам, а гэта быў зяць Міколы Вяршыніна. Ён знайшоў гэтую магілу, не мог звязацца са сваякамі, як знайсці сваякоў. І ён паклаў проста на магілу, пад кветкі, пад гаршчок з кветкамі, які там быў, паклаў запіску са сваімі кантактамі, растлумачыў, хто ён, што, і папрасіў звязацца з ім сваякоў, калі яны прыйдуць на магілу. І што бы вы думалі? Яны прыйшлі, пачыталі эту запіску, звязаліся. І раптам Сергей Кнырэвіч даведваецца, што ў гэтай магіле, у магіле, дзе ён думаў пахаваны толькі зяць Міколы Вяршыніна, пахаваны і сам ягоны бацька, не бацька, а цесць Александра Калошы, Мікола Вяршынін. Толькі што выступалі праўнучкі Міколы Вяршыніна, яны выступалі па-чэску, яны зразумелі ўжо чэшкі, таму што і жонка была ў Міколы Вяршыніна, Атылія Главачева была чэшка, як вы чулі толькі што ад Сергея Кнырэвіча. І яны спрабавалі даць адказ на пытанне, чаму не было імя Міколы Вяршыніна на гэтай магіле. Яны ўжо чацвёртае пакаленне ад Міколы Вяршыніна, яны гэта дакладна не ведаюць. Праўдападобна, кажуць яны, усяму віной страх. Усё ж ад часу смерці Міколы Вяршыніна з 1934 году, потым былі у Чэхаславаччыне таксама смутныя часы. І можна зразумець гэтую сям'ю, якая на ўсялякі выпадак, магчыма, не падала імя Міколы Вяршыніна на гэтай пліце. Мы зараз з нашым аператарам паспрабуем падысці бліжэй да гэтай магілы. Тут вельмі вузкія сцежкі паміж магіламі, но мы паспрабуем, спадзяюся, не спатыкнемся і паспрабуем дайсці да яе. Толькі што гэтая дошка памятная з ягоным імем, была накрытая бел-чырвона-белым сцягам. Толькі што гэты бел-чырвоны белы сцяг знялі з гэтай магілы. Айцец Андруся Бламейка, я на хвілінку да вас спиной, каб не спаткнуцца. Отец Андрусь Абламейка тут адслужыў паніхіду, і трэба было бачыць проста слёзы на вачах у праўнучак Міколы Вяршыніна. Яны казалі, што гісторыя ягонага дзеда, іхнага дзеда ў сям'і вельмі шанавалася. Пра яго
распавядалі шмат з вялікай пашанай, ведалі гэтую гісторыю, але ніхто не чакаў, што вось нарэшце даследчык знойдзе гэтую магілу, і беларуская грамада ў Празе так ахвотна адгукнецца і прапануе ім адкрыць гэтую дошку. Вось вы бачыце, напісана Мікола Вяршынін, змоцненец улады БНР, значыць, Беларускай лідовай рэпублікі, БЛР. Тут напісана, ну, што азначае БНР. А Мікола Вяршынін, як вядома, фактычна быў консулам БНР, лічыўся консулам БНР за мяжой. І вось гэтую дошку, сёння дошку на грошы, вырабленую беларускай грамады ў Празе і рады БНР, сёння адкрылі. І тут жа ж будуць, канешне, потым і выбітыя імёны на гэтай пліце, будзе імя Міколы Вяршыніна. Вы бачыце, што тут якраз пакуль што імя Ольгі Калошавай і Аляксандра Калошы. Ольга — это якраз жонка, не жонка, а дачка Міколы Вяршыніна, а Аляксандр Калоша — ягоны зяць. Такім чынам, праз некаторы час тут ужо будзе выбітае імя і Міколы Вяршыніна, і на Альшанскіх могілках дадасца яшчэ адна магіла аднаго з заснавальнікаў, бацькоў-заснавальнікаў, альбо аднаго з, я бы сказала, змагара за незалежнасць Беларусі таго часу, дзякуючы якому, як сказаў ужо і Сергей Кнырэвіч, беларуская прысутнасць у Празе стала вельмі прыкметная, і ён вельмі дапамагаў тым беларусам, якія апынуліся за мяжой. Сапраўдны консул БНР. Такім чынам, наше мерапрыемства на Альшанскіх могілках на гэтым сканчаецца. Мы зараз пераходзім у Празскую ратушу, у урачыстыя залі, дзе сёння адбудзецца таксама урачыстае пасяджэнне з удзелам гасцей з Чэхіі. Там будуць дэпутаты парламенту, там будуць навукоўцы, там будуць прадстаўнікі мэрыі. Будзе і афіцыйная частка, будзе і неафіцыйная, будуць выступаць і даследчыкі, будуць выступаць прамоўцы, а потым, як заўсёды. Дзякуй. Дзякуй, Алена Радкевіч, за цікавы расповед і сапраўды эксклюзіўную магчымасць паглядзець, як беларусы Чэхіі ушаноўваюць слаўны юбілей Беларускай Народнай Рэспублікі, і ў тым ліку знайшлі новую магілу дзеяча Беларускай Народнай Рэспублікі, консула ў Празе Міколы Вяршыніна. Вось. А тым часам, апрача того, што можна глядзець наш жывую відэотрансляцыю, можна і варта заглядаць на сайт Радыё Свабода, дзе мы вядзем жывы блог, дзе з'яўляецца апошняя свежая інфармацыя аб тым, што дзе адбываецца ў рамках святкавання і ў Беларусі, і не толькі ў Беларусі. Вернемся да беларускай тэматыкі, скажем так, першай часткай гэтага святкавання, якая была не вельмі радасная, пра тыя затрыманні. Паводле апошніх звестак, каля 30 або 50 па розных звестках чалавек знаходзіцца ў савецкім раённым управе міліцыі Менску. Дакладнай колькасці затрыманых і прозвішча іх міліцыя не паведамляе, але тым не менш пацвердзілі, што так, туды прывезлі вось гэтыя 3 аўтазакі затрыманых на плошчы Якуба Коласа людзей. З'явілася інфармацыя ад Марыны Адамовіч, жонкі Мікалая Статкевіча, аб тым, дзе знаходзіцца яе муж, дзе Мікола Статкевіч, адзін з лідараў Беларускага нацыянальнага кангрэсу, які менавіта заклікаў правесці шэсце, традыцыйнае шэсце на 100-е годкі незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ён затрыманы і замешчаны ў так званую турму на Акрэсціна. Яго чакае суд, і яго ўжо прысуд ёсць 10 сутак, як мінімум ён адбудзе, і такім чынам не трапіць на асноўнае святкаванне каля опернага тэатру. І у нас ёсць магчымасць, нашыя карэспандэнты ўжо прывезлі відэа аб тым, як адбываліся вось гэтыя арышты. Давайце мы яго паглядзім каротка, як усё гэта адбывалася на плошчы Якуба Коласа ў Менску сёння каля 12 гадзіны. Сволочь поганая!
своем городе, стою на площади. Вот великие преступники, блин. Документы, ну вот он. Единственный документ. Хотите карточку могу показать? Я хожу. Никуда я не пойду. Нет. Ну перестаньте вы глупостью заниматься. День рождения у меня сегодня. Молодцы, молодцы. Тогда я пойду. За что? Не, вещи Пройдемте. Меня Лена зовут. Лена Андреевская. 8, 305. Заметила? Отпускайте. Пароль, пройдите, пожалуйста. Андрей. Третий. Радіо Свобода працягвае свой відэамарафон з адзначэння сотых угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вы зараз бачылі кадры, як адбываліся затрыманні на плошчы Якуба Коласа ў Менску. І зараз нашыя карэспандэнты шукаюць, што вядома пра гэтых людзей. Гэта каля 35 нават чалавек затрыманыя. Мы далей будзем паведамляць пра іхны лёс. А зараз у нас з'явілася магчымасць зноў пабачыць нашу карэспандэнтку Аляксандру Дэнько на пляцоўцы каля опернага тэатру, дзе вось у гэтыя хвіліны пачынаецца афіцыйная частка святкавання угодкаў незалежнасці. Аляксандра Дэнько в эфіры. Нема сигналу. Вона нешта кажа, але я не чую. Я могу выходить. Скажи, что там зеленые мусорницы. Юля, наберите меня на телефон шубы. Мы знайшлі тут, вярнуліся ўсё ж такі ў тую кропку, дзе хоць трохі ёсць сувязь, бо нам вельмі хочацца, каб вы таксама паглядзелі, што адбываецца на Траецкай гары, дзе сабраліся людзі, каб адсвяткаваць 100годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. О 14-й гадзіне мае пачацца афіцыйнае адкрыццё. Яно яшчэ не пачалося, толькі адзін з вядучых са сцэны папрасіў, каб людзі не залазілі ў фонтан, нагадаў, што сёння не ліпень, а сакавік. Сапраўды фонтан, тут вялікі фонтан, хто не ведае, на Траецкай гары, ён агароджаны рамкамі, папрасілі туды не заходзіць. Але вот цяпер усе чакаюць, калі са сцэны пачнецца афіцыйнае адкрыццё. Будзе гучаць музыка, можа быць, гэта ўжо нават і яна, бо мы таксама не ведаем, як яно мае пачацца. Мяркуючы па тым, што яна ўрачыстая, сапраўды гэта пачатак урачыстага афіцыйнага адкрыцця святкавання. Вось такая колькасць людзей прыйшла. Вось столькі сцягоў, вось столькі балёнікаў людзі запускаюць у неба, вельмі шмат дзяцей, якіх таксама ёсць тут чым заняць на гэтым свяце.
Пакуль карыстаючыся тым, што тут побач са мной стаіць аўтар кнігі «Падарожжа ў БНР» Сергей Шупа, і, напэўна, чалавек, які ведае пра БНР ўсё. Па-першае, усіх вучылі казаць не БНР, а БНР. Сергей, раскажыце, чаму? І раскажыце, чаму менавіта так трэба называць. Ну, тому что так казали сами стваральники БНР, так кажуть. Але вы сказали теперь БНР. Не, я сказал БНР, я мне просто, як мне язык не повернется сказать БНР. І як от ми вчора чули віншування Івонки Сурвіли, старшині ради БНР, яна так само вимовляє і заўсёды вимовляла гэту абрэвіатуру менавіта так. БНР, так як гэты літары ў беларускім альфабеце афіцыйна называюцца. Мы ж не кажем там, не ведаю, там, НКВД, там, ці там НАН, Національна академія наук. Н – это ген. Калісьці гадоў 30 таму Беларускі народны фронт хтосьці пачаў называць БНФ. І ці БНФаўцы, ну як это цёткі на вуліцы казалі, БНФаўцы пашлі это. І вось тых БНФаўцаў людзі пачалі ўрэшце казаць БНФ, невядома чаму, хоць ён БНФ мусіў бы быць. А пасля ўжо прывыклі і пачалі пераносіць такую манеру вымаўлення на БНР, якое... Давайте святкаваць 100 гадоў незалежнасці БНР. Вось такі невялічкі вам урок беларускай мовы. Давайте з гэтага дня пачнем усе гаварыць правільна БНР. Добрый дзень. Чакаем пакуль будзе са сцэны адбывацца ўрачыстае адкрыццё гэтага свята. З Сергеем стаім побач, у Сергея запытаюся, вот калі трэба было б вот стаяць людзі, вот, напрыклад, Мінск-Зеленстрой, вот калі б трэба было патлумачыць у 3 фактах і ў некалькіх сказах, что такое Белорусская Народная Республика и что за незалежность она обвястила. Я думаю, что вы найлепшы чалавек, які можа гэта зрабіць. Давайте гэта зробім. Я не ведаю, я думаю, что кожнаму самому простому чалавеку, як бы, вы ў якой краіне жывеце? У Беларусі. Беларусь незалежная? Незалежная. Так вось эта незалежнасць пачалася 25 сакавіка 18 года. Гэты шлях быў страшна цяжкі і далёкі і доўгі, але вось вот мы сёння тут стаім і 100 гадоў гэтай незалежнасці адзначаем. Я думаю, што все, што было паміж гэтымі двума датамі 100 гадоў таму і сёння, яно ўпісваецца ў адну нейкую сістэму. Гэта ўсё працяг, все, што беларускія людзі перажылі, яны это мусяць несці ў сабе, як бы хто не спрабаваў эту гісторыю з гэта у нас як бы з сэрца з душы вырваць. Гэта было все наше, і сёння яно наше, і Беларусь незалежная, і гэта працяг таго, што было пачата роўна 100 гадоў таму. Дякую, Сергей. А вот просто перед нашей камерой фантастычная карціна, калі людзі сабраліся сем'ямі, напэўна, гэта сябры, і разам здымаюцца і робяць урачысты фотаздымак з чырвона-белымі сцягамі, і на фоне гэтага святкавання вот 100 гадоў БНР. Гэта сапраўды свята для беларусаў, якое яны адзначаюць сем'ямі, і якое яны прыйшлі адзначыць сюды. Я ўжо казала пра тое, што асноўная адметнасць, якую я заўважыла асабіста гэтага свята, гэта тое, што яго зрабілі беларусы для саміх сябе і для беларусаў. Ну вот просто найлепшая ілюстрацыя, якую толькі можна сабе ўявіць. Я для сябе такое пацверджанне маю. Так, я згодны, сапраўды, сёння яно выглядае як сапраўднае народнае свята. Нават тады, памятаю, калі-то 25 гадоў таму, калі тут жа ж і ў оперным тэатры і паўсюль адзначалася тады 75-я гадавіна, там было таке адценне трошку афіцыйнасці, таму што яно было на афіцыйным абсалютна ўзроўні з самымі першымі асобамі дзяржавы. І, магчыма, не было такого народнага адчування, што это народна. А сёння гэта свята арганізаванае знізу абсалютна. І яно дазволена, і вот людзі з дзецьмі, якія, мабыць, 25 гадоў не хадзілі на 25 сакавіка з дзецьмі. Бо што там дзяцей вадзіць, невядома чым скончыцца. А сёння першы раз сюды прыйшоў народ проста. Народ беларускі і адзначае сваё свята. І я думаю, тым, хто прыйшоў і не ведаў, куды ідзе, паглядзеўшы на это все, узнікне шмат пытанняў, і, можа, на шмат якія пытанні людзі сёння тут і атрымаюць адказы. І што это за сцяг, і што это за 100. Вот дзе так. Зараз гучыць, што гучыць? Гучыць.
Ёсць нейкія тэхнічныя праблемы. Зноў, на жаль, прапала сувязь з нашай корэспандэнткай Александрай Бенько і Сергеем Шупам, якія вось паказалі, тым не меней, і расказалі нам, што сапраўды адчуваецца атмасфера такога народнага свята, якога даўно не было. Хіба сапраўды не было 25 гадоў на 75 гадоў. Тады ўшанаванне юбілея Беларускай Народнай Рэспублікі адбывалася ў Менскай філармоніі. Там было кіраўніцтва Верховнага Савету, Станіслав Шушкевіч, кіраўніцтва і праваслаўнай царквы, і каталіцкага касцёла. Былі вайскоўцы, і была поўная заля, і была сапраўды такая прыязная атмасфера, і чуўся вокліч пасля кожнага выступу «Жыве Беларусь», былі замежныя дыпламаты. Карацей, гэта было тады дзяржаўнае свята. Цяпер свята, якое мы маем магчымасць часам бачыць, часам не, з Траецкай гары Менску, яно стала сапраўды народным. Ну, па-першае, чаму? Таму што грошы на яго, сабраныя народам на талаце, на розных краўдфандавых платформах, сабраныя грошы і на святкаванне, на тое, каб там размясціць сцэну, каб зрабіць гэты фудкорт, каб зрабіць магчымасць для дзяцей. Вось гэтыя розныя такія крэатыўныя, скажам так, крэатыўныя новыя магчымасці, якія выкарыстаныя арганізатарамі. Это все, конечно, каштавала грошай, і грошы былі сабраныя цалкам. Грошы збіраліся таксама і на святкаванні ў рэгіёнах, у розных гарадах Беларусі. Каля 2 десяткаў гарадоў адбываюцца вось такія святкаванні. Мы мелі карцінку з верасня, ёсць святкаванне ў горадні, у Калужскім парку, там таксама яно дазволена, і таксама адбываецца годна і прыгожа. Гэта можна бачыць, ну, прынамсі на тых здымках, якія з'яўляюцца ў жывым блогу на сайце Радыё Свабода. Вось ёсць таксама і грошы таксама, я хочу сказаў бы, может быть, самы унікальны момант, былі сабраныя на мемарыяльную дошку памяці на месцы, на будынку, дзе была абвешчана роўна 100 гадоў таму. Это цяперашняя вуліца Валадарская ў Менску, незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, была ўхвалена 3-я устаўная грамата. І грошы на гэтую дошку былі сабраныя літаральна за 3 гадзіны, а сама дошка аператыўна зробленая, і спадзяваліся, што гэтая дошка будзе павешаная на будынку урачыста адкрытая, таксама з імпрэзай пэўнай 23 числа, але не прайшлі ўзгадненні ў гарадскіх уладах, не выказалася яшчэ канчатковае пісьмовае рашэнне, не зрабіла мастацкая рада. Вось таму адкладзены на наступны тыдзень. Ну і далей мы сочым за лёсам тых, хто быў затрыманы зараз каля раённай управы міліцыі Савецкага раёну Менску. Знаходзіцца мой калега Віталь Цыганкоў, і мы змаглі з ім звязацца. Віталь, вітаю вас, ці вы нас чуеце? Так, я чую, прывітанне, Валер. Віталь, раскажыце, ці вядома, па-першае, колькі чалавек там затрымана, які іх лёс, і што гаворыць міліцыя, прычыны іх затрымання, бо, як мы бачылі на відэа, ніякіх там супрацьпраўных дзеянняў гэтыя людзі не рабілі. Ну, я, напэўна, магу сказаць, чаму я сярод іншага тут апынуўся, не толькі як журналіст, але як тата затрыманага, бо мой сын Богуслав, ён фотаграфаваў тое, што сёння адбываецца Менску для сябе, для гісторыі, для свайго студэнцкага праекта, бо ён вучыцца на рэжысера больше. І ён быў на Якуба Коласа, прытым мы былі разам, і я весь час сказал яму, бачачы ўжо якая абстаноўка, здымаць як мага далей. Ён звычайна сваім фотоапаратам здымаў метраў 20-30 ад таго, што адбывалася вось менавіта каля выхада з плошчы Якуба Коласа. І апошні раз вось яго затрымалі, калі ён стаяў літаральна каля помніка, каля ног Якуба Коласа. Гэта было сапраўды ўжо, калі все фактычна разышлося, і ўжо затрыманні закончились. Тут да яго падышлі і взяли под белые ручки и кажуть, пошли с нами. Я подошел, подбегал, я стоял побач, сказал, что я журналист Радио Свобода, что я его тата, что он робил. Они кажут, можем и вас зараз схопить, вы тут что робите, зараз и вас. Ну, короче, трошки мне так отсунули и повели Богуша. И вот ён сярод затрыманых. Я даведался, что затрыманные привезли в советский Раус, это на завулку Якуба Коласа. Спочатку я пришел, я просто сказал, что я громадянин, я тата и журналист до дежурного. И он сказал, что ніякой информации немає, она систематизуется. Я кажу, але докладно уже прогучало, что затрыманы у вас в советским Раус. Он сказал, ничего покуль официальной информации нема. Тогда я обошел гэты советский Раус с однородного боку, и там довольно таки невеликий плот, вот притым на версии плота колючий дрот, и побач такая детячая пляцовка, детячая садочка. И видите, есть такие лесвички вот такие. Я поднялся на эту лесвичку, и это мне дало неизвестно
недзе 1,5-2 метры. Вот, я поднялся и поглядел вот с этого силового боку раус, поглядел унутрь. И внутри там двор. И убачил, что у дворы стоит много милициянтов и затрымано. Я познал Катю Андрееву, познал Настю Лойку. Вот, и они стоять там просто каля, ну вот у дворы, видать, чекают свои шаги, видать, по одному у кого-то из них выкликаются на некие тлумачения. Бо я бачил с одним просто беру тлумачения, а остальные просто стоят вот литерально каля стены, максимум и сесть не дают, вельми много побач з ними милициянтов. Я нават поспел им крикнуть и подумал, что снять гэты здымок, але тут до меня уже в этот момент подошли два милициянты. И, ну, явно, с такими недобрыми намерами у нас такая цікавая размова. Они сказали, зласти, я злез. Что вы тут робите? Я кажу, гляжу на будинок. На вот что здесь на будинок. Я кажу, вы себе чуете? Что, громадянин не может глядеть на будинок? Я подумал, что коли б я снял, то соправды здымок на фотоаппарат, на телефон, это было бы уже в некой подставе меня затрымать. Но я сказал, я просто гляжу на будинок. И мне кажут, идите далее глядите. Я кажу, я вот мне хочется тут глядеть. Ну, короче, вот такая у нас размова трошки кавкианская. Але сенс в тем, что зараз я дошел, вот телефоную своей машины, теперь я уже, они литерально стоят каля этого плота, ну просто как я не подошел до этого плота и как не глядел внутрь двора, что там отбывается. Дякую, Віталь Циганков. Мой калега Віталь Циганков знаходится каля Советского раусу у Менску, где утримлююцца каля 30 человек, что были затрыманы, арыштаваныя фактично на початку 12 гадзіны на Менской площади Якуба Коласа. А тым часам у нас есть зноў магчымасць показать, что отбывается на іншай пляцоўцы каля опернага тэатру. Картинка, может, и крыху кепская, но тем не меньше она показывает, что добрая Соніка и Александра Денько постарается зноў выйти у эфир, пагутарыць з удзельнікамі святкавання, сапраўднага народнага святкавання. Я спытаюся, чым вы хочаце, каб гэты дзень запомніўся вашим деткам? А давайте я вам скажу, калі будзе непрыгожа, вы просто вырашыце. Вернулись на Трэцкую гору, там на сцене уже ідзе афіцыйнае адкрыццё, и оно пачалося са спявання гімна, як у любой незалежнай нармальнай дзяржавы. У Беларускай Народнай Рэспублікі быў свой гімн, мы выйдзем шчыльнымі радамі, герб пагоня і бел-чырвона-белы сцяг, абсолютно афіцыйныя сімвалы, якія вы у вялікай колькасці можаце цяпер сёння тут бачыць, і таксама у інфацэнтры ўсе раздаюць такія мы выйдем шильными родами, там потому что там зусім не Валую такую сувязь с нашей корреспонденткой Александрой Денько не удается наладить, будем имкнуться далее поправлять. Ну, такие проблемы у белорусских операторов, которые имеют 3G и 4G сигнал вельми кепский, что не хапает для всех удельников святкавання. А святкаванне протягивается и в Менску, и в разных іншых городах. Давайте поглядим, как віншують белорусов, тыя белорусы со святом, тыя белорусы, які живут поза межами своей краины, и, до речи, не только белорусы. Віншаванні со святом 100-й гадовины незалежности ПНР. Вітаем вас, Беларуси свету! Привітання з сонячнай Сіднейшыны! З берагоў Ціхага акіяну Аўстраліі и вольного Амстердаму, с далекого краю Прибайкальска. Для нас наши продки обвясцілі і зрабілі першы крок для нашей незалежности. And I'm also supposed to say happy birthday, Belarus. So happy birthday, Belarus. Мы повинны быть разом, мы повинны шанаваць гэты дзень, мы повинны разом его памятаць и святкаваць. Няхай жыве Беларуская Народная Рэспубліка! Жыве Беларусь і святкуем Дзень волі разам. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! 恭喜恭喜白罗斯，白罗斯。Valeu, дякую, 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 доволі добре. Мы працягваем далей відэамарафон Радыё Свабода з нагоды 100-й
гадавіны незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, якая адзначаецца сёння у Менску, у розных гарадах Беларусі і ў розных краінах. Таксама зараз мы паглядзелі, як віншуюць беларусаў з этой вялікай датай нашыя суродзічы і не толькі беларусы з-за мяжы. Тым часам мы не наладжваем, мы імкнемся, мы ўсё зробім, каб была больш-менш прымальная карцінка з дазволенага святкавання на плошчы Парыжскай камуны каля опернага тэатра ў Менску. Там працуюць нашыя карэспандэнты Александра Данько і іншыя. І таксама заклікаем вас сачыць за навінамі, якія адбываюцца у сувязі з гэтым святкаваннем на сайце Радыё Свобода. І ў прыватнасці там ёсць інфармацыя аб тым, што гэтая пляцоўка каля опернага тэатру ператвараецца і ў пэўным сэнсе і нейкую палітычную пляцоўку. В прыватнасці маці засуджаных за наркотычныя злачынствы, так званы рух маці 328, яны спрабавалі вынесці такі плакат, транспарант, дзе было напісана «Верніце нашых дзяцей», маючы на ўвазе, што вельмі жорсткія, празмерна жорсткія ў Беларусі пакаранні за злачынцы, звязаныя з наркотыкамі. І міліцыя тады запатрабавала іх прыбраць гэты плакат. Апрача таго, сёння была запланавана і прайшла такі брыфінг кіраўнікоў кааліцыі правацэнтрысцкай аб тым, як яны выконваюць запаветы айцоў-заснавальнікаў Беларускай Народнай Рэспублікі і што яны бачаць. У прыватнасці выступаў дзесьці на перыферыі гэтага святкавання Анатоль Лябедзька і іншыя палітыкі, якія прадстаўляюць гэтую аб'яднанне, супольнасць палітычную ў Беларусі. Але частка тых палітыкаў, якія хацелі адзначыць святкаванне традыцыйным, як было працягу апошніх 25-30 гадоў, 6 з нагоды Дня волі, Дня незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі гэтага не змаглі. Это і Мікола Статкевіч, і Владзімір Някляў. Абодва яны знаходзяцца цяпер у турме на Акрэсціна. Яны адбываюць пакаранні, вынесеныя за ранейшыя правапарушэнні, якія былі зроблены імі цягам мінулых месяцаў, і не змаглі прыйсці ані на плошчу Якуба Коласа, ані на гэтую святочную пляцоўку да будынку опернага тэатру на Траецкай гары у Менску. Усяго ж, паводле праваабаронцаў, затрымана каля 30, ад 30 до 50 чалавек было цягам гэтай спробы наладжвання шэсця на плошчы Якуба Коласа. І у рэгіёнах таксама прайшла так званая аперацыя «Фільтр», дзе людзей, актывістаў з палітычнымі перакананнямі мясцовая міліцыя спыняла і не пускала на афіцыйна дазволенае шэсце, на афіцыйна дазволены мітынг, канцэрт, які вось у гэтыя хвіліны пачынаецца на плошчы каля опернага тэатру. Там збудаваная сцэна, там зроблены месца, дзе можна ўжыць ежу, выпіць гарачай гарбаты, з'есці нейкі хот-дог. Там зроблена спецыяльная дзіцячая пляцоўка. Там ёсць магчымасць сапраўды так годна спакойна бавіць час. Адзіны недахоп, што, канешне, сігнал вельмі слабы і няма магчымасці нам паказаць усё гэта, хаця частку таго, як адбываецца, і частку інтэрв'ю з людзьмі, якія правялі нашыя карэспандэнты на гэтай пляцоўкі, мы ўсё ж змаглі паказаць. І я хацеў бы яшчэ раз вярнуцца да таго, як сапраўды ахвярна і з вялікім жаданнем і ахвотай беларусы падключыліся да арганізацыі гэтага святкавання. І не толькі, каб асабіста прыйсці, але таксама былі сабраныя грошы. Ці ёсць у нас магчымасць паказаць тое, як выраблялася дошка, мемарыяльная дошка на будынак па вуліцы Валадарскага, нумар 9 у Менску. За 3 гадзіны былі сабраныя грошы, за некалькі дзён гэтая дошка была зробленая, і 23 числа мы былі гатовы ўжо і адкрыць, але з-за нейкіх бюракратычных, скажем так, мастацкая рада яшчэ не прыняла аканчатковае рашэнне. Яна не была адкрытая 23, але будзе адкрытая пазней на наступным тыдні ў рамках гэтага святкавання. Паглядзім, як рабілі гэтую дошку.
нас атрымалася то, чаго все так доўга чакалі. Ну, шыльда гатовая выязджаць з цэху скульптурнага і гатова паказаць ужо, быць усталяваная. Ну, чакаем мастацкую раду, пасля яе будзем вешаць. Сапраўды прыгожая шыльда, годная шыльда і зробленая на народныя грошы. Спадзяемся, на наступным тыдні, калі будзе прынятае адпаведнае рашэнне Менскім гарвыканкамам, адпаведнай мастацкай рады, яна ўрачыста зойме сваё месца на будынку нумар 9 па вуліцы Валадарскага. Ну а мы працягваем наш марафон, відэамарафон свабоды з нагоды 100-х угодкаў незалежнасці ВНР. І нагадаем, што, канешне, пачатак гэта святкавання ў Менску быў азмрочаны затрыманнямі, каля 30 до 50 чалавек знаходзіцца ў савецкім раённым управе міліцыі. Вось, і ў нас ёсць некаторыя запісы, відэазапісы пра тое, як гэта адбывалася, і ёсць выказванні людзей. Тыя людзі, якія мелі мужнасць прыйсці сёння ў свята на гэтую плошу, для якіх насамрэч стагоддзе аднаўлення незалежнасці Беларусі ёсць найлепшым святам, найвялікшым святам беларускага народа. Гэтыя людзі зараз знаходзяцца ў тазаках, знаходзяцца ў турме. І мы прыйшлі, каб ускласці кветкі да помніка Якуба Коласа, каб проста падзякаваць тых людзей, каб быць проста разам у гэты святочны дзень. Ім не патрэбны беларусы шчырыя, якія змагаюцца за сваю зямлю, якую панавала невядомая ўлада ад каго. Ну, пракаментуйце, калі ласка, што на вашу думку тут адбываецца? Ну, адбываецца незаконнае затрыманне грамадзянаў, якія згодна з Канстытуцыяй рэалізоўваюць сваё права на мірныя сходы, мірныя шэсці. Як вы бачыце, з боку грамадзянаў ніякага гвалту няма. Святара ўжо забіраюць этого святара, якого мы здымалі. Гвалту з боку міліцыянтаў. Это такая профилактичная зачистка, ці што? Ну, я думаю, гэта профилактичная зачистка, каб не даць правесці шэсці. Таму, што адбываецца, гэта абсалютна беззаконне, і натуральна, што пра гэта трэба казаць. Оккупированная Беларусь, и мы здесь погибаем. Вось, кажучи, Миколу Статкевича вже затримали и отвезли в Ленинский раус. Потребали. И Некляева, наверное, уже там пытали. Некляева уже на окрестке. А я тогда еще... Может, уже новичка закупили этого яда у Ясенева, московского. Да. Это московского. Но вы, пока еще со стажком стоите, не боитесь? Нет уже. Где-то 90 я буду рекламой. Авось ведутся того человека 90-годового Устиновича. Иди в мой сволочь поганая. Амаль з усімі, з кім гаварыў наш карэспандэнт Олег Грузілович на плошчы Якуба Коласа ў Менску, амаль з усімі здарылася адна гісторыя, іх усіх затрымалі. Может быть, не брутальным чынам, але пасадзілі ў этой зак і адвезлі ў раённую пастарунак міліцыі Савецкага раёна. У нас аднавіўся сігнал з плошчай Парыжскай камуны, з Траецкай гарой. Мы зноў можам пабачыць, як адбываецца цяперашняе святкаванне і пачуць Александру Дэнько з калегамі. Вот просто перед собой мы вернулись на Троецкую гору, просто перед камерой стоит мастацтвазнаўца Сергей Харэўскі, и нездарма мы яго сюды попросили до нас подысці. Там далей сцена, на якой ідзе церемонія урачыстага адкрыцця гэтага святкавання. Вот апошняе, што я там адтуль пачула, там выступаюць прадстаўнікі разнастайных канфесій, рэлігійных канфесій, якія ў Беларусі ёсць. Вот цяпер, калі я не памыляюся, выступае пробашч адной з грэка-каталіцкіх парафій, а Сергея Харэўскага попросили до нас падысці, таму што мы ў такім незвычайным месцы ўсё ж таки гэта ўсё святкуем. Гэта не выпадковае месца для Менску, для гісторыі Беларусі. Што такога тут адбывалася і чаму нам важна быць тут?
віншую ўсіх яшчэ раз. Гэта месца так званая Траецкая гара. І, дарэчы, сказаць, цяпер афіцыйная назва гэтай плошчы ўжо больш за 10 гадоў як Траецкая, а не Парыжская камуна, як па інерцыі многія яшчэ называюць. Гэтая гара атрымала сваю назву ад першага касцёла, які быў пабудаваны тут яшчэ за часамі Ягайла, фарны касцёл Святой Тройцы, які стаяў на куце цяперашняга этого парка. І ад таго гэтая гара і гэтае прадмесце завуцца Траецкімі вось ужо 5000 гадоў. Таму гэта месца, яно в пэўным сэнсе такі палімпсест гісторыі Менска ад старажытных часоў, часоў 5000гадовай даўніны і падзеі, якія тут адбываліся ў 20 стагоддзі, і гэты тэатр, які на пачатку напрыканцы 20-го стагоддзя, на пачатку, на прадвесці нашай незалежнасці сталі сведкамі і такіх вялікіх святкаванняў, і гэтых першых мітынгаў, прысвечаных угодкам Беларускай Народнай Рэспублікі. Таму гэта месца абсалютна невыпадковае, оно такое знакавае для Менска і можа вмяшчаць, як бачыце, такую масу народа, і гэта вялікае шчасце, што мы ўсе тут разам. Сергей, а як вам гэты фармат свята? Ён адпавядае даце, ён адпавядае, так скажем, вот неким гістарычным традыцыям света? Цалкам адпавядае, таму што гэтая традыцыя была запачаткаваная напрыканцы 80-х гадоў. І ёсць фотаздымкі, яшчэ чарна-белыя, як менавіта тут ладзіліся першыя такія мітынгі і святкаванні з гэтай нагоды. Такім чынам, больш за 30 гадоў менавіта гэтае месца стала месцам такіх урачыстасцяў. Ну і гэта месца цалкам адпаведнае Менску, 2-мільённаму грамаднаму гораду, дзе сёння жыве на 2 мільёны людзей больш, чым жыло 100 гадоў назад. Дзе яшчэ можна сабраць столькі народу, дзе яшчэ можна пакуцацца з дзецьмі, дзе можна кожнаму знайсці тое, што яму да душы. Я думаю, абсалютна дарэчнае месца, бяспечнае месца, святочнае месца. Яшчэ раз са святам всіх. Сергей, все одно вас не адпушчу. Скажите, калі ласка, вот за 100 гадоў беларускай незалежнасці, якія вам падэі асабіста дарагія для душы ў нашай гісторыі? Мне асабіста ці для нашай гісторыі наогул? Нет, вам асабіста. Можна ж розныя нараджэння. Даты вашых. Ну, натуральна, гэта славуты юбілей Менска, который святкавалі вот зусім недавно, так вот летась. Это, конечно, 86-й год, так званая перастройка. Для мяне вельмі важным і, можа быть, для старэйшых людзей такой, скажем, гуманітарнай адукацыі, памятныя гады, калі кіраваў рэспублікай Ціхан Яковлевіч Кісялёў, і у Менску шчодра, шырака святкаваліся стагоддзі купалы і коласа, і толькі ўжо сапраўды глухі сляпы не ведаў, і гэта былі прыгожыя вялікія ўрачыстасці з вялікімі праграмамі, і я школьнікам адчуваў, што я жыву в сваёй краіне, дзе так святкуюць юбілеі народных паэтаў. Ну, натуральна, гэта і канец 80-х, і 91-й год. Я думаю, такіх датаў немало в нашай гісторыі, в маім жыцці. Ну, ось я лічу, што першым такім прадвеснем вот это былі святкаванні стагоддзя купалы коласа, якія прадвызначылі шмат, у чым для маладого пакалення, для пакалення школьнікаў, такіх як я, далейшы лёс. Павагі, любові да свайго, да роднага. Я думаю, што, бадай, многія б са мной маглі пагадзіцца. Яшчэ вас не адпушчу. А скажите, а калі вы даведаліся, што вот ёсць такая Беларуская Народная Рэспубліка, што ёсць бел-чырвона-белы сцяг, што ёсць пагоня, калі, як вот у савецкія часы, ну вот я яшчэ ўжо вучыла гісторыю ў школе па новым падручнікам, але я не скажу, што гэта былі нейкія такія веды і такая версія гісторыі, якая была адразу зразумелая і прынятая. А у вас як гэта? Мне пашанцавала з сябрамі такімі, як Сергей Шупа, Сергей Дубавец, Вінцук Вячорка. Яны навучылі мяне чытаць
савецкія кніжкі аўтарства гісторыкаў Сташкевіча, Круталевіча, дзе паміж радкоў мы чыталі пра сваю рэспубліку, пра эту краіну. Была серія пры газеце «Голас радзімы», такія пасквілі друкавалі тоненькія, дзе мы зноў жа вучыліся чытаць між радкоў, што была такая рэспубліка, былі такія тэлеграмы, былі такія дзячы, ўжо далей пракопвалі эти архівы і бібліятэкі в пошуках лёсаў гэтых людзей, якія згадалі вось у гэтых савецкіх кніжачках, якія кляймілі ідэю незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І, дарэчы сказаць, і сёлетнія контраргументы супраць Беларускай Народнай Рэспублікі, супраць абвяшчэння незалежнасці, все тыя самыя, што я чытаў 40-30 гадоў назад. Таму мне, сапраўды, это просто смешна. Але, насамрэч, мы ўжо к 90-му году добра ведалі гэтую гісторыю. Прычым і з вусным, тым ліку і сына Антона Луцкевіча, Лявона Луцкевіча. Мы ведалі пра тое, як у міжваенны час заходняй Беларусі адзначалася гэта свята, і гэта нас натхняла. Дзякуй вялікі, Сергей Харэўскі, мастацтвазнаўца. Здаецца, ўжо выпыталі ўсё, што... Александр Данько, дзякуй вялікі, працягвае працаваць на пляцоўцы на Траецкай гары. Размаўляла з мастацтвазнаўцам Сергеем Харэўскім, які расказаў пра значнасць гэтага месца ў гісторыі Менска, і не толькі Менская, але і Беларусь. Я дадам, што ў 1812 годзе на гэтай гары паставілі помнік вызваліцелю Наполеону Банапарту, пасля таго, як ён вызваліў тэрыторыю Беларусі, Великае княства Літоўскага ад расійскіх акупантаў. Правда, помнік гэты потым знеслі. Зараз адбываецца на афіцыйнай сцэне гэтага вялікага свята незалежнасці каля опернага тэатру афіцыйныя такія выступы. Мы іх, на жаль, не можам бачыць, таму што кепскі сігнал не дае магчымасці нам трансляваць гэты мітынг наўпрост. І наколькі я ведаю, у тэлеканала Белсат, а таксама ў іншых нашых калег ці канкурэнтаў таксама кепская сувязь. Відаць, гэта ёсць адна з важнейшых перашкодаў, каб паказаць, распаўсюдзіць інфармацыю пра гэтае ўрачыстае, яскравае, сапраўды народнае святкаванне 100-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. І гэта сапраўды мы будзем высвятляць, нашы корэспандэнты будуць звязвацца да аператараў мабільных сетак, каб мы патлумачылі, чаму такі нізкі сігнал, ці няма тут нейкага адмысловага, скажем так, указання з нейкіх крыніц. А тым часам я б хацеў распавесці, што пасля, літаральна праз 15 хвілін ўжо павінны пачацца і выступы музыкаў, улюбёных музыкаў для беларускай моладзі, хіба яшчэ сказаў бы так, рок-гуртоў. Асабіста я мала ведаю пра гэтыя гурты, відаць, пакаленне не тое, а вось мой калега і сябра Алеся Арсёнаў, ён больш зацікаўлены і больш ведае пра іх. І я б хацеў, Алеся, папрасіць распавесці, хто ж сёння выступіць на свяце незалежнасці, якія гурты, чым яны адметныя і што яны зрабілі для беларускай музыкі. Я чуў, немало наракалі на тое, што на канцэрце не выступаюць Лявон Вольскі і Сергей Михалок, і некаторыя нават казалі, што канцэрт не прадстаўнічы. Тым не меней, калі цікавіцца беларускай музыкай, калі спецыяльна намагацца шукаць яе, то будзе шмат вядомых імёнаў. Тым не меней, гэтыя імёны рэдка гучаць па радыё, на тэлевізіі, таму шмат каму яны сапраўды невядомыя. Канцэрт адкрылі гурты «Амарока» і «Мутнае вока», якія лічацца многімі маладымі і моладзевымі, тым не меней, і тыя ўжо больш за 10 год на сцэне. «Амарока» — гэта класічны каліфарнійскі поп-панк, але на беларускай мове. І «Мутнае вока» — гэта альтэрнатыўны рок з ухілам у гранж, у пост-панк. А на трэцім альбоме, які яны выдалі дзён 5 таму, яны могуць нават нагадаць камусьці Джей Морс. І гэтыя гурты маюць свае аўдыторыі, не такія вялікія, верагодна таму, што проста не маюць доступу да радыё і тэлевізіі, таму што, мяркуючы па тым, што я чытаю ў сацсетках, якія водгукі пра іхную музыку, іх музыка сапраўды чапляе людзей, калі яны маюць да яе доступ. Цяпер, пасля урачыстай часткі, пасля адкрыцця, зайграе гурт «Ак'ют», які адносна вольна выступае ў Беларусі, мае заўважна больш фанатаў і мае нават даўжэйшую гісторыю. Гэты магілёўскі гурт паўстаў у 2008 годзе.
на руінах гурту «Глюкі», які граў пазітыўны і агрэсіўны панк-рок, а К'ют жа, які ўтварыўся на яго месцы, граюць ужо больш меладычную музыку, больш рамантычную, больш, можа быць, сумную, тым не меней чапляюць гэтым сваіх фанатаў. Асноўная частка творчасці К'ют па-беларуску, за імі будзе гурт, які спявае не зусім па-беларуску. Разбітае сэрца пацана, якое выступіць пасля К'ют, выступаюць на амаль чыстай трасянцы. І гучаць яны могуць несур'ёзна, тым не меней сам гурт сцвярджае, што звяртаецца да сур'ёзных чалавечых драмаў і не толькі да кахання, да разбітага сэрца, а, напрыклад, да праблемы наркотыкаў. Пасля РСП выступіць лідар гурту «Дай дарогу» Юрый Стыльскі, лідар славутых берасцейскіх панкаў, якіх шмат хто называе хіба не самым папулярным гуртом у гэтым напрамку ў Беларусі. «Дай дарогу» выступаюць збольшага па-расейску, тым не меней нядаўна у пазамінулым годзе запісалі першую беларускамоўную песню. У мінулым годзе запісалі песню, якую прысвяцілі Дню волі і разгону мітынгу ў 2017 годзе на Дзень волі. Так што ад Стыльскага я асабіста чакаю нейкіх сюрпрызаў, прысвечаных БНР-100. За ім выступіць гурт, які анансавалі толькі ў апошні дзень перад канцэртам, які наўмысна прытрымлівалі, каб зрабіць сюрпрыз. Гэты гурт наўрад ці вядомы старэйшаму пакаленню, тым не менш малодшаму павінен быць добра вядомы «Нізкіс» магілёўцы, якія актыўна пачалі граць і выступаць у 2012 годзе і тут жа пачалі збіраць узнагароды як самы перспектыўны гурт, як адкрыццё году. І яны практычна заўсёды збіраюць поўныя залі, якімі бы не былі гэтыя залі. Моладзь іх, як на мою думку, сапраўды любіць. Спадзяюся, старэйшае пакаленне іх пачуе на гэтым канцэрце і, можа быць, зацікавіцца. За «Нізкіс» выступяць так званыя генералы айчыннага року, якіх называюць ужо дзесяткі год. Гэта Ігор Варашкевіч з гурту «Крама» і Кася Камоцкая з «Новага неба». «Крама» — гэта, для тых, хто не ведае, своеасаблівы класычны рок па-беларуску з элементамі блюзу, з элементамі блюз-року. Прычым яго ведае не толькі старэйшае пакаленне, якое слухае яго так жа, як «Ролінг Стоунс», а і малодшае. Каля 10 дзён таму «Крама» давала канцэрт на 25-годдзе выступаў на сцэне. На канцэрце былі літаральна людзі ад 8 год до 80, і што тыя танчылі, плясалі пад іх песні. А Кася Камоцкая з «Новага неба» даволі незвычайны беларускі выканаўца у сваёй разнастайнасці. Яна пачынала выступаць як бард, як такая больш мелодычная музыка, але цягам 90-х год яна ўсё больш ухілялася ў цяжкую музыку, у гранж і нават у цяжкі метал. І яе голас спрыяе і таму, у яе хіба не самы нізкі вакал жаночы ў беларускім року. Яна амаль не спявае песень на свае ўласныя словы, яна выконвае збольшага песні на словы вядомых паэтаў і у тым ліку на словы Анемпадыстава, шмат яе гітоў, як то «Мая краіна», «Шостае падарожжа», выкананыя не на яе ўласныя словы, на словы славутых паэтаў. За Варашкевічам і Камоцкай выступіць Пятро Клюеў. Гэта чалавек-шоумен, чалавек-аркестр, які выступаў некалі са сваім гуртом «Амплітуда смеласці», выступаў з уласнымі песнямі і з каварамі, цяпер грае ў папулярным рэп-гурце ЛСП. Тым не меней, на свяце незалежнасці ён выканае не песні ЛСП, у якіх можа быць зашмат мацюкоў, а свята сямейнае. Ён выканае гіты Беларусі 21-го стагоддзя, у тым ліку песні тых, хто не змог выступіць на свяце незалежнасці. Пасля яго выступяць дзіцюкі, які недаўна магілёўскі гурт, гарадзенскі гурт, які яшчэ недаўна быў адным з самых забароненых у Беларусі, ім пастаянна не давалі выступаць, тым не меней на гэтым канцэрце ім не чыняць ніякіх перашкодаў. Іх, магчыма, не любілі за тэматыку песень. Іх музыка прысвечаная гістарычным падзеям Беларусі і ў вялікай частцы паўстанням і войнам, у якіх ваявалі беларусы.
у тым ліку антыкамуністычным паўстаннем, магчыма, камусьці з ідэолагаў гэта не падабаецца. Але гэтыя песні не проста этна, не фолк-музыка, а гэта такі сабе этна-панк. Это адносна цяжкая музыка, тым не меней з дудамі, з гармонікамі, з ухілам у народную музыку. І апошні выступоўца на канцэрце гэта Адэля Вольская, дачка Лявона Вольскага, таго самага Лявона Вольскага, які быў лідарам НРМ, лідар Крамбамбулі, лідар колішняй Мроі. На жаль, ён не зможа выступіць на менскім канцэрце 25 сакавіка, але ён даваў канцэрт 24 сакавіка ў Менску, прычым канцэрт быў бясплатны, і 600 квіткоў на яго разляцеліся за 55 хвілін, як кажуць. Ён не зможа выступіць у Менску, ён сёння выступае ў Беластоку. Але яго дачка зграе і яго галоўныя хіты, і свае ўласныя песні. Яна ўжо мае адзін свой уласны альбом, зусім не падобны да творчасці бацькі. І таксама, акрамя выступоўцаў на сцэне, будзе і ўжо праходзіць спеўны сход. Гэта праект Сяржука Доўгушава, у якім навучаюць усіх ахвочых спяваць беларускія песні, як нейкія даўнія, фальклорныя, так і адносна сучасныя. У прыватнасці на гэтым канцэрце на свяце незалежнасці спеўны сход будзе вучыць людзей спяваць гімны БНР. У тым ліку мы выйдзем шчыльнымі радамі, пагоню, магутны Божа. Яны будуць як самі спяваць, так і паказваць іншым, як трэба спяваць. Ужо распаўсюджваюцца праграмкі з тэкстамі песень, і ў інтэрнэце ўжо ёсць для ўсіх ахвочых караоке-версіі, музыка пад гэтыя песні з словамі. Дзякую Алесю Арсёнову. Мне з гэтых гуртоў падабаецца Крама, Ігор Варашкевіч. Я б, напэўна, хацеў паслухаць, калі б быў на свяце, а не ў студыі. А што вам? Каго б вы парэкамендавалі з гэтых? Ці ўсе добрыя? Перадусім, па-мойму, цяпер моладзі будуць цікавыя Ак'ют і Дзецюкі, але паўтаруся, што гурты, якія невядомыя, выступоўцы, якія невядомыя камусьці, невядомыя не таму, што яны кепскія, не таму, што іх слабая музыка, а верагодна таму, што ім не даюць доступу на радыё і тэлевізію. Асабіста я бы хацеў праслухаць проста усіх, хто там выступае. Дзякую вялікі. Літаральна праз 5 хвілін пачынаецца музычная частка на мітынгу ў Менску, а зараз у нас ёсць магчымасць паглядзець, як адбываецца святкаванне ў Калоскім парку Горадні. Марыся, адна з удзельніц свята, вядзе наўпростую трансляцыю. Марыся, вітаем вас. Вы чуеце нас? Абарваўся сігнал тэлефонны, але ў нас застаецца... Алесь, застанься яшчэ на одно пытанне. Пасядзі. Марыся, чуеце нас? Вітаю. Раскажыце нам, калі ласка. Добрый дзень, Марыся. Нема зноў сігнала. На жаль, бачыце, і ў Горадні, і ў Менску складана з... Добрый дзень, Марыся. Вы чуеце нас? Вы зараз на святкаванні ў Горадні, ў Калоскім парку. Раскажыце, сколькі сабралася людзей, і ці ўсё мірна і годна адбываецца? Так, вітаем вас у Горадні. Сабралося каля 300 чалавек. Мы цяпер знаходзімся ў Калоскім парку. Пакуль святкаванне адбываецца мірна, ідзе канцэрт, выступае Андрусь Текінданг з гуртом Рэха. Пра затрыманні пакуль невядома. Падаецца, што амапаўцы і міліцыянты ў цывільным проста назіраюць пакуль.
за тым, што адбываецца. Ну і не бачна, каб кагосьці затрымлівалі, не бачна бусікаў ці аўтазакаў каля Калоскага парку. Марыся, вельмі шмат у Менску моладзі і дзетак прыйшло на менскае святкаванне. А як у горадні, ці, скажем, гэта моладзевае такое свята? Можна сказаць, што і ў горадні тоже моладзі, маладыя сем'і з маленькімі, зусім маленькімі дзеткамі прыйшлі, прыходзяць са сваімі сцягамі. Таксама бачна і сталых людзей, людзей сярэдняга ўзросту, але ўсё ж такі сапраўды пераважна гэта моладзевае свята. Так мы можам убачыць, што людзі з дзецьмі і фатаграфуюцца, ёсць пляцоўка для фотаздымкаў, з бачым прыехалі раварысты, паставілі свае ровары. Ёсць і дзеткі ў вазочках, то бок зусім маленькія. Можам убачыць і з хатнімі жывёламі прыйшлі, з сабачкам. Мужчына, напрыклад, шпацыруе. Каля сотні чырвона-белых сцягоў лунае понад Калоскім паркам сёння. Дзякуй вялікі. Гэта была адна з удзельніц святкавання ў горадні ў Калоскім парку Марыся. Яна нам распавяла, якая атмасфера на свяце. Мы пабачылі шмат чырвона-белых сцягоў і шмат людзей. Некалькі соцень прыйшлі на дазволены мітынг, канцэрт у Калоскі парк горадні. А ў нас ёсць магчымасць зноў вярнуцца ў Менск. Александр Дэнько зноў распавядае нам пра святкаванне на Траецкай гары. Уже стагоддзям, не стагоддзям, дзесяцігоддзямі гэтай улады ландшафт, это все ж таки застаецца гора. А покажите, калі ласка, што вот сапраўды відаць, што бел-чырвона-белыя сцягі яны зверху. І там ідзе мітынг, урачыстае адкрыццё, там найбольш людзей, яны адмыслова падыходзілі бліжэй да сцэны, каб пачуць вітальныя словы ад прамоўцаў. А мы з дырэктарам Беларускай службы радыё Свабода Александром Лукашуком абменьваемся ўражанні пра тое, як адбываецца святкаванне 100-годдзя абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі ў Менску 25 сакавіка 2018 году. Александр Михайлович, які у вас яшчэ ўражанні? Александра, вось я згадваю папярэдняе святкаванне, якое я магу трошкі параўнаць з гэтым. Это был 1993 год, 75-е угодкі юбілейныя БНР. Тады святкаванне, верагодна, не все наши гледачы ведаюць і памятаюць, адбывалася на дзяржаўным узроўні. Святкаванне адбывалася у філармоніі, у вялікай зале. Я докладно не помню, но больше за 1000 человек там присутствовал, были весь дипломатичный корпус, конечно, были представники урада, Станислав Шушкевич, який був тоді керівником держави, старшиня ради БНР, тоді був Язеп Сажич, присутничав, представники білоруської діаспори були у президіумі. Я пам'ятаю, що я сидів, здається, у 5-м раді, я сидів побач з подполковником Миколом Статкевичем. Мы сидели побач, обмярковывали это святкаванне, и ему дали слово. И вот он тогда вышел на сцену, и я запомнил его слово. И он сказал такой интонацией, с таким голосом, что завсёды знойдутся люди, які готовые отдать свое життя за идеалы БНР. И вот видите, прошло 25 годов, и Микола Статкевич, який сьогодні не святкує з нами, з тими, хто прийшов сюди з удзельниками, а знаходиться за кратами тюремними, і он, вот это слово я его сегодня вспомнил, яны відповідають речаїсності. Тоді, вероятно, мало хто думал, что так наступные 20 годов будут складываться, але это означает, с другого боку, что сила идеи, сила энергии БНР настолько мощная, что, в принципе, ніякими оккупациями, диктатурами и империями ее сдушить не удается. Эта сила не уникальная только для белорусов. У Беларуси просто вельми несприяльные умовы, але, в принципе, она агульначелавечая. Это универсальная каштовность, якой по праву ганараться шмат якія народы. Мы белорусы, як нация, досягнули нашмат уже более, чем нават больше шматлікія народы, які не мають своей державности у любой форме. Але вот эта идея, якая 100 годов назад была огучена, она казалась вельми правильно.
одна з рэчаў, якая вельмі прыемная сёння на ўваходзе, я уже казаў, стаіць служба бяспекі, якая всіх спыняе. Ведаеце, у меня впершыню за все гэтыя гады міліцыянт, чалавек у форме павітаў, по-беларуску павіншаваў з гэтым святам. Ну, я был просто расчулены. Ну і, конечно, прыемна, што арганізатары паклапаціліся. Вот маленькі элемент, але ён паказвае, што людзі разумеюць, з чым маюць справу, што трэба даць кароткую гісторыю БНР, што трэба там словы песнікі можна разам спявацца з пеўнага схода, што можна падзякаваць всім, хто дапамагаў у арганізацыі этого свята, таму што это грошы. Это і цесляры, это і кувалда, і свае, і мой родны кут. Компанія «Белапан», іншыя дзеткі БНР тут створаныя, расклад мерапрыемстваў. Вот это увага да арганізатараў, это таксама напрацаваная палітычная культура. Здавалася, адкуль взяцца за все тыя гады, калі вся культура дасіць перадачы на акрэсціна, пісаць лісты ў турму і згадваць іх за святочным сталом. Але вось, як толькі проста трошкі перастаць душыць, адразу все элементы з'яўляецца быццам яны тут былі. З намі тут побач знаходзіцца адзін з самых вялікіх знаўцаў гісторыі БНР Сергей Шупа. І калі б я мог яму задаць гэтае пытанне, я б Сергея... Цяпер Сергея просто вот і паклічым. Сергей! Паклічым Сергея і попросім яго адказаць просто на одно пытанне. Наколькі з пункту гледжання арганізацыі арганізаваная была БНР? Яна была арганізавана абсалютна непадрыхтавана, стыхійная, она упала просто на галаву самімі стваральнікамі. Яны самі, мабыць, не чакалі і самі просто нават разгубіліся ў першы момант, не зразумеўшы, што адбылося. Але адбылося, што адбылося, і яны фактычна аперажалі на гады і гады. І беларускі народ, і гістарычны кантэкст, і канкрэтную военную ситуацию, яны просто стварылі сваю дзяржаву зусім на вырост. І вось сёння гэтая створаная імі дзяржава нарэшце нас недзе даганяе. Даганяе нас, даганяе гісторыю, а за ёй і беларускі народ. Все это памалу даганяе, і я спадзяюся, што калісьці адбудзецца канчатковая сінхранізацыя этого всего, і все канчаткова стане на сваё месца. А можа і не. А можа наадварот, это напружанне, это даганянне будзе працягвацца, што надасць всему нашаму існаванню некого дадатковага сэнсу, дадатковага драйву, і нам будзе просто весялей жыць. Але я вот хочу зачапіцца за словы Александра Михайловича про тое, што мне падаецца, што гэты дзень вот можа быць такім днём натхнення для нас. Вот гэты фармат святкавання, вот тое, што адбываецца цяпер на Траецкай гары, можа сапраўды пераламіць гэтыя дзесяцігоддзі тых шэсцяў затрыманняў, хадьбы на Крэсціна і перадачаў. І сапраўды з гэтага вот свята можа запачаткавацца новая традыцыя адзначэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ці не? Ці я памыляюся? Вам здаецца, што палітычны момант для гэтага занадта нестабільны і людзі не гатовыя? Ведаеце, калі казаць пра чаканне свята, конечно, яго зачакаліся. Яго чакаюць ад адзначэння незалежнасці. 93-й год, калі 75 гадоў. Конечно, хочется свята. Мы знаходзім святы ў прыватным жыцці, у культурнай дзейнасці, у нейкіх дасягненнях нехта там в бізнесе. Але хочется і свята, якое становіцца агульным для людзей, якія про свой лад жыцця. Мы живем уже, цяпер свет змяніўся за гэтыя колькі ўжо нашай незалежнасці, 27 год. Свет так змяніўся, Еўразвяз, НАТО, Шенген. Вот калі ўзгадаць, літаральна колькі там 15-10 гадоў назад не можна было праехаць по Европе. Мы адчуваем, што мы засталіся, мы хочам туды, мы там фактычна карыстаемся гэтым светом. Засталася вот эта частка недаробленая. Все, что потребуется, як мы зараз бачым, это вот перестать душить. Перестать душить, и нормальное жыццё пачынае адбывацца. В этом сэнсе, мне здаецца, вельмі важна і тое, што вы, Александр, кажаце. Вы задаеце пытанне, ці можа быць это пераломам і пачаткам. Это пытанне нормы. Оно не норма, это тое, што это забараняецца. В этом сэнсе,
конечно, это ненормальное становище, оно мусіць скончыцца. Оно не вытрымае просто унутраных супярэчнасцяў. Оно не вытрымае тых унутраных напружанняў, якія яна зараз трымае гвалтам, сілай, там, штучнымі нейкімі эканамічнымі захадамі. Нема шансу. Вот перамога БНР, як казаў адзін з актывістаў, якога сёння, на жаль, з намі няма, Віктор Івашкевич, она непазбежная як смерць. Як кажа Сергей Шупа, непазбежная як узыход сонца. Дзякуй вялікі. Сапраўды столькі ўсяго памянялася, а БНР застаецца, і БНР яшчэ тут, і 100годдзе абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы тут разам святкуем з усімі беларусамі на Траецкай гары. А я, можа быць, ужо перадам слова, прадстаўлю наступнага вядучага, это Алеся Пілецкага. Ён будзе далей працягваць весці эфір Радыё Свабода з гэтага месца. Пасля мы, можа быць, яшчэ раз з ім памяняемся, але перадаю Алесю. Яшчэ, Алесь, не замёрз? Шапка ёсць у сябе? Скажы, калі ласка. Мне цёпла. А, цёпла. Цёпла нават без шапкі. Ну, бывае такое. Мне вот не было цёпла. Алесь Пілецкі, наступны ведучы Радыё Свабода. Заставайцеся з намі. І добрый дзень. Так, зараз я буду з вами, буду расказваць вам аб тым, што адбываецца ля опернага на пляцоўцы, дзе сёння жыхары сталіцы і яе госці святкуюць 100годдзе абвяшчэння незалежнасці БНР. Вось, мы паспрабуем, магчыма, пазней падысці туды, бліжэй да сцэны, калі сувязь нам будзе дазваляць. Пакуль таксама пагаворым з людзьмі, якія прыйшлі сюды на святкаванне. Людзей даволі шмат, яны працягваюць падыходзіць. На пунктах пропуску утвараюцца невялікія чэргі, аднак сама працэдура праходу сюды даволі хутка адбываецца і не чапляюцца праваахоўнікі вельмі да людзей. Вось, зараз мы наблізімся. Да намётаў, дзе адбываюцца нейкія актыўнасці. Цяжка ацаніць колькасць агульную людзей. Тут прастора падзеленая на розныя участкі. Аднак людзей на самой справе вельмі шмат. Шмат хто прыйшоў з дзецьмі, вельмі шмат дзяцей, як бачым, нават самых малых. Добрый день. В живом эфире Радио Свобода. Можете отказать несколько пытаний? Конечно. Скажите, ласка, кто вы, что вы тут робите? Я один з IT-спецыялістаў. Вырашыў прыйсці паглядзець, як будзе праходзіць свята. Цікава, гэта першае свята, якое дазволена за апошнія, можа, 15 або 20 гадоў. А вы сюды прыйшлі таму, што оно дазволенае? З большай часткі так, на недазволеныя мерапрыемствы я не хадзіў. Тым больш з сябрамі. Можна сказаць, вы ледзьве не ўпершыню на такім мерапрыемстве. Амаль што ўпершыню, бо я у школьныя гады сябраваў з людзьмі, якія вельмі актыўна ўдзельнічалі ў апазіцыйных мерапрыемствах. Таму у некаторых я ўдзельнічаў у той перыяд. І як вам тут падабаецца, альбо не? Адзіны мінус, што даволі мала месца. У астатнім добрае мерапрыемства, усё мірна. Як і павінна быць, і як і павінна быць, розныя палітычныя сілы
даюць магчымасць паглядзець на іх на іх актыўнасць, на то, якую будучыню яны бачаць для нашай краіны. Хоч ви на початку розмови сказали, що це дозволене мероприємство, а ось на вашу думку, чому улади його дозволили? Як ви думаєте? Я лічу, што гэта ў першую чаргу апошні тренд на некаторую незалежнасць ад Расіі ў інфармацыйным, у палітычным плане. З большай часткі я лічу, што з-за гэтага. Будете заставацца сёння тут цэлы дзень? Не ведаю, можа быць, але мы яшчэ не вырашылі. Пакуль што мы не збіраемся ўхадзіць. Як вас завуць? Максім. З намі быў Максім, супрацоўнік адной з шматлікіх IT-кампаній Мінска. Вось, зараз пойдзем далей, паспрабуем прайсці ў натоўп. Вось мы сустрэлі вядомага палітычнага аглядальніка. Можам проста ў прамым эфіры Радыё Свабода зараз паразмаўляць. Ці можам? Со мной можем, да, можем. Так, зараз до нас падыдзе аператар, бо мы можам падысці. Як вам святкаванне? Ну, вельмі добра, я лічу, што... Яшчэ раз выбачаемся, шановныя гледачы, што у нас няма якаснага сігналу. На жаль, мабільныя аператары на аснове сігналу, якіх будуецца сённяшні наш відэатрансляцыя са святкавання 100-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі, не могуць забяспечыць такі натоўп. Мы паглядзелі здымкі, фота, што там сапраўды больш 10 тысяч дакладна людзей, можа каля 15-20 прыйшло. Яны захапілі ўсю пляцоўку. Перад оперным тэатрам яны занялі все вот гэтыя дорожкі, не все могуць патрапіць да сцэны, і мы не можам патрапіць і паказаць вам, пра што ж гавораць людзі там на сцэне. І як зараз ужо пачынаецца выступ такіх гуртоў моладзевых і генералаў року. Вось зноў у нас аднаўляецца сувязь. Ну давайте яшчэ паспрабуем паглядзець. Вельмі важная падзея для ўсяго беларускага грамадства і ўвогуле для яднання нацыянальных сіл, і ўвогуле, ну, скажем, тых, для каго гэта сапраўды найвялікшае свята. Это сапраўды так і ёсць. Таму я вельмі узрадаваны, што нават такі фармат стал дазвольны, што адбываецца вось такі неканфронтацыйны фармат. Але, конечно, в той же момант выклікае вялікае абурэнне тое, што тыя грамадзяне, якія мелі і маюць поўнае права на мірнае шэсце, былі сёння затрыманы, і, безумоўна, выклікае вялізнейшае проста, непаразумення і то, што былі затрыманы праваабаронцы. 9 праваабаронцаў былі затрыманы, якія выконвалі свае функцыі, знаходзіліся на плошчы Куба Коласа і адсочвалі акцыю, якую праводзіў Беларускі нацыянальны кангрэс. Яны все роўна былі затрыманы, зараз знаходзяцца ў савецкім раусе, першамайскім. І, конечно, все гэтыя людзі неадкладна мусяць быць вызваленыя разам з тымі патэнцыйнымі удзельнікамі, якіх прэвентыўна затрымлівалі на падыходах да плошчы. А пра агульную колькасць затрыманых нешта вядома? У прынцыпе, тое, што мы сёння бачым такі двайны фармат. З аднаго боку, тут бесперашкодна людзі могуць адзначаць і святкаваць, а з іншага боку, па ўсёй краіне адбываюцца затрыманні. Гэта больш 30 чалавек, якія затрыманыя па ўсёй краіне. Это палітычныя актывісты, якія спрабавалі даехаць на дазволеную акцыю. І, безумоўна, гэта, конечно, вельмі прыкра, паказвае аб тым, што свабоды ў гэтай краіне фактычна больш не стала. Дзякую вялікі вам за каментар. Прыемнага святкавання. У жывым эфіры Свабоды быў праваабаронца Улач Лапкович. Бачите, я говорю, не продуйте в Беларуси зеленые технологии. Пока зеленые до влады не придут, оттуда и лампочка не загорится. Добрый день.
Что вы тут робите, расскажите? А мы вот пытаемся выработать электроэнергию альтернативную, как бы запустить всякие процессы в Беларуси. И отрымливается у вас? Не отрымливается. Я целый день кручу, никак не могу запустить. Расскажите про себя, кто вы? Я пишу на месте белорусской партии «Зеленая» Дмитрий Кучук. И увогуле, что думаете про сегодняшнее мероприемство? Вельми цудовное мероприемство, столько народу, столько всех пересели на велосипеды, так было вельми цудовно. Было вельми по-зеленому. Ну, еще холодновато для ровару, не? Не, уже пора, уже сегодня можно садиться, вы бачите, я уже кручу целый день. А как вы думаете, чему влады дозволили Ну, вось мы бачым, што зноў перарваўся эфір фактычна наш, таму што знікае сувязь 3G і 4G сігнал у раёне Траецкай гары. Гэта лічыцца, паводле прынамсі то, што піша сайт Беларускай асацыяцыі журналістаў, адной з перашкодаў. Ну, будзем лічыць, што гэта тэхнічная перашкода для асвятлення гэтай маштабнай, сапраўды вялікай і значнай падзеі у беларускай гісторыі адзначэння 100-х угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вось праваабаронца Уладзь Лабковіч распавёў пра затрыманых перад гэтым святкаваннем на плошчы Куба Коласа ў Менску, пра тое, што 9 праваабаронцаў, якія мусілі назіраць, сачыць за гэтымі падзеямі, таксама былі затрыманыя. Я хацеў бы дадаць, што затрыманыя і журналісты, якія ехалі асвятляць, ці збіраліся асвятляць, весці эфіры і рабіць рэпартажы з гэтых урачыстасцяў. У прыватнасці Тацяна Смоткіна з Глыбокага, Ігар Іляш і Любоў Лунёва, якія супрацоўнічаюць з тэлеканалам Белсат, Кацярына Андрэева, Сергей Кавалёў, якія таксама збіраліся весці стрым з плошчы Куба Коласа ў Менску. Зараз мы можам зноў паглядзець кадры, як адбываліся затрыманні на плошчы Куба Коласа ў Менску. Иди, сволочь поганая. Я в своей площади, в своем городе стою на площади. Вот великие преступники, блин. Документы, ну вот он. Единственный документ. Хотите карточку могу показать? Я хожу. Никуда я не пойду. Ну перестаньте вы глупостью заниматься. День рождения у меня сегодня. Молодцы, молодцы. Тогда я пойду. Хорошо, побачу, работать. Хватит доброго. За что? За один человек, Нет, вещи Да. Пройдемте. Меня Лена зовут. Лена Андреевская. Вы видела? Отпускайте. Пароль, пройдите, пожалуйста. Быстрее. Быстрее, быстрее.
Ви застаєтеся на хвалі Радіо Свобода. Ми протягуємо відеомарафон з нагоди 100-х угодків обвящення незалежності Білоруської Народної Республіки. З вами суди далі працює Валерій Каліновський, а мої колеги Олександр Денько і Олесь Пілецький працюють на пляцовці каля оперного театру. Вибачаємося ще раз, що ми не можемо зробити устойлivу відеотрансляцію тут, де зараз вже почався концерт, святочний концерт, де люди ходять по різних імпрезах на фудкорт, вулиця БНР, у дитячі, там ніякі, кожні ніякі цікаві речі придумав для того, щоб годно, цікаво і пригожа відзначити цю велику дату для білоруського народу. Але я хочу сказати, що не тільки у Менську відбувається святкування. Ми робили невелике навпрошле відео включення з Берестя і з Городні, показали, як там, у приватності в Городні, кілька сотень чоловік з біло-червоно-білими стягами у Колоському парку зібралися і відзначають, так само слухають концерт музиків Андруся та Киданга у Городні. А у Менську незабаром буде Ігор Ворошкевич, Аделя Вольська, Кася Камоцька, Дітюки і інші гурти. Ось. У Бобруйську учора повинно було відбутися вшанування годовини Білоруської Народної Республіки, однак з уладами не вдалося домовитися і фактично було скасоване це святкування, а організатори цього святкування були превентивно затримані. У Барановичах так само сьогодні планується, ще і відбувається у Молодому парку в центрі міста концерт, і в дитячій музичній школі так само ось відбувається святкування. У Вітебську влади дозволили мітинги з нагоди юбілею БНР, але організатори від його вимушені були відмовитися, тому що ту суму на кожного міліціанта, які потребували зібрати, це щось біля 600 рублів треба було зібрати для охорони правопорядку, не змогли люди і відмовилися від концерту, але віншування у Вітебську так само відбулися відзначення. У Гомелі так само кілька імпрезів відбулося і ще відбуваються. У арт-просторі Ковчег і на центрі на Полеській, у громадсько-культурному центрі на Полеській і у Гомелі так само сьогодні буде представлення нового видання книги про міністерку Раду БНР Палуту Бадунову. Ось це друге видання книги. І ця книга завтра буде презентована ще у Чернігові. Ось. Так само є концерти і відзначення у Кобрині, там тільки у вигляді пікету на вулиці Леніна, він мусив вже закінчитися, ось цей пікет. Улади Ліди Городинської області, громадські активісти так само розпрацювали культурну програму на 25 соковика, і ось літерально праз півгодини у великій залі історико-мистецького музею там запланований концерт. Літературна суполка і музики, суполка сукветі і музики запрошують на цей концерт жихарів Ліди. У Могилеві, однак, виконком не дозволив провести у День волі інформаційний пікет, і з усіх імпрезів чиновники виказали готовність сприяти проведенню круглого стола про історію БНР тільки у одному з місцевих ВНУ. А концерт відбудеться у громадському центрі Кола. Інші пляцовки не отримали організатори концерту на угодки БНР. 24 соковика, це значить, учора у Молодечні відбулася святочна вечерина. Ось, у Новоградку, у історико-краєзнавчому музеї Товариство білоруської мови і місцеві активісти проводять свою вечерину, присвячену 100-м угодкам Білоруської Народної Республіки. У Полоцьку святочні імпрези вже пройшли 20 соковика, і там виступав історик і публіцист Анатоль Сидоревич. У Пружанах проходить так само святкування. У Солігорську місцевий райвиконком дав дозвол на проведення мітингу, і мітинг був запланований від 14 до 16 години, але поводле останніх повідомлень там міліція так превентивно затримала некоторих організаторів імпрезів. Ось. Ну, таким чином, якби, каля 20 є таких адресів відзначення, адреси відзначення 100-х угодків незалежності Білоруської Народної Республіки. І святкування так само відбувається у різних країнах, у різних городах світу, у Празі, у Києві, у Іркутську, у Нью-Йорку, у Лондоні. Ось, і у нас є можливість ще раз поглядіти, як віншують з цим святом представники білоруської діаспори і білоруські суполки. Вітаємо вас
з Беларусі свету. Прывітанне з сонечнай Сіднейшыны. З берагоў Ціхага акіяну Аўстраліі. І вольнага Амстердаму. З далёкага краю Прыбайкальска. Для нас наши продки обвестили и зробили перший крок для нашей незалежности. And I'm also supposed to say happy birthday Belarus. So happy birthday Belarus. Мы павінны быць разам, мы павінны шанаваць гэты дзень, мы павінны разам яго памятаць і святкаваць. Няхай жыве Беларуская Народная Рэспубліка! Жыве Беларусь і святкуем Дзень волі разам. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! 恭喜恭喜白罗斯，白罗斯。Valeu, дякую, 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 дякую. Доволі добре. Адрасы адзначэння сотых угодкаў Беларускай Народнай Рэспублікі, незалежнасці БНР размешчаны на спецыяльнай мапе, якая была распрацавана дызайнерамі Радыё Свабода, можна знайсці, а таксама папрасіць, калі мы прапусцілі нейкую важную імпрэзу у нейкім горадзе Беларусі або за мяжой, мы можам дабавіць у гэту імпрэзу дадатковую інфармацыю пра вашае адзначэнне, пра вашую суполку. Я хотел бы попросить показать здымки. На жаль, мы не можем показать відеоздымки, але показать фото. І вельмі цікавае фото з дрона зробленае з вышыні птушынага палёту, показвае вось эту пляцоўку перад сцэнай і перад прыступкамі опернага тэатра ў Менску. Мы бачым, што уся пляцоўка занятая, вольны хіба толькі вось вялікі такі фонтан, куды ніхто не ступіў, але уся пляцоўка занятая, усе дарожкі занятыя, людзі ходзяць, людзі слухаюць музыкаў. Вось там ёсць магчымасць выпіць гарбаты, ёсць туалеты зробленыя, і даволі добра працуе сістэма забеспячэння бяспекі, у тым ліку уласна дружынай, якая была арганізаваная арганізатарамі, закліканая там каля 20 чалавек. І таксама міліцыя у добрым такім супрацоўніцтве. Пляцоўка вакол тэатра сапраўды зручная, выгодная, там можна сустрэцца і годна адзначыць. І слава Богу, што на гэты момант усё там спакойна, прынамсі, як мы маем інфармацыю з месца падзеі ад нашых карэспандэнтаў. Упершыню за доўгі час у Менску і ўвогуле ў Беларусі улады пазітыўна паставіліся, прыхільна паставіліся, дазволілі выкарыстоўваць бела-чырвоныя белыя сцягі. І мы бачым, колькі такіх сцягоў прынеслі удзельнікі сённяшняга святкавання ў Менску. Ніхто іх не чапае, звычайна ёсць праблемы, ёсць затрыманні за тое, што гэты чырвоны белы сцяг, нацыянальны сцяг, які быў упершыню выкарыстаны, які быў, скажем, выдуманы, прыдуманы сябрамі Рады Беларускай Народнай Рэспублікі. Вот гэты сцяг, які мае такім чынам 100-гадовую гісторыю, з'явіўся і тут на адзначэнні гэтага 100-га юбілею. Мы бачым відэа знутры, непадалёк ад сцэны, як людзі сабраліся, размахваюць сцягамі, ёсць некаторыя магчымасці паглядзець. Ну, канцэрт як канцэрт, і вельмі шмат маладых калектываў прыйшло на гэты канцэрт выступіць. Яны, некаторыя з іх, многія з іх, не мелі такой магчымасці выступіць перад вялікай публікай, ну, таму што няма ў Беларусі такой магчымасці для ініцыятыў такіх грамадскіх і музычных іншых патрапіць на вялікі экран, патрапіць на вялікія сцэны. Яшчэ данядаўна былі забароны, спіскі на забарону для выступаў самых папулярных беларускіх музыкаў. Вось цяпер гэтыя спіскі зніклі, забароны адышлі, і вось ёсць магчымасць выступіць у розных гарадах, на розных пляцоўках, і не толькі за мяжой, але і ў Беларусі. І гэтая магчымасць, якая зараз паўдзельнічаць у дабрачынным канцэрце для ўсіх, хто прыйшоў на сённяшняе свята, скарысталася каля дзесятка гуртоў беларускіх такой магчымасцю. 100-е угодкі Беларускай Народнай Рэспублікі – гэта сапраўды важнае свята, і яно заўжды адзначалася ў Менску, заўжды было шэсце.
Збольшага гэтыя шэсці былі недазволеныя, былі забароненыя. Я магу прыгадаць, што ў 2000 годзе, у 2006 годзе і ў 2017 годзе былі найбольш брутальныя разгоны шэсця дэманстрацыі прадстаўнікоў незалежных сіл, апазіцыйных партый, актывістаў, якія хацелі годна адзначыць і прайсціся па Менску з чырвона-белымі сцягамі. У 2000-2006 годзе і 2017 годзе былі сотні затрыманых, збітых, потым іх засуджаных. І за доўгі час была магчымасць, што гэтае свята на 100-е годкі незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі пройдзе мірна, годна і сапраўды так, як мелася б годна адзначыць пачаткі стварэння беларускай дзяржаўнасці. Але все-таки гэта і сённяшняя дата таксама была азмрочаная. Азмрочаная затрыманнямі, каля 50 чалавек было затрыманае цалкам у Беларусі і ў рэгіёнах. А зараз мы маем магчымасці яшчэ паглядзець відэавіншаванні з нагоды сённяшняга свята. The concept of Belarusian statehood dates back to the legendary events of the 9th and 10th centuries. For Belarusians, all periods of the Belarusian history are important in shaping modern-day Belarus, including the Principality of Polotsk, the Grand Duchy of Lithuania, the Polish-Lithuanian Commonwealth, the Russian Empire, and the Belarus Soviet Socialist Republic. March 25th, 1918 is part of Belarusian history as the founding day of the short-lived Belarus People's Republic. I'd like to congratulate all Belarusians on this important day of historical significance, which played its role in shaping the national identity of Belarus. The UK fully supports Belarus's independence and sovereignty. On this day, I hope that all Belarusians be united, celebrate the uniqueness of your culture and language, value your history and the lessons you have learnt, embrace new opportunities and be open to the world. Congratulations. Гэта было віншаванне Фіёны Гіб, амбасадаркі Злучанага Каралеўства Вялікабрытаніі і Паўночнай Ірландыі ў Менску. Яна павіншавала і пажадала беларусам, вы маглі прачытаць, што яна пажадала, перш за ўсё, адзінства беларусам з нагоды угодкаў, сотых угодкаў абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. На жаль, відэасігналу мы не можам аднавіць, але тым не менш нашыя відэакарэспандэнты пастараліся зрабіць такую падборку цікавых момантаў, якія мы не змаглі паказаць у відэастрэме, але зараз ёсць магчымасць паказаць і такі відэарэпартаж, магчымасць з'явіцца праз некаторы час. Мы пакажам вам, якія былі выступы, што гаварылі людзі у такой больш якаснай відэападборцы. Сапраўды цікавая і яркая падзея, годнае адзначэнне адбываецца сёння на Траецкай гары, каля опернага тэатра ў Менску. Там працуюць нашыя карэспандэнты. Мы бачылі здымкі з дронаў. Уся пляцоўка запоўненая вельмі шмат чырвона-белых сцягоў і выглядае, што сапраўды гэта няма ніякіх правакацый, якіх баяліся арганізатары. Учора я гутарыў з маладымі людзьмі, якія арганізавалі фактычна гэтае свята. Гэта людзі сабралі грошы, а маладыя актывісты, маладыя, скажем, дзеячы, я б назваў перш за ўсё трох чалавек. Это Антон Матолька, Павел Белавус і Эдуард Пальчыс. Фактычна яны зладзілі гэтае свята ў такім вялікім маштабе. Магчыма, это ўпершыню ў іхнай асабістай гісторыі адбылося. Яны хваляваліся ўчора, спадзяваліся, што не будзе там праблем з электрычнасцю, не будзе праблем з нейкімі іншымі момантамі. Выглядае, што для іх праблем няма. Праблемы ёсць хіба толькі што для журналістаў, што мы не можам праз перагружнасць сетак, праз кепскі сігнал паказаць, як адбываецца гэта ўсё. А вось мы бачым Алесь Пілецкі, карэспандэнт Радыё Свабода, з тэлефонам все-таки спрабуе. Бачыце, мы стараемся аднавіць сувязь, паказаць нашых карэспандэнтаў і паказаць людзей, якія святкуюць, якія гуляюць, шпацыруюць з дзецьмі, са сваякамі. Алесь, вітаем вас, ці чуеце вы нас? На жаль, сувязі з Алесем няма, але мы яго бачым. Ён праз тэлефон намагаецца нешта все-таки давесці, заўважыць. Нейкі гук нават ужо пайшоў. Алесь, вітаем, ці вы чуеце нас? Не пачулі, не?
Олесь Пелецкі па-ранейшаму не мае магчымасці распавесці дэталі. Ён ужо бачна знайшоў некага цікавага суразмоўцу. Ну, але сігнал па-ранейшаму кепскі, слабы. Пазней нашыя відэакарэспандэнты падвязуць тэрмінова ў студыю флешкі з відэаматэрыяламі, мы іх апрацуем і пакажам ужо тады ў большай лепшай якасці, якім чынам адбываецца гэтае святкаванне, але з таго, што мы зараз бачым на экране, то бачна, што людзі спакойна гуляюць, што бяспека гарантаваная, што добры настрой у людзей, шмат дзетак, шмат чырвона-белых сцягоў, балёнікаў, кветак, кветкі нясуць да помніка Максіму Богдановича, які стаіць побач з оперным тэатрам. Олесь Пелецкі выйшаў. Пляцоўка ля опернага, дзе адбываецца афіцыйна дазволенае ўладамі святкавання стагоддзя БНР. Вось побач з намі старшыня руху за свабоду Юрась Губарэвіч, адзін з арганізатараў гэтага сённяшняга святкавання. Спадар Юрась, добрый дзень. Дзень добры. Скажите, калі ласка, ці ўсё ідзе по плану у вас? В принципе, тут все по плане. Адзінае, што можа мы нават і не чакалі такую колькасць людзей. Ось бачыце, эта пляцоўка дастаткова далёка ад сцэны, але і тут уже не прапіхнуцца, заняты ўсе дарожкі у гэтым скверыку, і шмат людзей выходзіць нават на снег. І гэта толькі пачатак, бо адбылася афіцыйная частка, зараз мы чакаем выступы гуртоў. А вот кажется, шмат людей, прыкладную колькасць ці маглі пакрэсліць? Вельмі цяжка гэта зрабіць, бо тут былі спрэчкі паміж намі арганізатарамі і міліцыяй, колькі змяшчае эта пляцоўка. Міліцыя гаворыць, што ўсяго некалькі тысячаў, мы разлічваем тут бачыць 25. Но гледзячы па той колькасці друкаванай прадукцыі, якая ўжо распаўсюджана, тут можна лічыць, што каля 2 десяткаў тысяч людзей зараз ёсць на мерапрыемстве. 20 тысяч, правильно разумею? Так, 20 тысяч. Гэта фактычна, ці не найбуйнейшае такое мерапрыемства пасля 10-го году, так? Так, причем тут цяжка вымяраць, таму што ёсць асноўная пляцоўка, дзе вельмі шчыльна стаят людзі, ёсць ось па гэтых актыўнасцях. Кажуць, што праваабаронцы праводзяць падлік, іхнія валанцёры, і яны змогуць сказаць дакладную лічбу па выніках мерапрыемства. Ведаю, што шмат актывістаў з рэгіёнаў, у тым ліку актывістаў вашай арганізацыі не змаглі даехаць, мелі праблемы з праваахоўнымі органамі, ці можна нейкі прыклад прывесці? Асабліва па Менскай вобласці і Салігорску, спадар Шыла, і у Слуцку Віталій Мяльковіч, яны былі заблакаваныя. Віталій, ён ввогуле некалькі разоў яго то забіралі, то адпускалі. То есть ось такая гульня нейкая хованкі, просто перашкаджаюць людзям даехаць да Мінску. Я перакананы, што людзей было б яшчэ болей, каб не непасрэдна вось гэтае нагнятанне, но самае галоўнае нагнятанне атмасферы страха вакол мерапрыемстваў, якія адбываюцца ў Мінску. Бо ніхто, конечно, не хоча трапляць пад затрыманне, но всем тым, хто яшчэ нас глядзіць, хто, можа быть, не наважыўся выйсці з сваіх кватэраў, я хочу сказаць, што тут тэрыторыя свабоды. Вакол мы абнесеныя плотам, і за гэтым плотам тая лукашэнкаўская Беларусь, якая 25 гадоў жыве не по закону, а по волі дыктатара, дзе няма ні судоў, ні выбараў, нічога. Прайдзіце гэтыя загародкі, выйдзіце з гэтай тэрыторыі несвабоды і прыйдзіце сюды да нас на свята. Спадар, раскажыце коротка, што яшчэ тут сёння будзе адбывацца вось да вечара, да закрыцця? Канцэртная праграма да 7 гадзіны. У перабіўцы паміж гуртамі таксама будуць выступаць прадстаўнікі грамадзянскай супольнасці, СМІ. Досыць насычаная праграма, якая не толькі каля сцэны, бо можна адпачыць, прайсціся ў фудкорт, набыць сабе добрай смачнай ежы. Дарэчы, ёсць інфармацыя, што першы набор ежы, які быў завезены, ён уже закончыўся вельмі хутка. Таксама тых, хто планаваў тут пабачыць мала людзей, яны пралічыліся, бо людзей вельмі шмат. Таксама ёсць такія актыўнасці, як мы знаходзімся, пляцоўка, якая называецца вуліца БНР, дзе арганізатары, Рух за свабоду, іншыя структуры маюць свае шатры. От прыватнасці у нас ёсць магчымасць зрабіць аквагрым, нанесці чырвона-белы сцяг на твар, таксама зрабіць моментальнае фото з нацыянальнай сімволікай. Тут досыць цікава, і такая колькасць людзей сведчання, што ёсць чым заняцца, не толькі каля сцэны. Дзякую вялікі. Гэта быў Юрась Губарэвіч, старшыня руху за свабоду і адзін з арганізатараў святкавання стагоддзя беларускай незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Будзем з вамі на сувязі.
Приємного вам Запрошуємо дня. ще раз всіх приходять. Зараз ось до нас підійшов ще один гость. Добрий день, представтеся, будь ласка. Тарас Лукашевич, намісник старшини партії БНФ. Як ваше відчування? Чи подобається вам тут? Ну, вядома, падабаецца. У мяне ўжо упершыню шмат людзей, канцэрт, бо ў 96-м годзе было апошні раз так масава, тады мне яшчэ не было на свеце. Таму, вядома, шмат людзей, канцэрт, все радасныя, але у тым ліку не трэба забывацца пра тое, што людзі, якія зараз сёння планавалі ісці на шэсце, іх, на жаль, затрымалі, і пра гэта трэба памятаць, але вось тое, што тут шмат людзей, гэта паказвае салідарнасць і у тым ліку з імі. Ці вынікі затрымання моладзі БНФ сёння? Не, сёння не было ніякіх затрыманняў, толькі вось з Арсёмам Касаларам, які раздаваў улёткі на гэта мерапрыемства. Дзякую вялікі. Нагадаю, мы знаходзімся на пляцоўцы ля опернага тэатра, дзе адбываецца святкаванне стагоддзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вельмі шмат людзей, як прызнаюцца арганізатары, нават яны не чакалі такой колькасці. Прыкладна акрэсліваюць колькасць людзей, якія сюды сёння прыйшлі, як 20 000, але складана накладныя лічбы. На самой шмат і арганізаваўся невялікі. На жаль, паважаныя гледачы, мы зноў маем праблемы з сігналам. Вось імкнемся ўвесь час яго наладзіць, робім усё магчымае. Рыхтуем таксама і відэарэпартаж. Рэпартаж пра тое, як адбылося. Ці гатовы ўжо, калі ласка, можам паглядзець? Так, калі ласка, давайте паглядзім нейкія важныя, цікавыя моманты сённяшняе святкавання для опернага тэатра ў Менску стагоддзя Беларускай Народнай Рэспублікі. Добрый день, мы ў жывым эфіры радыё Свабода. Адмыслова да вас падышлі, таму што вы вельмі святочна выглядаеце. А каму кветкі? Максиму Богдановичу. Максиму Богдановичу. Яшчэ не хадзілі да яго? Не, трошки пазней пайду. А што святкуеце вы асабіста ў гэты дзень? Ну як і ўсе свядомыя беларусы, дзень абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі, 3-й станок граматы. Вялікае свята для свядомых беларусаў. Вось. А як вы думаеце, чым для вас гэты дзень, 25 сакавіка 2018 года, святкаванне адрозніваецца ад усіх іншых? Напэўна ж, вы не першы раз святкуеце Дзень волі. Не першы раз. Так атрымліваецца, што шматлікія папярэднія дні волі прыходзілася сустракаць в іншых месцах, там на Кресціна, напрыклад, ці ў пастарунках. А сёлета ўпершыню мы можам свабодна так прыйсці ў цэнтры горада, ўзняць свой чырвона-белы сцяг і адзначыць гэтае свята годна. Гэта сапраўды свята, а нейкая зараз бойка і вот эта святочная атмасфера неяк так уасабляецца тым, што са сцягам, з кветкамі. Вось неяк так. Дзякую вялікі. А з канцэрта ёсць у вас любімыя гурты, якія хочацца паслухаць? Мне падабаецца «Разбітае сэрца пацана», напрыклад. Астатнія дзецякі. Да, мне падабаюцца «Акуты», «Разбітае сэрца пацана», дзецюкі асабліва, бо ім, наколькі я ведаю, асабліва не дазваляюць выступаць у Менску, прынамсі. Таму персанальна я асабліва чакаю дзецюкоў. Добрый дзень. Скажите, калі ласка, прыйшлі сёння, бачу, што вы ўжо падрыхтаваныя, маеце чырвона-белы сцяг, так? У меня ён давно, с 1988 года, когда первый раз с Поздняком мы и шли на шествие, на Дзяды. Это Дзяды? Да, да. С тех пор у меня гэты сцяг. Гэты менавіта сцяг з 88-го году? Да, гэты менавіта. А як ён у вас з'явіўся? Вы самі яго пашылі? Можно сказать, сама. Моя приятелька пошила. По моей инициативе. Себе и мне пошила. А потом мы ходили все время на митинги. Я сама медицинский работник. Працавала в медицине, отпрацавала 33 годы. 2 разы была у Чорнобыльской зоне, у радиационной зоне, в 86-м и 88-м году. И сколько могла, теперь я уже не... теперь же митингов нема.
Вот так. Но я ходила, заўсёды ходила вот с гэтым сцягам. И один раз даже меня милиционер вырвал из рук и хотел взломать, но древко не поддалося зломе. И я на его стала, ну, кепскими словами стала говорить. Я говорю, что, говорю, гадость, говорю, отдай стяг, отдай, говорю, это не твой. Так он взял, кинул и ногами потоптал. А скажите, калі ласка, вот сёлета, у гэтым годзе, у 2018, гэты дзень чымсьці адметны, святкаванне адметнае? Ну, я ж ведаю всю историю, я ж, знаете, читаю, все время читаю «Народной воли», и ранее, когда были независимые газеты, всю историю Беларуси. Коли я была комсомолкой, у 14 годов, когда нас всем классом загнали в комсомол, я тогда думала, что СССР – это одиная краина. Но после я закончила медицинское училище, я працавала у клиницы, у областной клиницы, потом я попала за границу, в ГДР попала. Ну, то есть нас, как молодых специалистов, брали туда для работы. Это было оперативное, это было как бы уже архивное видео, не несколько годин тому. А зараз мы можем наживую снова почуть нашего корреспондента Олеся Пелецкого и побачить, с кем он там таким милым сустревся. Олесь, коли ласка, вы в эфире. Привет декану. Декану, ректору. Михайло Петрович. Так. Тримайте білоруських християнських демократів. Живе Білорусь! Живе! Добрый день, расскажите, а кто вы и откуда вы? Ми студенти Студенти Мінського лінгвістичного університету. Так. А какие мовы вы вивчаете? Німецькою, англійською. Англійською, польською, японською. О, вельми шмат моваў. А что вы тут робите, расскажите? Святкуем. Святкуем, як всі. 12-століття нашої першої Білоруської Республіки Народної. Яе незалежнасці. Да, яе незалежнасці. Мы лічым, што гэта сапраўднае беларускае свята і яго павінна азначаць вся рэспубліка, вся Беларусь. А у вас в университете там историю выкладывают, рассказывают нечто про БНР? Так, на першым курсе былі. У нас нават ёсць курс беларускай літаратуры і беларускай мовы на павышаным узроўні, таму свядома. И что вам про БНР рассказывали? Ну, у нас был добрый выкладчик, тому ён распавядаў нам, ну, мне здаецца, все у дэталях нейкіх, вось, таму мне здаецца, што мне просто пашанцавала ў гэтым сэнсе. Я чужо, вы хотели привитание ректору передать, так? Привитание! Декану нашей ректорки Барановой Наталье Петровне. И декану перекладчика факультету Александру Петровичу Приниматко. Привитание! А можете на розных мовах привітання, ну, віншавання со стагоддзям БНР зараз глядачоў Свободы? Hallo, ich will meine Dekanin mit Unabhängigkeit der Belarussischen Republik wünschen. Hallo. I want to say hi to my dean and my principal from our meeting. По-польску кто-нибудь скажет? Ён по-польску. Давай по-польску. Wszystkiego najlepszego со 100 lat Белорусской Республіки Людової. Добре, дякую вам. Усього доброго. Саме дякую, со святом. Ну, у нас есть еще один наведник свята. Привитание, как вас зовут? Меня зовут Егор. Здравствуйте, поздравляю вас с праздником. И меня, и всех присутствующих здесь. Я хотел сказать, что несмотря на все трудности, которые в последнее время у нашего народа, в нашей стране, в любом случае народ пришел, значит, все не зря, значит, будущее будет. И я надеюсь, что все будет получаться. И будет у нас подниматься дух националистический. А вы ходите регулярно на акции, на День воли той же, альбо первый раз? Да, я хожу регулярно. Я, кстати, окончил тут Белорусский государственный университет недалеко. Вот, я преподаватель истории, поэтому мне эта тема очень близко. Вот, я люблю Беларусь, люблю свою страну, и в условиях того, что происходит, меня очень, считаю, что это мой долг ходить на эти акции, рассказывать об этом всем людям, которых знаю. И я
еще раз говорю, что надеюсь, все получится и у Радио Свобода, да, и у нас в том числе. Я вас еще раз поздравляю, спасибо большое. А вы наставник истории, я правильно разумею? Да, наставник, да, учитель. А где вы выкладываете историю? Я преподаю в Гомельской области. Вот, у меня еще распределение уже заканчивается, то есть я уже 2 года отработал, и в будущем планирую, наверное, заняться в будущем чем-то другим, но опыт неоценимо большой, знания неоценимо хорошие, поэтому... А что вы детям про стагоддзе БНР рассказывали? И наколькі увогуле дети в школе это ведают, эту тему? Столетие БНР, да, обсуждалась эта тема, говорили об этом. Получилось так, что эта неделя, несмотря на столетие БНР, естественно, все классные информационные часы, я уверен, по всей стране, да, это они были посвящены теме Хатыни, как вы знаете, да, 75 лет Хатыни, но и я надеюсь и думаю, что все преподаватели истории, все, не все, но которые настроены патриотично, они, естественно, рассказывали о том, что 25 марта, да, грамотно, да, независимость Белорусской Народной Республики, да, это великий праздник, вот. Рассказываем, да, показываем детям, и надеюсь, что дети наши, которые подрастающее поколение, они будут принимать традиции. Я еще раз говорю, видите, молодое поколение вроде бы ходит, вроде бы пришел, значит, все не зря в любом уже случае, вот. Дякую вам вялікі, прыемнае святкаванне. И вам, спасибо большое. Нагадаю, мы знаходзімся на пляцоўцы ля опернага тэатра, дзе адбываецца дазволены канцэрт, мітынг з нагоды стагоддзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Вельмі шмат людзей, вельмі шмат удзельнікаў, пастаянны рух. Вось мы недалёка ад аднаго з пропускных пунктаў, так скажам, і я бачу, што людзі пастаянна працягваюць прыходзіць, і тут вельмі шмат людзей. Арганізатары мерапрыемства прызналіся ў размове з намі, што не чакалі такой колькасці. Ведаю таксама, што ўжо нават ежа на фудкорце паспявала скончыцца і тэрмінова падвозяць сюды. Таму вось можам меркаваць, што вельмі шмат людзей. Зараз мы з вами падыдзем да адной з кропак, где запіс у БНФ, а таксама можем побачить тое, что не бойтесь падтрымліваць нацыянальны бізнес, беларускія культурніцкія проекты, вартыя грамадскія ініцыятывы. Я прашу вас, ужывайце мову нашу беларускую як мага больш, бо сёння наш унёсак у беларушчыну як ніколі неабходны. Час прыйшоў. Тут і цяпер усё толькі пачынаецца. Аднак давайте таксама памятаць, што не для ўсіх сёння дзень волі па тых ці іншых абставінах. Таму мусім гучна ва ўвесь голас заявіць, каб пачулі нас і на захадзе, і на ўсходзе, каб пачулі нас на праспекце Пераможцаў, а таксама на маленькай, але даволі вядомай вуліцы Акрэсціна. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве вечна са святам! Дякую, Юрась. І зараз запрошується Змітер Дашкевич на гэтую сцену. Сябры, всім прывітання. Я сёння строга як прадстаўнік рабочай класы, які унёс свой сціплы унёсак у гэта свята. Прадстаўляю мэблевую ініцыятыву «Цісляры». Мы у гэтым годзе з'яўляемся афіцыйнымі спонсарамі. Але якая у нас задача? У нас задача на 101-ю гадавіну незалежнасці быць генеральнымі спонсарамі. Вы з намі? Не чую, так ці не? Цудоўна. Вось тут раздаюць сёння мэбляры такія флаеры, дзе мы заклікаем набываць мэблю нашу са зніжкай. І поднимите руки, кому Цісляры не ставили шафу еще. Поднять руку, коли ласка. Так, паненки, я вам не ставил шафу. Поднимаем руки, я тут бачу, в первом шерегу. Кухни кому не поставили, подняли руки, коли ласка. О, молодцы. Цісляры, разом с вами на 101-ю гадавіну генеральный спонсор свята незалежности. Это было самое главное, чему я вышел на эту сцену, але так само ж, треба сказать пару словаў. Напрыклад, про «Жыве Беларусь». Ёсць люди, якія выходили на сцену и сароміліся гукаць, да? Нам трэба падтрымаць іх. Нехта прыйшоў першы раз на свята, нехта першы раз бачыць сцяг,
Нехта боится гукнуть «Живе Беларусь». Нам треба з вами гукнуть, так? Живе Беларусь! Живе Беларусь! Цудоўна, паглядзіце, дзе Юры Зісер. Ёсць побач з кім-небудзь, агледзьцесь. Давайте зараз гукнем так, каб олігархи ў драздах скаленуліся. І каб Юры Зісер не саромеўся наступны раз. Набрали... Оглянитесь, Юрий Зисер, есть побач з кім-небудзь? Набрали паветра ў грудзі. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Круто. Живе Беларусь! Дякую, дякую, сябры. І все, що Слава, Хмельницкий все вас ведают. Не, вообще. Ну, я ведаю вас. Так. Я вас ведаю. Идемте. Мы аднаўляем свою трансляцыю. Вось яшчэ адзін малады чалавек зараз нам раскажа, што ён тут робіць, чаму ён сюды прыйшоў сёння. Ну, адсвяткаваць свята, перш за ўсё. Вельмі прыемна, што сабралася колькасць народу. Ты бачыш сваіх сяброў, бачыш, з кім вучыўся. І вельмі прыемна, што народ ідзе, што народ это вот на таком узроўні ўсё робіцца. Ну, перш всего свята і нейкія, ну, людзі самі ведаюць, навошта сюды прыходзяць, як бы святкаваць і нават хочуць нейкіх змен у чым-то. Я думаю, што патрэбна рабіць даже на таком узроўні, каб гэта было арганізована ўсё. Это вельмі прыемна. Дзякуй арганізатарам. Сапраўдны празднік вясны, можна даже сказаць. Вось непасрэдна перад тым, як улады, ну, і пасля таго, як улады дазволілі гэта мерапрыемства, было шмат спрэчак сярод арганізатараў. У тым ліку адны казалі, што трэба ісці шэсцем, іншыя казалі, што давайце мы лепш дазволенае мерапрыемства правядзем. На вашу думку, як лепш? Я думаю, что лепш все-таки, ну, знаете, наверное, организовано. Як вот тут вот организовано, но як разрешила улада зрабіць такое свято, давайте будем робить его и, как говорится, радоваться тому, что есть у нас. Ну, я думаю, что так, бо як захочем, так патрэбна будзе, самі ведаеце. Всем все патрэбна, и я думаю, задоволены я тым, что есть хоть вот так вот, як говорится, какое-то свято, что я могу сегодня одеть стяг, что я могу поразмаўляць с людьми. Ну, думаю, что так, як есть, тому и будем радоваться пока. Дякую вам вялікі, усяго добрага і са святам яшчэ раз. Вось у нас невялікія удзельнікі святкаванняў, але значныя. Прывітанне. Боюсь, многого не скажет. Так. Расскажите, ласка, что вы тут робите? Ну, мы пришли на праздник. То есть, на моей памяти первая такая возможность прийти на подобное мероприятие и не ожидать там удара дубинкой в плечи, поэтому пришли с детьми. Вот. Ну, приятно, что есть такая возможность. Приятно видеть, что много людей, для многих ценно это событие, и многие пришли высказать свою позицию. Ну, так. А вы увогуле ходите на той же День воли, альбо не ходите, потому что ранее это было заборонено? Ну, стараюсь посещать по мере возможности, да. Як долго тут еще будете, что будете робить, чем займетесь? Ну, мы только приехали, мы вообще специально пораньше выехали, ездили там в гости в другую Брестскую область. Мы специально приехали пораньше, чтобы застать мероприятие. Только пришли, поэтому пока будем здесь. Дякую вялікі, са святом еще раз. Усяго добрага. Віталій Рымашэўскі, адзін з кіраўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, да нас далучаецца. Прывітанне, Віталій. Добрый день, добрый день. Як у вас настрой? Ну, настрой святочны, я вельмі рады, ну і шчыра кажучы, уже трохі стомлены, таму што шмат людзей падыходзіць, мы размаўляем, і шмат старых знаёмых, шмат новых твараў записываюцца і далучаюцца да беларускай хрысціянскай дэмакратыі, ну і ввогуле мы працуем насамрэч тут, таму што мы і раздаем інфармацыю пра Беларускую Народную Рэспубліку і збіраем подпісы за тое, каб 25 сакавіка зрабіць дзяржаўным нацыянальным святам Рэспублікі Беларусь. Па сутнасці, для нас сёння это працоўны дзень, і я вельмі рады, што вельмі шмат людзей
людей пришло. Я думаю, более за 10 тысяч реально. И лечу, что все атрымалася. Вы один з арганізатараў, ці можете сказаць, ці ўсё у вас атрымалася, як задумана было, альбо, магчыма, нейкія неспадзяваныя накладкі? Ну так, як адзін з арганізатараў, я хочу сказаць, што я вельмі рады, тое, што шмат людзей прыйшло, тое, што ўсё, што было запланавана, па сутнасці, атрымалася. Ну, ёсць, конечно, рэчы, над которыми трэба ў наступны раз працаваць. Так, напрыклад, гук мусіць быць лепшы, таму што здалёк ад пляцоўкі яго не чуваць. Ну і тое, што ўлады спрабавалі збіць колькасць людзей затрыманнямі прэвентыўнымі. І вось сёння шмат людзей не даехала, бо былі затрыманні ў рэгіёнах, але у іх гэта не атрымалася. Сарваць свята ва ўладаў не атрымалася. Безумоўна, шкада, што вельмі шмат затрыманых. Я лічу, што все яны мусяць быць на свабодзе. Мы будзем патрабаваць вызвалення і Вінярскага, і Міколы Статкевіча, і Владзіміра Некляева, таму што мы павінны быць разам. Рэжым хоча сутыкнуць лбамі. Безумоўна, тут сёння на свяце павінны былі быць усе. І я думаю, што большасць людзей, все, хто сёння прыйшоў, яны дзякуюць, па-першае, за свята, кажуць, што такі фармат, ён прымальны, яго трэба больш, і трэба такія фарматы працягваць. Акцыі пратэста таксама мусяць быць. І, на жаль, у Беларусі безліч тэмаў і сацыяльных, і грамадска-палітычных, па которым іх трэба праводзіць, і мы таксама будзем гэта рабіць. Але 25 сакавіка я спадзяюся, што ад сёння і назаўсёды будзе народным, нацыянальным, а неўзабаве і дзяржаўным святам Рэспублікі Беларусь. Як ці атрымліваецца знайсці тут агульную мову, паразуменне з праваахоўнымі органамі, якія таксама іх вельмі шмат міліцыі тут, ці, магчыма, нейкія перашкоды яны вам робяць? Ну, вы ведаеце, міліцыя тут, дарэчы, досыць спакойна рэагуе. Я не бачу, каб былі інцыдэнты. Адзінае, што тут былі прадстаўнікі руху 328, это бацькі сваякі асуджаных па гэтым артыкуле, і яны вывесілі сваю расцяжку, і міліцыя спрабавала да іх чапляцца, спрабавала ім замінаць, збіраць подпісы. Ну, мы падышлі, удалося адбіць іх, в прынцыпе, да іх пасля не чапіліся, і вось жанчыны спакойна працуюць тут, і некаторыя з іх уже з'ехалі ў свае рэгіёны. Так што вось былі такія спробы на той падставе, што гэта нібыта не фармат свята, але атрымалася гэта залагодзіць. Непасрэдна перад арганізацыяй гэтага мерапрыемства, перад святкаваннем існавалі перасцярогі, што будуць правакацыі з боку нейкіх радыкальных прарасійскіх актывістаў альбо яшчэ нейкія, ці нешта такое было? Ніякіх правакацый не было. Апроч таго, у Беларусі зараз столькі спецслужбаў, столькі праваахоўных органаў, столькі міліцыі, што я перакананы, ніякіх правакацый без іх кантроля у Беларусі яны проста немагчымыя. Калі б яны і былі, гэтыя правакацыі, то іх варта было чакаць толькі з боку праваахоўчых органаў Беларусі. Паколькі яны гэта не робяць, іх адпаведна і няма. Як бачыце, тут няма ніводнага эксцэса, няма ніводнай ні бойкі, ні правакацыі, ні цвярозых людзей няма таксама. Ну, свята я лічу, што атрымалася, і тыя, хто сюды прыйшоў, беларуская грамадскасць, яна паказала сваю здольнасць да гэтага святочнага фармата, да прыстойных паводзінаў, а ўсе правакацыі это толькі з боку ўлады, это да іх. Дзякую вялікі. З намі быў спадар Віталій Рымашэўскі, адзін з кіраўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі, адзін з арганізатараў свята. І тут ужо у нас адразу Андрэй Дмітрыеў, адзін з кіраўнікоў кампаніі «Гавары праўду». Прывітанне, Андрэй. Вітанне, са святам. Таксама. Як настрой? Ну, цудоўны настрой, цудоўнае мерапрыемства. Я тут з сям'ёй, якая там дзесьці кружыць педалі, наколькі я разумею, на нейкім ровары. Вось, але добры вельмі настрой, і добра, што ёсць такое свята ў нас. То бок, адназначна можна думаць, што выйгралі тыя з арганізатараў святкавання, якія казалі, што трэба пагаджацца на прапанову ўладу, так? Ну, мне не падабаецца гэта вось у гэтых тэрмінах, да, там, хто прайграў, хто выйграў. Мне падаецца, адназначна выйгралі тыя, хто ўсе гэтыя гады выходзіў
і захоўваў гэтае свята найперш, да? Хаця там пасылалі куды-небудзь, увогуле забаранялі, арыштоўвалі. Таму мне здаецца, што сёння выйгралі ўсе. Шкада, што нават тыя, хто сёння хацелі шэсце прайсці, яны знаходзяцца за кратамі, нам затрыманыя. Таксама людзі з рэгіёнаў часткова затрыманы. У нас ёсць людзі, якія там з Бабруйскую, нашы людзі хацелі даехаць, не здолелі. Але агулам, ну, вось гэта такое свята павінна быць. І можа таксама і ўлада, пабачыўшы гэта, нарэшце зразумее, што ў гэтым, ну, няма нічога страшнага, да, што людзі могуць нармальна адсвяткаваць, сысці, і ні для кого гэта не будзе праблемаў. Таму я спадзяюся, што выйгралі ўсё ж такі ўсе, а не нейкі там лагер. Бо калі мы зноў будзем дзяліцца, ну, не той дзень і не тое месца. Андрей, вось асабіста для вас БНР гэта што? Гэта Беларусь. Ну, сёння я тлумачыў дзецям, дарэчы. Вось, я кажу, яны там, і яны кажуць, ну, а што гэта такое, куды мы пойдзем, што за канцэрт? Я кажу, ну, гэта святочны канцэрт, БНР, абвяшчэнне незалежнасці. Яны кажуць, а што такое незалежнасць? Я там нешта пачаў тлумачыць, і мой малодшы сын Фёдор кажа, а, так гэта дзень народзіну. Я кажу, да, сапраўды, гэта дзень народзіну. Вось для мяне гэта такі дзень народзіну ў Беларусі. Дзень народзіну нашай рэспублікі, так. Дзякую вялікі. Гэта быў Андрей Дмітрыеў, адзін з кіраўнікоў кампаніі «Гавары праўду». Наступны госць у нас. Прывітанне. Прадстаўцеся, калі ласка, для нашых гледачоў. Письменник и выдавец Владимир Сивчиков. Ці падабаецца вам тут чи ні? Хороша, хороша. Я атрымаў сёння смс-ку ад дачок, якія далёка ад нашай работы. Я кажу, ну як сапраўдны тэатрал, я каля опернага тэатра, і тут маіх паплечнікаў, маіх аднадумцаў, маіх знаёмцаў, сяброў вельмі многа, багата. І таму я уяўляю і уважаю, што это сапраўднае свята. На жаль, шановне господарство, знову перебої у нашій трансляції. Сигнал не вдається таки устойлівий зробити. Хоча по розмовах нашого колеги Олеся Пілецького з людьми про їхні ураження, ми бачимо, що ураження в цілому позитивные, что у людей добрый настрой, что есть возможность и закусить, и съесть, и поговорить, и обмерковать, что люди купляют сувениры, цікавятся оппозиционными партиями, рухами, які представлены там информационными палатками, что доволі шмат молоді. Хотя ось на тих брамах, які зроблені, стоять черги до этого часу, люди хочуть прийти. З'явилась так само інформація, що на Нямізе, неподалеку от Тулі, є, скажем так, дзеянні міліції, які затримують людей з національної символіки. Значить, символи гэтыя дазволеныя толькі ў рамках вот этого святкавання. Далей ёсць небяспека. Олесь Пілецкі зноў выйшаў на сувязь. Продкаў, якія змагаліся за нашу зямлю і хацелі нашаму люду паспалітаму лепшай долі. Дякую вам вялікі, са святам вас яшчэ раз. Прыемнага дня. Мы працягваем нашу жывую трансляцыю з пляцоўкі ля опернага тэатру, дзе адбываецца святкаванне стагоддзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Людзей становіцца ўсё больш. Здавалася б, куды ўжо больш, але людзі ідуць. Вельмі добрае надвор'е, даволі цёпла, асабліва калі стаяць на сонцы. Арганізатары гавораць, што як мінімум 10 тысяч чалавек сёння тут знаходзяцца і прымаюць удзел у святкаваннях. Але ацаніць рэальную колькасць складана. Праз тое, што падзеленая пляцоўка на некалькі частак. Вось, у нас яшчэ адзін госць у трансляцыі, спадар Мікола Казлоў, адзін з кіраўнікоў Аб'яднанай грамадзянскай партыі. Прывітанне. Привитание. Як вам свято, як у вас настрой? Мне кажется, все получилось у нас. Людей достаточно много, настроение замечательное. И если бы не вот эти задержания, которые мы знаем случились на Куба Колоса, то было бы вообще замечательно. Ведь мне кажется, что власти надо посмотреть, что здесь вполне доброжелательные люди. И полагаю, что там тоже собирались вполне доброжелательные. И ничего бы не случилось, если бы они прошли этим маршем сюда.
пришли к нам, присоединились. Это было бы здорово. Вот если бы не это пятно, то я думаю, что было бы совсем чудесно. Ось, на вашу думку, чому так адбылося? Частка тут можна святкаваць, міліцыя ахоўвае, на плошчы Куба Коласа, калі сабралася некалькі дзесяткаў людзей, іх усіх амаль затрымалі и адвезлі у пастарункі. Чому так адбылося? Ну, я думаю, что власть не может отказаться от запугивания. Да? Ей вот надо любой какой-то повод, чтобы запугать, унизить людей, показать, кто здесь хозяин. Мне кажется, только с этих позиций, вот каких-то таких людоедских, вот они подходят, они хотят вот эту марку держать, людоедскую, и они ее держат. И несмотря на то, что вот они, я так думаю, что все-таки наступили на горло собственной песни и вот позволили здесь сделать, но они не смогли удержаться и сделать, в общем-то, все демократично, празднично. И, в общем-то, это важно для Беларуси, и, ну, мне кажется, это... Ну, это от того, что у нас вот такая власть. Да? И апошняе пытанне, якое задаю ўсім, ось для вас асабіста БНР, что такое? Ну, для меня это прежде всего история, это прежде всего независимость, это то, к чему мы стремимся. 100 лет назад наши предки начали это, и мы продолжаем. Мы хотим быть независимым, мы хотим быть суверенной, демократической страной. И я полагаю, что вот этот праздник помогает нам вспомнить, что мы отдельная страна, отдельный народ, и мы имеем право вот на свой дом. Дзякуй вялікі. Гэта быў Мікола Козлов, адзін з кіраўнікоў аб'яднанай грамадзянскай партыі. Добрый день. Мне, как користальнику сетки Facebook, хотелось бы вам, Радио Свобода, сказать великий дякую за ту інформаційну справу, яку ви робите. Кожен день бачимо нові матеріали по святкуваннях стогоджі БНР, про всі події, які були. Я чоловік вельми аматор истории, я люблю открывать каждый день новые сторонки с истории нашей краины. Я лишу, что вы сделали вельми много в этом направлении, что вот столько много людей пришли сегодня сюда в этот сквер отзначить наш огульный юбилей. Это будет наша агульнае свята. Спадзяюся гэта. Дзякуй. Вельмі прыемна пачуць. Скажыце, вось вам падабаецца той фармат, у якім адбываецца святкаванне стагоддзя незалежнасці? Ну, на першы раз, конечно, да. У нас таки першы раз такого формата концерт и все гэта свята. Добрая организация. Конечно, спадзяюся, что в наступные годы это все будет шире, что это будет сапраўды нацыянальнае дзяржаўнае свята, калі будзе увесь город это адзначаць, не только на даволі шмат людзей тут, але на невялічкім таким, на невялічкай тэрыторыі. Ну, але ўсё адно ўжо параўнальна з 3 ліпеня, напэўна. Першы раз параўнанне з 3 ліпеня на карысць 25-го. Так, я маю на увазі, што людзей прыкладна столькі ж, напэўна. Не ведаю, на 3 ліпеня я ж давно уже не быў, але вельмі цікава, вельмі здорово. Дзякую вам за добрыя словы, прыемнага дня, прыемных святкаванняў. Таксама, са святам. Мы працягваем нашу жывую трансляцыю. Я так разумею, зараз з намі сын аднаго з палітычных аглядальнікаў і супрацоўнікаў Радыё Свабода, гаспадара Цыганкова, так? Так, Богуслав Цыганков, вітаю. Ведаю, што вы сёння ўжо пабывалі ў пастарунку нават і пакаталіся ў аўтазаку. Раскажыце, як гэта адбывалася. Ну, это быў даволі цікавы вопыт. Это першы раз адбываецца. Ну, карацей, я рабіў фотаздымкі на Куба Коласа, раптам падышлі спадары ОМОНаўцы, забралі мяне. Што самае цікавае, у аўтазаку не было такіх як бы лавачак, дзе можна было сидзець всім разам, як мне здавалася. Там былі асобныя такія вельмі маленькія, можа паўметра на метр камеры, дзе кожны сидзеў асобна, вас зачыняюць у такой скрыні. То асобнае купе было у вас? Ну так, такая прям сапраўдная, напэўна, для эліты падрыхтавана спецыяльна. Ну, карацей кажучы, там
было маленькое окенце, где можно было насолодживаться униформой ОМОНовцу. Маленькая лямпочка. Нас привели после этого у спортовую залю. Я не ведаю, где это находится, але это, как оказалось, было Першамайское РУВД. И там всіх... Ви гуляли у футбол, чи що ви там робили? Насамрэч так, крыху удалося. Там был футбольный мячик, было вельмі нудно, тому забавлялись як могли. Не, ну насамрэч, я, конечно, не хочу казаць нічога добрага про гэтую падзею, потому что я вельмі негатыўна ставлюся да этой арганізацыі, але трэба прызнаць, што міліцыя была вельмі лайтовая з усімі затрыманымі, то бок нікога не білі, нікога асабліва не прыніжалі, нас просто пасадзілі, сказалі пачакаць, не адказвалі на пытанні, канешне. Адзін з іх быў нейкі такі добры коп, які казаў, што хутчэй за ўсё нас просто праверыць па базе дадзеных і адпусціць, ну і з большасцю так і адбылося. Яны ведалі, што сёння свята? Яны? Ну, мы казалі ім са святам, в адказ мы нічога не чулі, таму, напэўна, не ведалі. Але вас выпусцілі, вы на свабодзе, ўсё добра, так? Так, насамрэч чакаў горшага, але на шчасце атрымалася яшчэ пасвяткаваць. Ну, такі добры досвед, не кожны можа пахваліцца тым, што гуляў у футбол у міліцэйскім пастарунку. Так, гэта правда, гэта правда. Дзякую вам за аповед і святкуйце далей, добра. О, у нас депутат Палаты прадстаўнікоў, спадарня Алена, добрый день. Добрый день. Я еще и старшыня ТБМ, не забывай. Так, і старшыня ТБМ. Вось скажыце, калі ласка, які у вас настрой, ці вам що падабаецца? У мяне выдатны настрой, таму што гэта менавіта такі дзень, у які все беларусы адчуваюць сваю еднасць, адчуваюць сваю далучанасць да тых гістарычных працэсаў, якія заклалі нашы папярэднікі, заснавальнікі Беларускай Народнай Рэспублікі. Сёння кожны беларус можа ў сваёй душы адчуць гонар і годнасць і павагу да таго, што было зроблена. І таксама адказнасць за тое, што будзе далей. І я вельмі спадзяюся, што сённяшні дзень якраз такі і задасць вось гэты настрой. Настрой сапраўднага гаспадара ў сваім доме. Настрой сапраўднага беларуса з нацыянальнай годнасцю і гордасцю. Скажыце, ці вы тут, магчыма, сустрэлі некага з калег па Палаце прадстаўнікоў? Ці ёсць тут іншыя дэпутаты? Ну, тут настолькі шмат людзей, што я бачыла ўсіх знаёмых, але, на жаль, дэпутатаў я нікога не сустрэла. Можа, яны тут і ёсць, я не выключаю. З іншага боку, гэты тыдзень усе дэпутаты працавалі па сваіх акругах, таму, магчыма, і не паспелі яшчэ прыехаць. Ну, будзем спадзявацца, што яны тут прысутнічаюць, а калі нехта і не прысутнічае, то проста не паспеў прыехаць. Можа быць і так. Самае галоўнае, каб яны падзялялі гэтыя погляды, каб яны разумелі, што значыць стагоддзе БНР, і каб яны ўвогуле разумелі, што значаць такія падзеі, якія адбыліся 100 гадоў таму для дня сённяшняга і для дня заўтрашняга. І каб яны таксама адчувалі сваю адказнасць як дэпутаты за лёс нашай краіны і за лёс нашай бацькаўшчыны. Дзякую вам вялікі і ўсяго добрага. Дзякую, ўсяго добрага, са святам! І вас таксама. У жывым эфіры «Свабоды» была дэпутатка Палаты прадстаўнікоў, таксама старшыня таварыства беларускай мовы, спадарня Алена Анісім. Мы працягваем весці сваю трансляцыю з пляцоўкі ля опернага, дзе адбываецца афіцыйнае і дазволенае ўладамі мерапрыемства, прысвечанае стагоддзю незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. О, каго я бачу? Чарговыя госці ў нашым эфіры. Так, мы бачым, як спадар Алесь Михалевич размаўляе з амбасадарам Нямецчыны, які таксама наведаў нашае свята. У 18-м годзе Нямецчына, відаць, не настолькі прыязна ставілася, але зараз ужо амбасадары прысутнічаюць. Спадар Алесь, прывітанні. Вітаю, добрый дзень. Як у ваш настрой? З кім вы прыйшлі? Я прыйшоў з усёй сям'ёй, з 2 дачкі і жонка, а настрой святочны, як і мае быць у такі дзень. Ці задаволеныя вы тым, як адбываецца святкаванне? Алёнка, ці ты задаволеная, як адбываецца святкаванне? Ці падабаецца табе? Так. Скажы, вельмі падабаецца ці не вельмі падабаецца? Ну, падабаецца. А што асабліва падабаецца? Ну, асабліва падабаецца такой лазаць і хадзіць па снезе.
Так, можна. Червоно-білих стягов, скажи. Так. На вашу думку, чому ўлады пайшлі на тое, каб дазволіць і нават ахоўваюць тут па перыметру? Таму што калі Беларусь незалежная дзяржава і калі ўлады хочуць, каб Беларусь была незалежнай дзяржавай, то іншага варыянту, як прызнаваць 25 сакавіка, як пачатак нашай незалежнасці, у нас ва ўладаў няма. І добра, што гэта сёння адбылося, што першы раз сапраўды святкаванне носіць больш кансэнсусны характар, калі гэта менавіта адбываецца як свята, а не толькі як акцыя пратэсту. Вось вы сёння тут з дзецьмі, з сваёй сям'ёй. А што вы сваім дзецям пра сённяшнюю дату расказвалі? Я думаю, што маёй старэйшай дачцэ 17 гадоў, яна сама каму хочаце распавядзе пра сённяшнюю дату. А малодшая ведае цудоўна, што гэта дзень беларускай незалежнасці, дзень, калі 100 гадоў таму Беларусь спрабавала і на нейкі час атрымала сваю незалежнасць. Дзякуй вам вялікі за ўдзел у нашай трансляцыі. Са святам вас. Вам таксама взаемна са святам. Усяго добрага. Да пабачення, скажи. До побачення. Так, да пабачення. Мы працягваем нашу трансляцыю. Людзей вельмі шмат. Мы бачым, што вельмі шмат хто з удзельнікаў святкавання прыйшоў з дзецьмі. На самой справе вельмі шмат дзяцей. Вось у нас яшчэ. Добрый день. Скажите, як вас зовут? Добрый день, Андрей, меня зовут. Что вы тут робите? Чому вы тут сёння? Ну, я тут сёння, тому что сёння свята у нашего народа, у кожного белоруса, я лічу, тому что сёння мы святкуем 100-е угодки аднаўлення нашей краіны, тому что наша краіна мае вельмі старажытную гісторыю, гэта і часы Полацкага княства, гэта і часы Вялікага княства Літоўскага і Рэчы Паспалітай. Таму у 18-м годзе мы аднавілі. Ну і сапраўды БНР стала падмуркам і Савецкай Беларусі, і БССР, і сучаснай Рэспублікі Беларусь. Раскажыце, што вы тут робіце, што вы ўжо рабілі, што яшчэ хочаце зрабіць? Што я раблю? Паколькі гэтае свята, слухаю цудоўныя беларускія спевы, набыў вось падарункі сабе і родным. А пакажыце, што набылі, можна паглядзець? Ну, гэта доўга. Гэта кніжкі па гісторыі Беларусі, гэта магніцікі. Вось. Ну, такія, ведаеце, да наступнага стагоддзя ўжо не дажывем, таму я... Да 200-годдзя? Да 200-годдзя, так. Таму я лічыў, ну, так вельмі добра пашанцавала, што выпала на нядзелю і атрымалася прыехаць сюды. Добрае надвор'е? Добрае надвор'е і вельмі добра, што і ўлады дазволілі правесці гэта мерапрыемства, і вось і цудоўная сцэна вельмі падабаецца. А вось, дарэчы, на вашу думку, чаму ўлады дазволілі? Ну, я думаю, таму што гэта наша агульнае свята, і могуць быць, у кожнага могуць быць іншыя погляды. Напрыклад, мая радня, вось хто старэйшага пакалення, яны больш за Савецкі Саюз, за БССР. Вось зараз моладзь, хтосьці лічыць, што гэта было не вельмі добрыя часы ў нашай гісторыі. Я лічу, што мы можам зрабіць штосьці новае, можна зрабіць толькі на падмурку старога. Мы не можам сказаць, што у БНР было ўсё добра, у БССР было ўсё дрэнна. Гэта не так. Мы павінны браць з аднаго боку гісторыі штосьці добрае, з іншага, і на гэтым падмурку штосьці зрабіць добрае і сучаснае. Дзякую вам, са святам вас яшчэ раз. Узаемна, дзякуй. Усяго добрага. Я вас слухаю на 1386 Зараз хвілінку. Прывітанне, дзяўчаты. Прывітанне. Што вы тут сёння робіце, раскажыце? Гуляем. Але чаму выбралі менавіта гэта месца, каб пашпацыраваць? Мы бачылі вялікую колькасць людзей. Вялікую колькасць людзей і прыйшлі сюды. А вы ў інтэрнэце прачыталі, а дзе прачыталі? Тут бай. А вы першыню на такім мерапрыемстве знаходзіце? Я першыню. А чаму захацелі прыйсці сюды? Посмотреть, що тут гоже і весело. Першыню, як гэта? А вы давно тут уже знаходитесь? Минут 20. Хвилин 20. И что вы робили, расскажите?
Мы пришли со шариками и нарисовали. А вы учитесь в школе, так разумею? А вам в школе про БНР рассказывали что-нибудь? Мы были в санатории, нам не рассказывали. Вместе. Усе з одного санаторія. А что ведаете про БНР? Гэта свято 100 год незалежності. Свято 100 год незалежності. Ну, що правильно, дякую вам великий і приємного святкування вам. Дякую. Я вас слухаю на 1386 кГц з 22 до 24 годин. А коли ще можна послухати? От зараз тяжко мені узгадати. Ось розкажіть, чи подобається вам тут? Добре. Вельми добре тут. Вельми добре. І що будете робити ще далі? Еще буду слухать радио «Свобода», каб она мне казала, на колькі герцах і калі слухаць радіо. Вось. Добре, дякую великий. А вы не можете подсказать? У 6 годин, у 6:30, 1386, а еще калі? Ось подкажу. Так, вельмі шмат тут наших слухачоў, гледачоў. Нас пазнаюць, людзі падыходзяць, цікавяцца. Нагадаю, мы па-ранейшаму вядзем жывую трансляцыю з пляцоўкі ля опернага, дзе адбываецца святкаванне 100-годдзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Людзей шмат і менш не становіцца. Бачым нават гости Беларусі. Нават гости Беларусі до нас подходят. Добрый день. Добрый день. Камерayı da al arkadan abicim. Şu arkadaki kamerayı da al. Расскажите, откуда вы? Это, я говорю русский чуть-чуть, да? Это, but do you think it's could I speak English? Yeah, I can speak English. Yeah? Так, okay. Так, yeah. Okay, I think. Where are you from? I'm from Turkey, and Belarus is a beautiful country, yeah. And I believe that Belarus must be Belarus. It must protect the Slavic identity. Abi kamerayı çektin mi? Kamerayı. Bir daha çeksene sana zahmet arkadan. And also it needs to be Europeanized, you know. So first purpose must be the improvement of the financial situation and the freedom and liberty. And I'm against the European Union, but also I'm against siding with Russia. Belarus must be Belarus, improving positive relationships with the Russia and the European Union. You know, this country is super educated, and they need to make use of it and be in brotherhood relationship with Russia, but also Europeanized in the terms of human rights and travel and financial stability. Yeah? Is it your first time in Belarus, in Minsk, or not? No, I came before here. I really like here, and this is a very clean and people are very polite. You know, not like Ukraine, and I believe people have more common sense and logic. They will not go and act like in a revolution like Maidan. They will sort out their problems through secularist and democratic ways. Yeah. Okay, thank you very much. Welcome. Thanks. Мы бачили гостя з Турції, який так само тут знаходзіўся са сваім сябрам на святкаванні незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну, ён выказаў захапленне нашай краінай, Беларусю, і таксама адзначыў, што тое, што адбываецца ў Беларусі, вельмі адрозніваецца ад сітуацыі ў Расіі, і пажадаў нам пазбегнуць украінскага сцэнару, так скажем. Вось, і пашоў далей святкаваць. Турцыя, дарэчы, была адной з тых краін, якія прызналі незалежнасць БНР 100 гадоў таму бачым, нейкая пераемнасць таксама у нас ёсць. І вось зараз мы размаўляем з беларускімі ўжо ўдзельнікамі святкавання. Прывітанне. Так, прывітанне.
Скажите, а что вы тут робите? Ці подобається вам атмосфера? Подобається. Конечно. Ми ось освяткуємо. Пришли святкувати. БНР 100, конечно. Мы активисты молоді БНФ. Пришли, допомагаем тут партии БНФ старейшим. И сами тоже так само там разносим ульотки, допомагаем. Мы так само святкуем, конечно. А що ви про БНР ведаєте? Що ввогуле розказують зараз про БНР у школах? В школах? Ну, что, у школах асабліва нічого, але ось ми ведаем, што гэта беларуская дзяржава, і што гэта одна из таких моцных вось таких. Конечно, большасць мы ведаем. Гэты дзень асаблівы. Гэты дзень увойдзе ў падручнікі гісторыі. Пра яго напішуць у Вікіпедыі, пра яго здымуць фільмы і напішуць навуковыя артыкулы. Паглядзіце вакол вас, колькі светлых твараў. Вочы гараць. Паглядзіце на гэтых малых дзяцей з бел-чырвона-белымі сцягамі. Калі я сёння ехаў з Зялёнага Лугу сюды, я пабачыў на 3 балконах бел-чырвона-белыя сцягі. Я адмыслова выйшаў зараз з тэрыторыі нашай пляцоўкі і пабачыў на праспекце Скарыны людзей з бел-чырвона-белымі сцягамі, якія гулялі па горадзе. Таму сёння мы можам сказаць, што горад наш. І я не буду сёння гаварыць пра мінуўшчыну. Яна нікуды не дзенецца, яна разам з намі. Але я скажу пра будучыню. Давайте на хвілінку заплюшчым вочы і ўявім Беларусь праз 10, 20, 30 гадоў. Якой яна будзе? Гэта будзе Беларусь, у якой Дзень волі будзе дзяржаўным святам, і на Кастрычніцкай плошчы будзе open air, дзе будзе выступаць АКУТ, РСП, і будзе 100 000 чалавек, дзе новы дэмакратычна абраны прэзідэнт будзе прымаць віншаванні з усяго свету з Днём волі. У гэтым горадзе людзі, якія захочуць адзначыць свята шэсцем, атрымаюць гэту магчымасць на цэнтральным праспекце горада. Гэта будзе горад, это будзе краіна, якая будзе адносіцца да еўрапейскай супольнасці. З Барысава і з Баранавічаў будуць лётаць лоўкосты ў Берлін і ў Стамбул. Сюды прыйдуць міжнародныя арганізацыі, кампаніі. Наш пашпарт з пагоняй падымецца ў рэйтынгу пашпартоў, і ўсе будуць марыць стаць беларусамі. Гэта будзе краіна, у якой прадавачка Еўраопта, у якой кіраўнік дзяржаўнага тэлебачання, у якой вядучы тэлеканала будзе дасканала ведаць беларускую мову. І самае важнае, бацькам не трэба будзе ў інтэрнэце збіраць 1000 подпісаў, каб аддаць сваіх дзетак у беларускамоўны дзіцячы садок. Дзе наши любимые команды Динамо, Батэ, Крумкачы будут запрашаць сваіх фанатаў по-беларуску, а моўным інспектарам, як Ігор Слушак, просто не будзе працы, потому что ўсё і так будзе по-беларуску. Гэта тая Беларусь, про якую мы з вами марым, тая Беларусь, про якую марылі айцы-заснавальнікі БНР. Это тая Беларусь, дзеля якой сабраліся сёння мы з вами, каб гукнуць «Жыве Беларусь!» Вялікі дзякуй Франіку, Глебу і Павлу. Ну а мы працягваем наш святочны канцэрт. Так, сапраўды мы працягваем. Лёш, ведаеш, я была вельмі прыемна здзіўлена нашым наступным выканаўцам. Так, это чаму? Ён не так даўно заспяваў па-беларуску. Ну, гэта сапраўды не можа не радаваць, правда, сябры? Итак, шановное господарство, сустракайте на сцене с прывітаннем з майго роднага Брэста лідар групы «Дай дарогу» Юрый Стыльскі. Под ваши аплодисменты, Юрий Стыльский! Привет, друзья! Как мне приятно, столько людей! Хотелось бы, конечно, ощущать такой праздник полной грудью, а тут какая-то резервация немножко, да? Ну ничего, я думаю, что следующий похожий день все-таки пройдет по нашим правилам. Можно чуть-чуть баса накрутить гитару. Будем мечтать теперь только о жизни счастливой. День
и выкидывать будем с балконов красиво. Нету теперь никаких паспортов, нету медкарт, значит нету гипсов. Боли нет, нету работы и нету работ. Боли нет, нету работы и нету работ. Всем, кто мечтал полетать, дарим легкие крылья. Каждый угрюмый теперь хохотать будет сильно. Нет травматизма и нету быков, нету контуженных, нету ментов. Боли нет, нету работы. Боли нет, нету работы и нету работ. Спасибо, друзья. А наша Columbia Pictures опять Зараз разом з нами сябра партії БНФ Зміцер Салошкін, так само вядомы дзіцячы лекар. Прывітанне, Зміцер. Прывітанне. Усіх віншую са святам. Як настрой? Файны настрой, бадзёры, узнёслы. Ну, першы раз я такое, можа, з 90-х гадоў і апошні раз памятаю тут такія вось падзеі, але яны так ужо пачынаюць зацірацца вот апошнімі тым, што ўсё нельга, калі акцыя, то гэта там 1002 і затрыманні прэвентыўныя і пасля, і да, вось такое чыста свята, вельмі добра, што атрымалася зладзіць на 100 год. То бок такая атмасфера, як на пачатку 90-х. Я б сказаў, проста нармальная атмасфера ў дзяржаве, якая святкуе сваё свята незалежнасці. Моладзь, дзеці, людзі зусім з немаўлятамі, старыя, сем'і. Ну, так мусіць быць проста. Звычайна так павінна быць у любой нармальнай краіне. Вось, на твою думку, чаму гэта стала магчымым? Чаму ўлады вырашылі дазволіць? Ну, тут я не ведаю, тут, як кажа моладзь, вангаваць вельмі цяжка. З аднаго боку, магчыма, это быў бы нейкі козыр там в перамовах з усходам. З другога боку, ну, добра паказаць перад захадам, таксама глядзіце, што ў нас тут вольніца, якая робіцца. Вось, але ну, чаму на гэта пайшлі, тут цяжка, можна толькі гадаць. У любым выпадку я задаволены, што нейкія там былі такія варункі, якія прымусілі пайсці на дазвол такога святкавання, бо не так важна чаму, важна, што гэта адбылося. Так, нельга не пагадзіцца. Дзякуй вялікі і яшчэ раз са святам. Дзякуй і ўсіх таксама са святам. Усяго добра. Добрый день. Як вас зовут? Павел Знавец. Пятую палату вы знаете? Пятая палата. Мне тут не до приколов. Больничный режим тух-тух. Я открываю двери. 4 трупа лежа меня встретили в постели. Катетер, капельница крови с белым жопе клизмом. Я правду скажу, передозировка романтизма. Чего меня сюда закинуло? Не понимаю. Наверное, где-то палочку перегибаю. Тапки я оставил дома. Весь какой-то переломан. У меня новая хата, все вместе. Я палата. Пятая моя палата. Пятая моя палата. Спасибо, друзья. Пятая моя палата.
Брали как подарок самый уникальный. Только в туалет ходить облом горизонтально. Скоро мои самые любимые уколы. Жопа как резиновая, 23 прокола. Тупо вся завалена, спасибо за бананы. Музыки достаточно от Баха до Нирваны. Может, кому надо санаторий с поварами? Я готов, давай мы поменяемся местами. Тапки я оставил дома, весь какой-то переломан. У меня новая хата, ну-ка, ну-ка. Ладно, отлично. Пятая моя палата. Пятая моя палата. Песня о больном обществе, друзья. О, настроение немножечко улучшилось. Вы нас сегодня радуете. А то мне так на самом-то деле как-то грустно было. Приехал, думал, эх, что ж за праздник такой. Все какие-то уставшие, унылые такие, под гнетом немножечко. Но у нас есть все-таки свет в конце туннеля, да? Хоть и со слезами на глазах, но все-таки живи Беларусь! Песня о далекой, но все-таки, я надеюсь, мечте, которая сбудется когда-нибудь. Правильно, Мальдивы! Для начала воду в ванной красим в голубой. Пару полных тачек привезем песка себе домой. Полчаса на тропике, все елками завалим. Сомиков запустим, пусть ныряют вместе с нами. Поменяем лампочки, найдем автозагар. Есть обогреватель, значит будет солнечный угар. Позвоним родным, пускай послушают прибой. Вот она фортуна, мы покончили с мечтой. С крана водопад красивый, с веном вентилятор сила, краповые балки пива. Вот вам ваши перспективы. Никаких загадок, все вообще легко понять. Постараться для себя и в жизни что-то поменять. Хоть бы кто на самом деле, все только болтают. Працягваецца відэамарафон Радыё Свабода з сённяшняга святкавання сотых угодкаў незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Ну і мы бачым, як адбываецца канцэрт, дзякуючы здымкам тэлеканала Бесад. Працуюць на месцы нашыя карэспандэнты, размаўляюць з людзьмі. Важны момант, хочу адзначыць, што на гэты момант пачалі выпускаць тых, каго затрымалі падчас спробы арганізацыі 6 з плошчы Якуба Коласа да месяца правядзення сёлетняга дазволенага канцэрта і мітынгу, а само 6 было недазволенае. Усяго было каля 50 затрыманых, іх ужо амаль усіх адпусцілі з Першамайскага раённага аддзелу міліцыі і з Савецкага раёну міліцыі. І вось адзін з тых, хто быў вызвалены, Ігор Лялькоў, паведаміў нам, што старога чалавека, з якім Радыё Свабода гутарыла на пачатку 12-й гадзіны на плошчы Якуба Коласа, Александра Карызну дагэтуль утрымліваюць у Першамайскім раусе, і ён просіць звязацца
з сваякоў гэтага чалавека з міліцыі і забраць, дапамагчы яму даехаць. Давайте мы паглядзім, як выглядае Александр Карызна, і сваякоў просім адгукнуцца і звярнуцца ў Першамайскую раённую управу міліцыі горада Менска. Гэтаму чалавеку, напэўна, пасля затрымання даволі складана дабрацца. Вось, кажуць, Миколу Статкевича вже затримали и отвезли в Ленинский раус. Потримали. И Никляева, наверное, уже там пытали. Никляева уже на крыше. А я тогда еще... Может, уже новичка закупили этого яда у Ясенева, московского. Да. Это московского. Но вы, папуль, еще со стажком тут стоите, не боитесь? Нет уже. Где-то 90 я буду рекламой. Авось ведут того человека 90-годового Устиновича. Иди, сволочь поганая. Да сваякоў Александра Карызну, 90-гадовага Менчука, якога затрымала міліцыя, звярнуцца ў Першамайскай управу міліцыі Менскую і дапамагчы яму вярнуцца да хаты, вызваліць яго, і каб ён спакойна адпачываў, яму 90 гадоў. А тым часам мы вяртаемся на пляцоўку каля опернага тэатра ў Менску, дзе працягваецца свята незалежнасці, свята 100-й гадавіны абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. 13,5. Мы працягваем жывую трансляцыю з пляцоўкі ля опернага тэатра, дзе сёння адбываецца святкаванне стагоддзя незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Выдатнае надвор'е, мноства людзей, замежнікі нават ёсць. Калі вы глядзелі нашу трансляцыю, то бачылі госця з Турцыі, які таксама прыйшоў святкаваць незалежнасць Беларусі. Імправізаваны канцэрт адбываецца, на самой справе атмасфера вельмі прыязная. Крыху пахаладала, але настрой ва ўсіх святочны. Да нас падыходзіць спадар Ігар Лялькоў, які сёння меў прыгоды. Так, сапраўды быў затрыманы на плошчы Куба Коласа на пачатку першай гадзіны падчас агульнай зачысткі, якая адбывалася ў гэты час на плошчы. Правёў больш за 3 гадзіны у першамайскім раусе. Ну і фактычна толькі што у меня сейчас другая задача, не врубается передача. Мама рада сыну, что же туха удалась. 25 кило набрал и жопка разрослась. Вся семья у телека сидит красиво. Вся семья у телека сидит красиво. Вся семья у телека сидит красиво. Вот там нету Виталика с пивом. А мама говорила жениться. Мне пора остепениться. Так как перед телеком сидеть красиво. Вот там нету Виталика с пивом. Ну где там ваши руки, друзья? Спасибо.
Працягваецца канцэрт на пляцоўцы каля опернага тэатра ў Менску. Гэта свята незалежнасці, свята сотых угодкаў, абвяшчэння незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Мы бачым карцінку з дрона, мы бачым карцінку, дзякуючы здымкам нашых аператараў і аператараў тэлеканалу Белсат. Быў мітынг, былі выступы палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, былі музычныя выступы, вельмі шмат гуртоў прыехала, выступае, і публіка вельмі прыязна успрымае і гледачоў, і музыкаў, і палітыкаў, і тых, хто прыйшоў павіншаваць беларусаў са сваім днём, з іх днём незалежнасці, з іх галоўным святам. Гэтае свята пакуль не з'яўляецца дзяржаўным, гэтае свята пакуль з'яўляецца неафіцыйным. Беларусаў павіншаваў прэзідэнт Польшы Анджэй Дуда, але не павіншаваў прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко, але тым не менш на гэтым свяце людзі, актывісты беларускай хрысціянскай дэмакратыі пачалі збор подпісаў аб тым, каб наступны ўжо год гэтае свята ў Беларусі лічылася дзяржаўным. Бо гэта свята, ад якога, бо гэты дзень, гэтая дата ў гісторыі, ад якога пачалася новая гісторыя Беларусі, гісторыя аднаўлення беларускай дзяржаўнасці. Праз Беларускую Народную Рэспубліку, далей да Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі і Незалежнай Рэспублікі Беларусь у 91 годзе беларусы аднавілі сваю шмат сотняў гадоў сваю нацыянальную незалежнасць, якая была яшчэ пачыналася ў полацкім і пінскім і іншых княствах, вялікім княстве літоўскім. Гэта сапраўды вялікая значная дата, і яна была на годным узроўні ушанаваная, і таксама і дзяржаўнымі структурамі, музеямі, акадэміяй навук, сродкамі масавай інфармацыі, але найбольш шырока пра гэтую дату гаварылі, канешне, незалежныя сродкі масавай інфармацыі, апазіцыйныя партыі, арганізацыі, суполкі мастакоў, пісьменнікаў, журналістаў. І сапраўды гэта сталася такой народным святкаваннем, і тым ліку і таму, што грошы на гэтае святкаванне былі сабраныя людзьмі на краўдфандынгавых платформах. Людзі сабралі грошы і на канцэрт, людзі сабралі грошы і на шыльду, на будынак, дзе была абвешчана незалежнасць Беларускай Народнай Рэспублікі, і гэта шыльда прыгожая, сапраўды, вельмі такая яркая. Яна на наступным тыдні, будзем спадзявацца, будзе ўсталяваная, і менскія гарадскія ўлады гэтаму спрыяюць. Такі ёсць пакуль што грамадскі кампраміс паміж уладамі і незалежным грамадствам наконт гэтага святкавання, наконт гэтага важнага юбілею, важнай старонкі ў гісторыі Рэспублікі Беларусь. Цягам нашага амаль 5-гадзіннага эфіра мы распавядалі пра тое, што адбывалася на плошчы Якуба Коласа, дзе ў 12-й гадзіне людзі хацелі сабрацца, каб прайсці шэсцем да месца канцэрту і мітынгу. Гэта ім не дазволілі ўлады. Каля 50 чалавек было затрымана. У тым ліку быў затрыманы і 90-гадовы чалавек, якога дагэтуль яшчэ пакуль што не адпусцілі, але большасць тых, хто былі затрыманыя і знаходзіліся ў першамайскім і савецкім управах міліцыі горада Менска, ўжо адпусцілі, яны на волі, для іх это сапраўды дзень волі. Будзем спадзявацца, што яны яшчэ паспеюць на гэты канцэрт, які яшчэ некалькі гадзін будзе працягвацца на плошчы на Траіцкай гары каля опернага тэатру. Тым не меней застаюцца за кратамі лідары Беларускага нацыянальнага кангрэсу Мікола Статкевіч, Уладзімір Някаляев. Яны на гэты канцэрт не змаглі патрапіць. Прыходзяць паведамленні, што адпушчаныя некаторыя актывісты, якіх затрымалі ў рэгіёнах, у прыватнасці сёння ў Менск хацелі прыехаць з Бабруйска, 5 чалавек, іх затрымалі на выездзе з горада, і іх на гэты момант адпусцілі, але на канцэрт яны не паспелі. Такім чынам, на пляцоўку каля опернага тэатру ў Менску, якая была цалкам, як і на гэты момант цалкам запоўненая, таксама як дарожкі, як гэтыя ўсе спецыяльныя участкі, дзе прадстаўлена і ежа БНР, і там партыі БНР, і палітычных партыяў нашых цяперашніх, такія намёты арганізаваныя. Яны вся запоўненыя, і паводле арганізатараў там сабралася каля 20 000 чалавек. Людзі прыходзяць, людзі адходзяць. Там дазволена тэрыторыя, дазволеная свята, тэрыторыя, дазволеная для бел-чырвонага беласцяга, тэрыторыя, якую не кантралююць, на гэты момант не патрабуюць выканання, скажем, ранейшых такіх забабонных рашэнняў ці там у супярэчнасці з рэальнымі правамі грамадзянаў Беларусі. Сёння для вас на тэлемарафоне Радыё Свабода, які доўжыўся, не гледзячы на складанасці з эфірам, не гледзячы на складанасці з сігналам 3G і 4G, бо мы не маглі у поўнай меры, до патрэбнай якасці даць карцінку гэтага свята, не маглі нават блізка ад
сцэны паказаць, што там адбываецца, таму што прападаў гэты сігнал. Тым не меней мы стараліся, выкарыстоўвалі ўсе магчымасці, каб данесці да вас атмасферу гэтага цудоўнага свята, каб паказаць, што гавораць людзі, якія прыйшлі, каб яны падзяліліся з вамі сваімі ўражаннямі. Ўражанні ў цэлым вельмі прыгожыя. І хоць я не быў на гэтым свяце, я маю таксама вельмі прыязныя ўражанні ад таго, што адбывалася на плошчы перад оперным тэатрам. Дзеля вас працавалі ў полі і ў студыі Валер Каліноўскі, Олег Груздзіловіч, Александра Дэнько, Алесь Пілецкі, Уладзь Грыдзін, фотограф, аператор Андрей Рабчык і многія іншыя калегі, якія прыйшлі. І не толькі як журналісты, але як грамадзяне Рэспублікі Беларусь. З вялікім святам вас, дарагія сябры, дарагія гледачы, дарагія беларусы, са 100-гадовым юбілеем адзначэннем юбілея незалежнасці Беларускай Народнай Рэспублікі. Заставайцеся за свабодай, сачыце далей за нашымі падзеямі, глядзіце наш сайт, глядзіце нашыя чарговыя відэатрансляцыі. З вамі быў Валер Каліноўскі. До встречи в белорусский родный дух, штандар наш бел червоно-белый, покрый собой народный рух. На бой за счастье и за волю народу славного свою, браты, терпели мы давали, на бой у всех одного имя и силу белоруса, нехай почує очі стой. Хто сміє нам нясці примуси і перший виклича на бой. Брати, до щастя ми підходим, хай гром гримить яще мацней. В кривавих муках ми народим життя республіки своє, життя республіки своє. Шановне господарство, урочисту частку нашого сьогоднішнього свята розпочав Білоруський свободний театр, а їм ми вийдемо щільними рядами проспівала Тетяна Гриневич і мужчинський хор «Хедспринт». Аплодисменти! А зараз вітайте на сцені ведучу урочистої частки нашого концерту заслужена артистка Республики Беларусь, подарення Зинаида Бондаренко и телеведущий Всеволод Сибурака.